кто? Вы белорусы или кто вы? Я что, не белорус? Это народ пришел к этому. Это у нас на глазах делается нация, делается белорусская нация, белорусский народ. Сегодня я горжусь, что я белорус, принадлежу к белорусскому народу. Беларусь – независимое, суверенное государство. Суверенитет Беларуси не предмет торговли или обсуждения. Вітаем вас, 18 гадзіна, як і абяцалі, вяртаемся ў эфір 23 верасня, дзень, калі Александр Лукашенко абсалютна знянацку, абсалютна нечакана сама і зрабіў сабе самаінаўгурацыю проста і зноў заняў гэтую пасаду. Ніхто гэта не чакаў, не спадзяваўся. Учора толькі былі некаторыя паведамленні ў тэлеграм-каналах, у тым ліку нехта выклаў дакумент, што ідзе падрыхтоўка вось да гэтага дня. Але нідзе гэта не было запаведзена. Ніхто з амбасадараў, напрыклад, краінаў розных не прысутнічаў на гэтай інаўгурацыі. І нават расійскі амбасадар і Кремль, як сказаў сёння прэс-сакратар прэзідэнта Расіі, не ведалі пра тое, што яна сёння адбудзецца. Так, і постфактум таксама грамадства дазналася пра інаўгурацыю, хіба толькі нейкімі такімі прыкметамі, маркерамі паслужыла тое, што праспект быў перакрыты, было шмат вайсковай тэхнікі. Ну і картэж з матацыкламі. Так, наступныя 2 гадзіны будзем распавядаць вам пра тое, што адбываецца ў Менску. На 18-ю гадзіну былі запланаваныя пачаткі пратэставых акцый. Ужо збіраюцца таксама на розных скрыжаваннях у Менску вайсковая тэхніка і таксама людзі ў форме і касках, як заўсёды. Ну і 2 гадзіны для вас будзем працаваць мы, Юлія Лабанова. І Ігор Кулей.
Так, дакладна. Будзем паведамляць пра ўсё тое, што адбываецца ў іншых гарадах. Будзем злучацца з нашымі рэгіёнамі. Таксама будзем званіць экспертам у іншых краінах і пытацца, як розныя нашыя суседзі Беларусі рэагуюць на тое, што сёння адбылося. До речі, перші реакції на інаугурацію за межі вже поступили. Країни Балти розповіли, що не признають Олександра Лукашенка навіть після інаугурації. Це завела Германія, Чехія, Словакія, Данія. Цілий шерах країн. Я думаю, що спіс буде поповнятися. Так, і гэта таксама красамоўна значыць, таму што ў еўразвязе раней казалі, што Александра Лукашенко будуць лічыць легітымным да 5 лістапада, калі ў яго меўся скончыцца тэрмін паўнамоцтва, але сённяшняй інаугурацыяй фактычна гэты тэрмін скарочаны. Вось. І давайте зараз яшчэ раз узгадаем некаторыя падзеі, якія былі ў першай палове дня, пасля чаго будзем працягваць наш эфір і будзем спрабаваць паказаць вам тое, што адбываецца на вуліцах Менску. Дорогие соотечественники, в этот торжественный день президент дает клятву на верность Отечеству и народу с особым чувством. В нем очень много гордости за белорусов, которые с честью прошли испытания на прочность, прежде всего, своих убеждений. День вступления в должность президента, день инаугурации – это день нашей с вами победы. Убедительный и судьбоносный. Мы не просто выбирали президента страны, мы защищали наши ценности, нашу мирную жизнь, наш суверенитет и нашу независимость. И в этом плане нам предстоит еще немало сделать. Спадарства, на інаўгурацыю Александра Лукашенка адрэагавала Святлана Ціхановская. Яна назвала гэта фарсам і спробай прызнаць сябе легітымнай, то бок Лукашенко прызнаць сябе легітымнай. Яна адзначыла, што непасрэдна яна з'яўляецца адзіным народным лідарам і дадала, што краіны Еўропы гатовыя аказаць рэальную дапамогу і прасунуць і інвестыцыйныя пакеты. Ды цяпер таксама вядзецца перамовы наконт санкцый. Не толькі сама Святлана Ціхановская прызнае сябе лідарам беларускай нацыі, беларускага народу, але таксама шэраг еўрапейскіх краінаў таксама пра гэта заяўляў. Але давайте паслухаем вось гэтую заяву Святланы Ціхановскай з нагоды інаугурацыі Александра Лукашенко. Дорогие белорусы, сегодня в тайне от народа Лукашенко попытался провести собственную инаугурацию. Мы все понимаем, что происходит. Эта попытка признать себя легитимным привела только к тому, что предыдущие полномочия закончены, а новый мандат народ ему не выдал. Эта так называемая инаугурация, конечно же, фарс. На самом деле, сегодня Лукашенко просто ушел на пенсию. Это значит, что его приказы силовым структурам больше не легитимны, а значит, не подлежат исполнению. Я, Светлана Тихановская, являюсь единственным лидером, который был избран белорусским народом. И наша задача сейчас – вместе построить новую Беларусь. 2 дня назад я закончила визит в Брюссель. Я встречалась с европейскими лидерами, министрами иностранных дел, выступила в Европарламенте и общалась с белорусскими диаспорами. Страны Европы поддерживают белорусский народ в требовании остановить насилие, освободить политических заключенных и провести новые, честные и прозрачные выборы. Они готовы оказать реальную помощь. Существуют серьезные инвестиционные пакеты, которые предусмотрены для Беларуси после победы демократии. И вместе мы победим. Ну што, спадарства, гэта быў зварот Святланы Ціхановскай, якая падкрэсліла, што не прызнае Александра Лукашенко ягоную інаўгурацыю і тлумачыць чаму. Ну, а ўласна, ў гэтыя хвіліны збіраюцца вадамёты, збіраюцца вайскоўцы, збіраюцца іншая спецтэхніка ў цэнтр гораду, каб перадухіліць магчымыя пратэсты з нагоды незгоды грамадства. І за падзеямі сочыць наша журналістка Любоў Лунёва. Любоў, прывітанне. Прывітанне. Распавядзі, дзе ты і што ты бачыш? Я знаходжуся, зараз падыходжу да, знаходжуся каля стэлы
І калі нават вот толькі што на машыне праязджала, то адразу палічыла цэлыя нейкія атрады военных, іх вядуць. Ну, от як мы бачили, там военную кафедру вводять у політехнічному баню. Так ось прикладно така ситуація. Йдуть пішу військовці некими отрадами у бок гэтай стели з Нововиленської, а там усе і так, і без їх у автозаках. Стоять автозаки за стелой, де яны увогуле любять там, ховатися, коли можна так сказати. А на Німігі автозаки, каля палаца спорту автозаки, так само усе гэтыя сумнавядомыя мінібусы, якія закидваюць дэманстрантаў, вельмі шмат ціхарей, мы іх адразу ўжо вылічаем па гэтай вопратцы і тым, што яны ў масках у чорных, усе як на падбору аднолькавых. Так што яны, відаць, чакаюць. Самае цікавае, што людзей якраз вот зараз, і я і не бачу, каб нехта ішоў на гэтую калону аўтазакаў. Але стаяць і уздоўж стэлы, і па праспекце Машэрава, і на праспекце Пераможцаў. Просто некая такая боевая готовность. Ну, такая у нас інаўгурацыя, как бы працяг таго, што адбывалася. Наши гледачы якраз зараз бачаць гэтыя кадры ў цэнтры Менску вайскоўцаў, якія пад'язджаюць просто таніраванымі аўтобусамі і калоннамі стаяць. Гэта відавочна і ёсць тая калоннай падтрымкі Александра Лукашэнкі з нагоды сённяшняга вось такого палітычнага свята ў краіне. Што з меншукамі, што з людзьмі? Ці бачна, каб хтосьці збіраўся, недзе выходзілі людзі на вуліцу? Люди выходят у микрорайонах, наколькі я ведаю, что в Зеленом Луге выходили люди, але ніхто не может пройти. Вот такая ситуация, якая была у нядзелю, калі был гэты марш солидарности. Справа ў тым, что ўжо милиция ведае, хто, дзе, у якіх районах, дзе вось гэтыя такие вот, мини такие пляцоўкі для протесту. И тому люди, вот мне казали, что на верах оружия, не только в Зеленом Луге, на верах оружия так само люди трапили в такую локацию, где они могут только локальной группкой стоять, и они сошли у двор, бо пройти нереально. Идут вот гэтыя люди, якіх мы бачили у бейсболках, у цивильным, ты, якія ганяліся за людьми, якія отстают от колонны у неделю. Вот яны только что прошли, просто вот мимо меня прошли по проспекте Машэрава. Я стою, экипажи ДАИ сочаць, а яны сочаць звычайно за людьми, за невялікімі группами, ці ёсць группы людей, каб адразу докладывать. Любоў, былі такія яшчэ паведамленні ў тэлеграм-каналах, што прынамсі грамадскі транспарт, аўтобусы не спыняюцца на прыпынках. Ці назірала ты нешта такое, што людзей не высаджваюць, зноў блакуюць, магчыма, станцыі метро ці падыходы галоўныя, каб дабрацца да цэнтра? Ну, я скажу, что, вот, например, по улице Заславской транспорт ходит без перешкодов. На Немізе так само ходят маршрутки. Ну, не ведаю, може будуть некие справи тим, що усього хапіць немагчыма, но пакуль што вось тут на гэтым месцы, куды звычайно ідуць мітынгоўцы, просто іх чакаюць, і я думаю, што ніхто у такой сітуацыі сюды не пойдзе, але будзем глядзець. Я не бачу, каб увогуле былі некія такія вот калоны людзей. Калоны аўтазакаў мы бачым, калоны вайскоўцаў бачым. А каб гэта людзі былі, ну, не бачна нічога. Я зараз пад'еду яшчэ на Нямігу з боку юбілейнай плошчы, а вось я ўжо тут, і на юбілейнай плошчы таксама няма людзей. Ну, зраблю яшчэ пару такіх колаў па гэтым раёне, пагляджу, ці ёсць нехта, хто адважыўся выйсці. Відаць, все ж таки людзі будуць неяк лакальна пытацца неяк у сваіх раёнах нешта рабіць. Таксама было шмат паведамленняў пра тое, што могуць быць перабоі з мабільным інтэрнэтам. Паведамлялася, што каля 18 якраз і пачнецца вось гэтае абмежаванне, якое мы назіраем ледзь не кожны тыдзень у нядзелю падчас акцыяў. Ці заўважыла ты, што ёсць праблемы з мабільным інтэрнэтам?
Ну, я скажу, что аўтазакі не толькі, может, я вас кепска пачула, што тычыцца аўтазакаў, то яны не толькі там. Вельмі шмат аўтазакаў, хаця я не разумею, навошта сцягнута на вуліцу вот Кірова, і зноў забаронена паркоўка, як гэта ўжо традыцыя некая, на вуліцы Карла Маркса. Так звычайна бывала вот 9, 10, 11, калі вось такі брутальныя разгоны былі. Відаць, яны вырашылі, што пойдуць тут где-то сотні тысяч людзей, але вайскоўцы вось у гэтых машинах з брезентам, дзе напісана «людзі», яны якраз зараз вот у раёне галоўнага паштамту, вот там яны дисласуюцца гэтыя машыны. Дарэчы, там яшчэ і з вайсковай часткі 3214 яшчэ і хуткі дапамогі, якія знаходзяцца на балансе менавіта вайсковай часткі, а не, як думаюць некаторыя людзі, што гэта звычайныя хуткі. Не, гэта вайсковыя. Але яны ніяк знешне не адрозніваюцца ад тых, якія выязджаюць проста на выклік. Так што мы чакаем, што будзе, не ведаем. Любоў, дзякую вялікі за гэты каментар. Будзем яшчэ звязвацца, назірай, калі ласка, за сітуацыяй. Будзем паведамляць нашым гледачам пра тое, што адбываецца ў цэнтры сталіцы. Тым часам маё пытанне пра мабільны інтэрнэт застаецца адкрытым. Калі хтосьці з вас, гледачы, зараз знаходзіцца ў Менску, можаце напісаць нам на вось гэты нумар у вайберы. Напрыклад, ці вы адчулі, што якасць інтэрнэту пагоршылася. Мы таксама агучым гэтую інфармацыю ў нашым эфіры. Таксама нагадваем, што ёсць магчымасць тэхнічна вось такія блакады, напрыклад, якія чыняць улады, інтэрнэт абыходзіць, усталёўваючы VPN, праз іх можна будзе чытаць і паведамленні ў Тэлеграме. І вельмі моцна раю тэлеграм-канал Белсату, дзе таксама публікуецца ўся аператыўная інфармацыя, таксама фотаздымкі і відэаматэрыялы з вуліц беларускіх гарадоў, а таксама таго, што адбываецца сёння вакол Беларусі. Таксама наконт інтэрнэта з'яўляюцца ўжо прапановы, прынамсі тэлеграм-канал Нехта піша, прапановвае людзям адкрыць доступ да свайго інтэрнэту, назваць канал Беларусь 2020 і прыбраць пароль, каб людзі змаглі падлучыцца і карыстацца дамашнім інтэрнэтам, калі вы жывеце, напрыклад, каля вуліц. Вось такі заклік таксама прагучаў. Тым часам у суседнія з Беларусі краіны выязджае ўсё большая колькасць людзей, якім пагражае, на жаль, альбо крымінальны пераслед, альбо нейкі пераслед ад уладаў ці рэпрэсій, звязаныя з гэтым. Таксама сёння ў Варшаве адбылася прэс-канферэнцыя з удзелам былых сілавікоў, беларускіх сілавікоў, якія звольніліся з органаў і пераехалі сюды, уцякаючы ад пераследа. І польскія паліцыянты, то бок польскія калегі гэтых людзей выступілі з супольным зваротам. Зараз мы яго паслухаем, пасля чаго ў гэтай студыі з'явіцца спецыяльны гость, так што не пераключайцеся, заставайцеся з намі. Drogie kolegi milicjaniery, jestem funkcjonariuszem polskiej policji, przewodniczącym Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Policjantów. Я працаўнік польскай паліцыі, старшыня незалежнага прафзвязу самакіравання паліцыянтаў, арганізацыі, што ўжо цягам 30 гадоў рэпрэзентуе інтарэсы працаўнікоў польскай паліцыі. Таму я звяртаюся да вас, да маіх калегаў па цэху, з гарачай дозвай глыбока задумацца на сітуацыю, у якой сёння перабываюць беларускае грамадства і радзіма, якой вы служыце. Dziś białoruskie społeczeństwo i ojczyzna, której służycie. Znajdujecie się dzisiaj dokładnie w tym samym miejscu. Сёння вы ў тым самым месцы, дзе і мы, польскія паліцыянты, тады міліцыянты, былі гадоў 40-30 таму, калі палякі заявілі пра непадпарадкаванне тагачасным уладам. І гэтаксама, як і вы сёння, нашыя калегі стаялі насупраць людзей, якія змагаліся за сапраўдную свабоду ды дэмакратыю. Так цяпер у Беларусі насупраць вас стаяць вашыя сёстры, браты і знаёмыя. Stoją wasze siostry, bracia, znajomi. Takie wydarzenia zawsze są trudne dla funkcjonariuszy. Такія падзеі заўсёды цяжкія для працаўнікаў паліцыі, якія выконваюць загады сваіх камандзіраў ды начальнікаў. Такая дылема была і ў польскіх міліцыянтаў, але ў адпаведны час яны сталі на належным баку. Po właściwej stronie. Polska jest dziś krajem wolnym i niezależnym. Польшча сёння свабодная незалежная краіна. Польская паліцыя ўзначальвае інстытуты, што карыстаюцца грамадскім даверам, а паліцэйскія маюць прафзвяз незалежна ад палітычнага ўплыву і ўладаў. Mają związek zawodowy niezależny od wpływów politycznych i od władzy. To wszystko
między innymi dzięki temu, że wtedy... Усё гэта у тым ліку дзякуючы таму, што тады частка польскіх міліцыянтаў зразумела сэнс сваёй ахвярнай службы. Яны зразумелі, што павінны служыць грамадству, не звяртаючы ўвагу на рэпрэсіі, з якімі маглі сутыкнуцца. Nie bacząc na represje, jakie mogły ich spotkać. Ruch obywatelski zapoczątkowany przez waszych rodaków. Грамадзянскі рух, распачаты вашымі суайчыннікамі, людзьмі, якія любяць сваю радзіму, таксама можа вянчацца поспехам без лішняга праліцця крыві і шкоды тысячам людзей. Шмат што залежыць ад вас. Wiele zależy od was. Policjanci, milicjanci to ludzie służący społeczeństwu. Паліцыянты, міліцыянты гэта людзі, якія служаць грамадству, а не партыі, палітычным правадырам ці сакратарам. Лідары сыходзяць. Ці варта рызыкаваць жыццём невінных людзей, самі адкажыце сабе на гэта пытанне. Гэтыя людзі не маюць зброі, ды не хочуць нікому нашкодзіць, мірна выказваюць сваё незадаволенне. Pokojowo manifestują swoje niezadowolenie. Dlatego proszę was, ale też i ostrzegam. Таму я прашу вас і папярэджваю. Не ўжывайце гвалту, не давайце лжывых паказанняў, не сведчыце няпраўду ў судах, не рабіце шкоды ўласнаму народу. Такія дзеянні ніколі не застаюцца беспакаранымі. Takie działania nigdy nie pozostaną bezkarne. Kiedyś i tak osądzi was historia. Некалі так вас асудзіць гісторыя, але раней гэта зробяць вашыя блізкія, сям'я, сябры, суседзі, ды, вядома, незалежныя суды, калі тыя, хто цяпер пасылае вас на вуліцы супраць суайчыннікаў, сыдуць ды трапяць на сметнік гісторыі. I znajdą się na śmietniku historii. Pamiętając walkę, jaką stoczyło polskie społeczeństwo, Памятаючы барацьбу, якую вяло польскае грамадства, якую вялі мае старэйшыя калегі-міліцыянты, якія разам са сваімі сем'ямі былі гэтаксама рэпрэсаваны, як шальцы і дзеячы салідарнасці, я разумею, што, застаючыся ў сістэме прымусу, нелёгка быць адважным ды паводзіць сябе прыстойна. Калі на гэты гераічны жэст наважыцца не шмат хто, вы прайграеце. jeśli na ten heroiczny gest zdecyduje się niewielu, przegracie. Jeżeli zrobi to większość, Калі гэта зробіць большасць, беларуская міліцыя і беларускія міліцыянты ўвойдуць у гісторыю як тыя, хто даў грамадству свабоду, то бок магчымасць вызначаць лёс сваёй краіны. wolność. Wolność, czyli możliwość decydowania o losach waszego kraju. Jako przewodniczący Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Policjantów, Як старшыня незалежнага прафзвязу самакіравання паліцыянтаў, я заявляю пра гатовасць падтрымаць вас, вашыя сем'і, вашых калегаў са службы, калі вас пасцігнуць рэпрэсіі з боку кіраўнікоў. Напрыклад, за адмову ўжываць гвалт у дачыненні безабаронных людзей. Я таксама буду размаўляць пра гэта з польскім міністрам унутраных спраў і адміністрацыі. będę też o tym rozmawiał z polskim ministrem spraw wewnętrznych i administracji. Удачи! А я, як абяцаў, прадстаўляю вам нашага госця ў студыі. Гэта маёр міліцыі Сергей Сергеевич Курачкін, які звольніўся з іўеўскага, як я разумею, міліцыі. І сёння вы знаходзіцеся ў Варшаве. Вось можаце патлумачыць, чаму вам прыйшлося сюды выехаць? Я памятаю, што тады вельмі шмат, ось такая хваля была, пэўнае звальненне у Лідзе, таксама міліцыянтаў, каля 13 хіба асобаў звольніліся. Вы там таксама ў свой час працавалі. Ось, але чаму вам у выніку прыйшлося аказацца тут? Так, добрый вечер, шановное господарство. Так, я большую часть часу працаваў у Лідскім РОВД, аднак у канцы 2019 года по некоторых обставинах я был вымушаны перайсці на нижестоящую должность. Гэта я зрабіў сам. Гэта было маё волеизъявленне. Я до гэтага прылажыў сілы свае. Але чаму вы можаце патлумачыць, чаму вы выехалі вось менавіта пасля таго, як вы звольніліся, вам штосьці пагражала у Беларусі? Вы адчувалі нейкі ціск пэўны пасля звальнення? Так, пасля таго, як я размеркаваў відэо у сетцы інтэрнэт, я пазваніў начальнику и сказал, что больше я не буду працаваць у такой милиции, я звольняюсь. Наверное, на наступный день написал рапорт об звольнении, однако меня все равно уволили за прогулы, так как я больше на службу не выходил, провели служебную проверку и уволили. Однако после этого я ведаю, что приходили сотрудники Комитета державной безопасности. Пачалі вами цікавіцца, так? Пачалі цікавіцца, вывучалі лічнае дело. Я не стал дожидаться часу, калі появится яшчэ один фигурант уголовной справы
по надуманай захопу ўлады ці яшчэ што-небудзь такое, і сабраў сям'ю, жонку і дзяцей, і быў вымушаны з'ехаць у Польшу. Цяжка вам далося гэтае рашэнне вось пераездзе, тым больш што з сям'ёй, это ж Любое рашэнне і такое таксама даецца нелёгка. Цяжка рабіць першы крок. Аднак добрыя людзі дапамагаюць. Есть беларускі цэнтр салідарнасці, які аказвае дапамогу. Есть фонд «Байпол», якія таксама аказваюць дапамогу сілавікам, канкрэтна мне, пасля... Тыя, хто вырашае з'язджаць, і тыя, хто вырашае, напрыклад, звольніцца з гэтых органаў, так, і пераехаць. Я ведаю, што ў Лідзе ледь не самае масавае адбылося звальненне ва ўсёй Беларусі. 13 супрацоўнікаў, з таго, што я памятаю, звольніліся. Вы можаце нейкім чынам патлумачыць, чаму менавіта там, чаму вось у іншых кропках не так масава звальняліся, а у Лідзе той жа палкоўнік ці падпалкоўнік Махнач, калі я не памыляюся, ён нават выходзіў да людзей пазней, размаўляў з імі і казаў пра тое, што міліцыя з народам. Я ведаю, што ў Лідзе не так, абсалютна не так міліцыя ставілася да пратэстоўцаў у першыя дні пратэстаў. Што я магу сказаць? Я магу адказаць за сябе. Калегі прынялі сваё рашэнне. Я упэўнены, што сярод дзеючых сотрудников органов внутренних справ люди, которые просто боятся такое решение принять. Хотя я знаю, что яны понимают, чым усё гэта скончыцца. Што гэта ўлада, якая цяпер на Беларусі, яна не вечна. Гэта так, але вось нам, людзям, якія не ўнутры сістэмы, таму што я думаю, што гэта і для вас не сакрэт, што людзі, якія не ўнутры вось гэтай сістэмы Міністэрства ўнутраных справаў ці сілавых органаў, яны глядзяць на гэта ўсё як на маналіт нейкі, што там усе сплачоныя, адкалолася толькі пэўная частка людзей, якіх міністр ўнутраных справаў Караеў назваў здраднікамі. Паабяцаў, што да кожнага прыйдзе ў госці і зазірне ім у вочы. Так, а астатнія трымаюцца вось разам. Вы, як чалавек, які быў унутры гэтай сістэмы, вы таксама маеце такое адчуванне, што гэтая сістэма маналітная, абсалютна, і яна верная для менавіта персанальна Лукашенко? Не. Маё персанальнае мнение, што буду казаць за тое, што я ведаю. Часть сістэмы будуется на боязни. Различные ограничения, которые система в отношении сотрудников применяет, они в общей сложности вместе с идеологией, которая продвигается, они приносят плоды свои на пользу системы. Але все ж таки ёсць розніца. Адна справа, калі людзі проста баяцца вось гэтай сістэмы ці звальненняў, ці зрабіць нейкі крок, а зусім іншая это вось гэтая жорсткасць, якую мы бачым на вуліцах. То бок людзі, міліцыянты збіваюць іншых людзей, яны іх катуюць. Мы маем сведчанні, сотні сведчанняў гэтаму. Адкуль вось гэтая жорсткасць? Калі гэтыя міліцыянты, окей, я разумею, яны, напрыклад, баяцца штосьці зрабіць першы крок і выйсці так, як вы зрабілі, так? Але навошта тады так жорстка паводзіць сябе з беларусамі? Мне цяжка пра гэта казаць. Я заўсёды быў упэўнены, што чалавек, які не нарушае заканадаўства на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь, яму нічога не пагражае. Аднак, я гэта ў сваім відэазвароце выказваў. Мой брат, ён таксама пацярпеў ад гэтага. Ён ніколі нічога не парушаў, і пасля выбараў он просто быў у магазине, яго затрымалі і зверскі збілі. Ён таксама знаходзіўся на Акрэсціна. І мне не трэба расказваць гэтыя байкі, што гэта ўсё не так, там нікога не білі. Я вось гэтымі вачыма бачыў, я сам размаўляў з гэтым чалавекам, які быў сведкай таго, што там праисходзіла.
Вы таксама, мы з вами ўжо паспелі перад праграмай крышачку паразмаўляць, і вы казалі пра тое, што пасля таго, як вы прынялі гэтае рашэнне звольніцца, да вас званіла шмат людзей. Што яны вам казалі? Яны мне выказывали подяку, ну, просто звонили, говорили: Сергей, спасибо. Я отвечал всем: не за что, я ничего такого не сделал. Но некоторые меня называли там такими высокими словами, как герой Беларуси. Но я опять же подтверждаю и свои слова, и говорю, что я ничего такого не зробив. Я ніякий не герой Беларуси. Я зробив то, что я должен был зробить. Тому что после того, что произошло у перыяд выборов, самі выборы, после выборов, ну, после этого, по крайней мере, в милиции, ну, я точно не смогу работать. Однозначно. Я не смогу смотреть в глаза своим родным и близким, своему брату, его родителям, которые являются моими тоже родственниками, родными и близкими. Ну как после? Ну нет, я не смогу. Своим друзьям, которые, ну, тоже там много историй всяких. Вы вось зараз вельмі сціпла так сказалі, але вы сказалі, што за ўсе гады службы вам столькі падзякаў не прыйшло, як пасля вось гэтага кроку. Колькі вы прапрацавалі, прабачце, ў органах? З 2000 года я То працаваў. бок 20 гадоў вы прапрацавалі ў органах, і вось, калі ласка, столькі падзякаў за адзін, можна сказаць, за адзін учынак, як за... Приезжали до хаты люди и казали, что, ну, хочу нарочно пожать руку. Ну, как-то так. Таксама вам хочу падзякаваць, таму што гэта сапраўды мужны і адважны крок, які, як бачыце, зрабіла не так шмат беларускіх людзей, і частка з іх не зрабіла гэта праз свой страх, як вы апісваеце. Сергей Сергеевич Курачкін, майор міліцыі, быў госцем нашай студыі. Дзякую вам вялікі. Ужо былы майор міліцыі, маю надзею, таксама і будучы калі-небудзь. А тым часам з'яўляецца першыя рэакцыі беларускіх таксама палітолагаў і экспертаў на вось гэтую сённяшнюю інаўгурацыю Александра Лукашэнкі. І мая калега Юля Лабанова, якая вернецца зараз у гэтую студыю, крышачку раней паразмаўляла з палітолагам Вольгай Харламавай. Давайте паслухаем, што беларускія палітолагі кажуць пра сённяшнія падзеі. На вашу думку, вось чаму інаўгурацыя Александра Лукашенка адбылася менавіта цяпер, і чаму яна адбылася так сакрэтна, што яе не анансавалі? Насамрэч, не так шмат часу засталось па закону прадугледжанага для інаўгурацыі. Таму па вялікім рахунку не было шмат дат на выбар. Зразумела, што на выходныя інаўгурацыю планаваць было проста нелагічна і вельмі рызыкоўна. Таму яна по любым выпадку была у будзённы дзень. Але мы бачым, што яна адбылась максімальна сакрэтна. З улікам таго, што ні адзін дзяржаўны беларускі тэлеканал не змяніў сетку, адпаведна, яны былі не ў курсе. Атрымліваецца, што для ўсіх і для гасцей, якія прысутнічалі на інаўгурацыі, і для беларускага тэлебачання, і увогуле нават для расейскага дыпкорпусу, нягледзячы на тое, што яны пазіцыянуюцца як бліжэйшыя сябры, гэта падзея была нечаканасцю, і гэта падзея была тайнай. Адпаведна, чаму нікога не ставілі ў вядомасць? Таму што любая уцечка інфармацыі, яна пацягнула б за сабой пэўныя масавыя мерапрыемствы. Да, іх было б значна цяжэй арганізаваць, чым у выходныя дні. І у выпадку, калі б інфармацыя ўсё ж такі сышла кудысьці, і калі б мерапрыемствы паспрабавалі акцыі, паспрабавалі б арганізаваць, я ўпэўнена, што інаўгурацыю перанеслі б проста на іншы дзень. Сама па сабе інаўгурацыя як такавая, ці яна азначае тое, што Лукашенко ўсё ж уступае ў пасаду прэзідэнта, што ён атрымлівае легітымнасць, ці ўсё ж такі важна, каб яго прызналі за межамі краіны? Легітымнасць, яна ніякім чынам не завязана на працэдуру інаўгурацыі. Легітымнасць – гэта прызнанне палітычнага лідара грамадзянамі. Да пакуль грамадзяне згодны прызнаваць гэтага палітыка лідарам, пакуль грамадзяне згодны выконваць яго рашэнні, ён легітымны. Як толькі гэтая згода, як толькі гэта жаданне
падпарадкоўвацца знікае, падпарадкоўвацца палітычнаму лідару, з гэтым жаданнем, да, з гэтай адсутнасцю прызнання права прыймаць агульнаабавязковыя рашэнні, вот з гэтым знікае і легітымнасць. І можна інаўгурацыю праводзіць хоць кожны дзень. Гэта не робіць палітычнага лідара легітымным. Хацелі б вы яшчэ акрэсліць саму працэдуру інаўгурацыі, склад гасцей, пра што гэта сведчыць? Працэдура інаўгурацыі, яна насамрэч збольшага прапісана ў Канстытуцыі. І Канстытуцыя ж пералічвае абавязковы склад гасцей, ну гэта нават не госці, гэта лица, асобы, якія засведчваюць працэдуру інаўгурацыі. Но на дадзены момант Канстытуцыя не адпавядае рэальнай прававой сітуацыі. Напрыклад, у Канстытуцыі прапісана абавязковая прысутнасць кіраўніка вышэйшага гаспадарчага суда. У нас такога суда зараз ужо няма. Адпаведна, ну і кіраўніка такога таксама няма. Ну і наконт рэальнай колькасці і наконт рэальнага складу прысутных. Прывезлі тых, каго можна было прывезці не абавязкова на інаўгурацыю. Гасцям першапачаткова казалі, што яны едуць абмяркоўваць магчымы ўсебеларускі сход, і ну, вот іх прывозяць, да інаўгурацыя не адбываецца па нейкіх там тэхнічных прычынах. Яны там на працягу пэўнага часу абмяркоўваюць гэты самы міфічны сход і іх адвозяць абратна. І ў наступны раз, калі больш такія прыдатныя абставіны, іх зноў прывозяць на тое ж самае абмеркаванне. Адпаведна, гэтых гасцей можна было вазіць на працягу тыдня хоць кожны дзень. І не факт, што іх не вазілі, да не факт, што вот тое, што адбылося сёння, яно адбылося без папярэдняй падрыхтоўкі. Вельмі хутка сёння адрэагавалі некаторыя кіраўнікі замежных краінаў, заяўляючы, што яны не прызнаюць Лукашэнку і пасля інаўгурацыі. Як думаеце, чаму так хутка паступілі гэтыя рэакцыі і чаго варта чакаць далей ад Захаду, можа быць, ад Расіі? Як думаеце, ці прызнае Расія гэтую інаўгурацыю? Рашэнне ў любым выпадку пэўнымі краінамі прынятае. Прынятае рашэнне, тое рашэнне, якое тычыцца ўвогуле прызнання выбараў і прызнання вынікаў выбараў. Выбары не адбылись, адпаведна, вынікаў выбараў няма. І не ў залежнасці ад таго, адбылась інаўгурацыя ці не адбылась, само рашэнне ўжо ёсць. Гэта проста агучванне раней прынятага рашэння. З улікам, што Расія прызнала выбары і, адпаведна, прызнала вынікі гэтых выбараў, я ўпэўнена, што сёння, ну, альбо, там, магчыма, заўтра будзе віншаванне з нагоды інаўгурацыі і ўступлення на пасаду з боку Расіі. Для Лукашенка досыць важна прадэманстраваць, што ён кантралюе працэс, ён кантралюе сітуацыю ў краіне. І вот гэты факт інаўгурацыі, неважна, яна там тайная, не тайная, да ён лічыць, што вот з гэтага моманту ён мае юрыдычнае права прыймаць палітычныя рашэнні, прыймаць дзяржаўныя рашэнні. І для яго гэта дэманстрацыя таго, што сітуацыя кіруема, ну, перш за ўсё, гэта дэманстрацыя для Расіі і для таго ж самага Китая. Ну, вось да пытання Расіі зараз праз секундачку вернемся. Вы нам, як і прасілі, пішаце пра інтэрнэт. У Менску амаль паўсюдна працуе. Дзякую вам вялікі, акрамя спадарні Александры, якая піша, што ў Малінаўцы інтэрнэта няма з абеду. А тем временем перейду на русский язык. С нами на связи Глеб Олегович Павловский, российский политтехнолог. Добрый вечер. Добрый вечер. Хотел у вас спросить, Александр Лукашенко сегодня вот самоинаугурировался, и даже в Кремле об этом не знали, как сообщил пресс-секретарь Владимира Путина Песков. Как вы думаете, почему даже от ближайшего союзника Александр Лукашенко утаил вот такое вот важное событие? Ну, я не уверен, что в Кремле не знали.
в Кремле, скорее всего, решили дипломатически не знать, поскольку не хотели, скорее всего, там быть. Но, конечно, это очень яркий приступ политической истерии и фактически признание Лукашенко силы народного движения. Это значит, что двоевластие в стране сохраняется, и доверие к нему падает даже в кругах ближнего круга. Очень интересно, кстати, посмотреть, кого именно Лукашенко не пригласил в Белоруссии, из тех, кого приглашал в прошлый раз. Значит, он их опасается. Вы знаете, вот все-таки верхушка вся, конечно, номенклатуры там была, не было зато никаких заграничных дипломатов, не было зарубежной прессы, но все-таки возвращаясь к России, даже если в Кремле знали о том, что там будет эта инаугурация, все-таки без приглашения приходить, естественно, невозможно, российского посла там тоже не было. Но о чем это конкретно свидетельствует? Это ведь довольно, я не знаю, дипломатический даже скандал между двумя ближайшими союзниками. Тут вот такая элегантная победа у руководителя Беларуси. Кремль поддерживает по всем фронтам Александра Лукашенко, обещает ему кредиты, дает ему международную поддержку на арене, например, на площадке ООН, где Россия тоже заявляет протест, когда западные страны собирают конференции по Беларуси. И тут, понимаете, Беларусь даже не приглашает своих ближайших друзей вот на такое мероприятие значимое. Будем, наверное, различать Беларусь и Лукашенко, во-первых. Но поддержка ведь Кремля идет персонально Александру Лукашенко. И она очень избирательна. Она очень целевая. И цели определяет не Лукашенко, а Путин. Это между ними, конечно, возникают трещины, и трещина есть. Это показала сегодняшняя инаугурация. Значит, тем самым эту трещину можно политически использовать оппозиции, я думаю, а не удивляться тому, что она есть. Оппозиция? Это возможность. Белорусская оппозиция, конечно. Оппозиция пыталась использовать эту трещину, если называть это оппозицией. Они себя сами, конечно, уже не хотят называть оппозицией, говорят, что большинством являются. Но вот, например, Координационный совет много раз пытался связаться и с российским послом, и с представителями администрации президента российского. Не получалось. И министр иностранных дел России тоже Сергей Лавров много говорил. Для нас это непонятный орган. Нет, уже ясно, что этот путь закрыт, и на этом пути ничего не добьешься. Кремль сам выйдет на контакт с белорусским гражданским движением, когда ему это будет нужно или когда это будет неизбежно. А сегодня, конечно, важнее для белорусов строить отношения с российским обществом. И вот это важно. Я думаю, что надо разрабатывать общую повестку, разумеется, при всем уважении взаимном к суверенитету, надо разрабатывать общую политическую повестку, международную повестку российского и белорусского общества. В России для этого надо взаимодействовать с оппозиционными кругами, я думаю. Почему не может быть координационный совет, белорусско-российский координационный совет, например? Я не вижу причин для такого, для того, чтобы координационный совет был, например, российско-белорусским. Ведь координационного совета единственная задача была это передача внутри Беларуси власти. Про существующий. Я говорю про другой. В Беларуси, что, наверное, естественно, существует недооценка
организационных структур. И если это нормально для народного движения, для маршей, прогулок и так далее, то на уровне политических структур независимых, а они неизбежно будут возникать, правильно, в Беларуси, значит, необходимая коммуникация. Сейчас существует нехватка коммуникации между российскими и белорусскими кругами. Я говорю вовсе не про Кремль. Глеб Олегович, как вы думаете, будет какая-то реакция Кремля вот на такое поведение Александра Лукашенко сегодня? Будет какая-то, может быть, асимметричный ответ, которого мы даже, возможно, публично и не увидим, а осознаем только позже, что это и был ответ вот на это неприглашение на пир? Сейчас нет. Сейчас не будет, потому что Кремль попал в собственную западню. В западню ошибочного выбора, ошибочной ставки своей в Минске. И в чем западня? Лукашенко получил такую свободу рук. Он радикализует антиевропейскую политику Путина, а Путин не может его публично дезавуировать. В итоге получилась дурацкая ситуация, дурацкая для Кремля. Но он не может перейти к контактам, публичным контактам с КС в Минске. Поэтому, так сказать, возникает тупик, политический тупик. И Лукашенко может в нем действовать довольно долго, потому что международное давление вряд ли будет эффективным в данном случае. Ну, в Минске, по крайней мере, вот сейчас Александр Лукашенко и его элиты, они уже открыто говорят о том, что многовекторная политика, которую Беларусь проводила последние как минимум 5 лет, она провалилась, и теперь нам надо более тесно сотрудничать с Россией. Пойдет ли российское руководство на вот это вот более тесное сотрудничество? Ведь это всегда было в интересах России еще с 2017 года. Вот эта 31-я дорожная карта, политическое объединение с Беларусью, она стояла на повестке. Сейчас Александру Лукашенко можно брать, можно сказать, голыми руками, потому что ему больше некуда деться. Дьявол в деталях. Москва хотела бы, конечно, использовать, и использует, я не сомневаюсь, нынешнюю ситуацию, слабости Лукашенко, но не так, как она хотела бы раньше. Она не может, так сказать, двигаться с ним по пути межгосударственных отношений в такой ситуации, когда он как бы проводит подпольно собственную инаугурацию, и когда он теряет даже минимальную дипломатическую поддержку в Европе. Конечно, это становится невозможно, но он нуждается в московской поддержке хотя бы для того, чтобы сохранить частично отношения. То есть Москва теперь превращается в его посредника торгового, то есть то, чем раньше была Беларусь для Москвы. Поэтому здесь очень запутанная ситуация. Путин ее, по-моему, боится. Он не хочет идти далеко. Поэтому Песков сегодня так достаточно ясно сказал, что в Кремле не знали про инаугурацию. Опять-таки, я думаю, что это вранье, скорее всего, знали, но не хотели там оказаться. Спасибо вам большое за этот комментарий. Глеб Павловский, политтехнолог из России, был гостем нашей студии и комментовал для нас реакцию Кремля, так само адносіны паміж Менском и Москвой.
Ось, дарэчы, цікава, вельмі рэагавалі на інаўгурацыю Александра Лукашенка і самыя беларусы. Сёння яны прымералі такія кароны, якія можна было ўзяць у Бургер Кинге, у рэстаране хуткага харчавання, і такім чынам паказвалі, што вось кожны ў нашай краіне можа сабе каранаваць. Ну, уласна, нашы журналісты прайшліся па вуліцах Менска і запыталі жыхароў сталіцы, як яны ставяцца да сённяшняй інаўгурацыі. Кроме смеха, эта процедура ничего не вызывает. И думаю, что общество это не остановит. Наоборот, мне кажется, что люди будут выходить на улицы еще больше. Хочется только спросить, почему не под покровом ночи? Чтобы не надо было перекрывать город и мешать людям вообще-то заниматься своими делами. Ну, эта власть, кроме смеха, уже ничего не вызывает. Я лічу його злочинцем з 94-го року. Він увогуле ніякого закону не ведає. Все здарилось в 95-м году. И он дал клятву на Конституции, что он будет верен ей. Але праз год он ее порушил. И он державный злочинца. Теперь уже свободно, можно сказать. Надо же от него отрекаться, он уже не имеет власти. Все. Хватит. Он может себя мнить кем угодно, но для белорусского народа он уже не президент. Вот. И все идет к тому, что, естественно, он уйдет. Вот. Никто его не считает легитимным. Ни Европа, ни наши братские страны, которые в адекватности видят всю ситуацию. Так це відомо чому, бо чоловік не впевнений. Мабуть, сподівався, що так буде не лепей для його, лепей для підтримки тих людей, які його підтримують. Ну, тут складно нечто комментовать. В любом случае, если бы он это не тайно проводил, то люди вышли бы и стояли под дворцом, несмотря ни на что. Вопрос, что будет сегодня вечером, потому что люди выйдут 100%. Я думаю, что даже сторонники Лукашенко не оценили это в положительном ключе, потому что все-таки инаугурация – это праздник, если президент выбран и поддерживается народом. И поэтому даже сам факт, что она проведена тайно, быстро, говорит о том, что эта процедура недостаточно легитимна. Прискорбно. Ну, я считаю, что не совсем легитимно. Должна, мне кажется, транслироваться все открыто по телевидению. Все должно показываться. Печально. Он боится. Боится, конечно, он. Боится, что народ обратно встанет против него и начнется это все митинги, это все. Боится он просто и все. Это вообще какой-то нонсенс, это плевок в народ. Да. Это, я даже не знаю, на чем он давал свою присягу. На чем фюрер может давать присягу. Тым часам Міністэрства юстыцыі паведамляе, што інаўгурацыя Александра Лукашэнкі праведзеная ў дакладнай адпаведнасці з патрабаваннямі законаў Беларусі. Паводле ведомства, закон не патрабуе ані весці прамую тэлетрансляцыю інаўгурацыі, ані запрашаць на яе замежных амбасадараў. Сёння былі пэўныя вось такія пытанні адносна таго, што закон беларускі патрабуе правесці трансляцыю таго, што адбываецца, але там не напісана, ці трансляцыя мусіць быць наўпростава, ці яе можна паказаць пазней, таму шмат хто задаўся пытаннем, ці згодна з заканадаўствам гэта было зроблена. Вось, і тут, размаўляючы таксама з паліттэхнолагам Глебам Паўлоўскім, у яго было пытанне, хто сёння прыйшоў на гэтую інаўгурацыю. Мы не так шмат ведаем пра гэтых людзей, акрамя вядома, топ-чыноўнікаў, якіх мы бачылі твары. Александр Саладуха быў туды запрошаны. Ён сказаў, што ўпершыню увогуле быў сёння ў Палацы Незалежнасці, што цікава, яго ніколі раней туды не запрашалі. Вось зараз пазванілі і запрасілі, ён сядзеў паміж сёстрамі Груздзевымі. Это такія персанажы. Я думаю, што гледачы нашыя пастаянныя, якія глядзяць Белсат, ведаюць гэта ўсё і бачылі ўжо неаднаразова гэтых сцясцёр, якія падтрымліваюць актыўна Александру Лукашэнку ў той час, як
Большасць іншых зорак эстрады спорту адмежаваліся ад такога падтрымання. Толькі сёстры Груздзевы і Александр Саладуха быў на інаўгурацыі. Ён таксама адзначыў, што там былі спевакі Евгений Олейник са сваёй жонкай, Виктория Олешка, Ірына Дарафеева і Владимир Правалінскі. Вось такая кампанія. Я з гэтых прозвішчаў ведаю толькі Ірыну Дарафееву, і то ў кантэксце таго, што яе калісьці падазравалі ў цесных адносінах з Александром Лукашэнкам. Виктория Олешка таксама даволі знаёмая спявачка беларуская, але... Тым часам у Беларусі, у беларускіх гарадах выходзяць людзі на вуліцы. Мы ведаем пра тое, што людзі выйшлі ў Пінску, Жодзіна, Лідзе, Горадні, Віцебску, у Магілёве былі затрыманні. Мы будзем паказваць вам неўзабаве, што адбываецца ў гэтых гарадах. Таксама, пэўна, даведаемся і пра затрыманні ў Магілёве. Тым жа часам пакажам вам людзей, якія выйшлі на вуліцы ў Салігорску, у горадзе шахцёраў, з даволі цікавым лозунгам. Давайте послухаем. Ці я добра чую, яна крычаць крыса, пацук? Я таксама так пачула. Я не ведаю, пра каго гэта, падазраю, але... Падазраю, але не будзем дакладна казаць, пра каго гэта. А таксама у нас ёсць відэакадры таго, што адбываецца ў Менску, на Немізе, дзе збіраюцца людзі. Давайце... Людзі невялікімі групкамі ўжо шлі даволі даўно. На пачатку ля гандлёвага цэнтра галерэі Менск збіраліся, там прыехалі некалькі аўтазакаў, але нікога не затрымалі. І вось па 300-400 чалавек людзі рушаць да стэлы. Давайте паглядзім, як гэта адбываецца. Живе Беларусь! Продажные твари! Живе Беларусь! Да, живет, только не с вами. Димон, здорово! Сегодня будешь директором? Я сегодня буду директором, вы понимаете, пани слово. Сказали, что напишите. Нам уже тебе ничего не поможет. Ну што, гаспадарства, вось так выглядала гэтае шэсце, якое рушыла так ад Нямігі ў бок стэлы. Хочацца яшчэ на секундачку, давай, Юля, просто скажу, што у горадні прыехаў АМАП, там сабраліся людзі, прыехаў АМАП, аўтазакі, людзі забеглі ў карону, міліцыянты рынуліся за імі ў гандлёвы цэнтр. Будзем сачыць за тым, што адбываецца і ў горадні. Як бачым, ўжо ў горадні і Магілёў затрыманні. Будзем звязвацца з нашымі карэспандэнтамі, якія перадалі гэту інфармацыю. Тым часам у нас ёсць магчымасць бачыць, што ў гэтую секунду адбываецца ля стэлы. Гэта людзі, якія з Нямігі вось туды рушаць. Гэта карцінка онлайн, вы бачыце яе ўжывую. Неўзабаве таксама паспрабуем злучыцца з нашым карэспандэнтам, які знаходзіцца там у натоўпе і зможа больш падрабязна распавесці. І нам паведамляюць, ёсць Станіслаў Вашкевіч, ёсць на сувязі. Стась, калі ласка, перадаем табе слова. Так, вітаю. Ну, сёння, як звычайна, такі адбыўся міні-суд. Людзі збіраюцца а той гадзіне, якой прызначана, і паўгадзіны нічого не адбываецца, няма ніякіх натоўпаў. Тут раптам ні з таго ні сё збіраецца маленькі натоўп, які імгненна перарастае велізарна, таму што гэта шмат людзей ходзяць, стараюцца не збірацца да пачатку акцыі, каб потым сабрацца адразу рэзка разам, каб пазбегнуць затрыманняў на пачатку. Значит, зараз мы люди перакрылі былі праспект пераможцаў, але і прайшлі па ім ад галерэі Менск да стэлы. Зараз праспект пераможцаў зноў адкрыты, таму што людзей яшчэ не вельмі шмат. Тут
ну, дакладна некалькі тысяч, магчыма, больш за 10 тысяч з моей ацэнкі, але сёння упершыню за доўгі час з тых вялікіх маршаў, які адбываюцца па нядзелях, адкрытая стэла, то бок людзі бальшыня групіруюцца там і таксама насустрач. Ну і зараз ужо зноў адкрыты праспект пераможцаў, і па тратуарах ідуць людзі без лозунгаў, без крыкаў, не абазначаючы сябе, і уліваюцца ў натоўп, які пастаянна расце. Пакуль што, ну, густая чарада працягвае ісці па ходніках, і з другого боку таксама ад гасцініцы юбілейнай, карацей, можна сказаць, што акцыя толькі-толькі пачынаецца. Ну так, такі час, што людзі хіба яшчэ вяртаюцца з працы, бо ўсё ж такі сёння будні дзень, не выходны. А якая атмасфера вакол цябе? Што людзі скандуюць? Можа, якімі думкамі дзеляцца? З якімі транспарантамі ідуць? Так, потому что мы только что чули, что у Солігорску з'явіўся новый лозунг. Люди кричаць, раней было слово таракан кричалі, цяпер кричаць крыса, ці штосьці вось новае з'явілася, творчасць нейкая. Бачым, дарэчы, машыну з чырвона-белымі сцягамі, людзі ў люку просто выцягнуліся. Распавядзі, калі ласка, пра народную творчасць. Так, мы бачым, тут перыядычна праязджаюць машыны з чырвона-белымі сцягамі, там, дзе праязджаюцца на шмат бібікус. Я б сказаў, што не вельмі мала бачна транспарантаў, практычна не бачна. Это, магчыма, звязана з тым, што пачатак акцыі людзі альбо не рыхтаваліся да этой акцыі загада, што хутчэй за ўсё так, альбо у іх альбо не показывают себе ранее часу. Вот зараз кричать: пошел вон ты и твой ОМОН. Значит, да лозунгов, звернутых до Лукашенки, кшталту «Уходи», докрикивают теперь «Крыса», як правило. Ну и так, транспарантаў шмат мы не бачым, мы бачым пераважна тут моладзь, але таксама адсоткаў 30 это людзі астатніх узростаў. Ну і пакуль яны працягваюць збірацца, пачынаюць крычаць, потым замаўкаць. Пакуль що такая атмасфера збору. Станіслав, вось у мінулыя дні вельмі шмат было сілавікоў, калі ля стэлы збіраліся і абгароджвалі, калючым дротам абносілі, стаялі узброеныя вайскоўцы. Міністр абароны ж абяцаў, што стэлу будуць абараняць, ніхто не зможа з чырвоным белым сцягам падысці да яе. Што зараз? Ці ты бачыш нейкіх, не ведаю, людзей у форме? Нічого такого немає. Як я казав, упершыню за довгий час, з того часу, як міністр оборони то сказав, там стояли ті жаўнеры, нема ніякого ачаплення. В принципі, не бачу силовиків. Я бачу машину ДАІ крыху за стелой, и бодай, что и два патрульных прогуливаются посярод мітинговців. Неглядячи на то, что большиня людей сошла с проспекта и перешла до стелы, машины все равно не ездят, люди периодично выходят на улицу, прогуливаются по улице. Не звыкла так само бачить стелу без этой машины войсковой, яка вельми гучно играла разные советские песни, оглушаючи передусім, бодай, солдатів, які стояли в ацепленні. Зараз ми не назираємо в оголі ні одного чоловіка. Дякую, вялікі Станіслав. Станіслав, вялікі дзякуй за тое, што каментуеш нам тое, што адбываецца ў цэнтры Менску. Будзем яшчэ з табой звязвацца. Тым часам вось чуем, як скандуюць людзі, якія збіраюцца «Жыве Беларусь». Бачым таксама групы людзей. Камера нам толькі што паказвала, што людзі сцякаюцца такімі порцыямі, калоннамі, міні-калоннамі з розных бакоў. Вось бачым, як падыходзяць з боку палацу спорта, але там бачым ужо калонну аўтазакаў і бачым вайсковую тэхніку. На месцы знаходзіцца наша калега Діяна Радкевіч. Будзем перадаваць ёй слова, яна таксама будзе распавядаць, што там адбываецца. Діяна, калі ласка.
адзначыць, што стэла не адзіная кропка збору людзей сёння. Таксама былі паведамленні о том, што на Пушкінскай у Менску збіраецца група людзей. Таксама на пачатку нашай трансляцыі мы звязваліся з карэспандэнткай Любов'ю Лунёвай, якая паведаміла нам пра адчапленне плошчы Незалежнасці. Пазней з'явілася інфармацыя, што плошчу ўжо няма сілавікоў, але таксама працягваюцца падтокам. Тыя, хто падтрымліваюць Александра Лукашенко, таксама там утвараюцца такія... Сабраўся каля стэлы, бачым, як пацягваюцца людзі ўздоўж праспекту Машэрава. Таксама асноўная частка, ў прынцыпе, ідзе з Нямігі, менавіта каля гандлёвага цэнтру галерэі сабралася вялікая частка людзей. Адтуль яны пачалі ісці да нас, і, ў прынцыпе, цяжка прадугадаць, колькі будзе людзей тут праз 5-10 хвілін, таму што мы не бачым канца вось гэтай плыні, якая ў нас ідзе ад Нямігі, але бачым таксама, што ад Нямігі, акрамя людзей народу, пратэстоўцаў, пад'язджае вайсковая тэхніка. Гэта у нас 4, 5, 6 грузавікоў з вайскоўцамі, 7 такі аўтазак. Але людзі пакуль што не разбягаюцца. Чуем папярэджваючыя гудкі. Пакуль што, але як бачым, вось людзі пачынаюць, так нават частка людзей адышла, прынамсі, ад скрыжавання, таму што побачила аўтазакі, але паглядзіце, вось малады чалавек спрабуе перагарадзіць аўтазаку дарогу, паглядзіце, проста аб'язджаюць яго, кідаецца, можна сказаць, пад колы. Таксама частка людзей стаіць на дарозе, паказвае знакі Вікторыя. Цікава, куды накіроўваюцца гэтыя аўтазакі. Магчыма, гэта вайскоўцы, якіх вязуць якраз пад стэлу, каб яе ачапіць, таму што гэта не было зроблена з самай раніцы. Ну, хутчэй за ўсё, не чакалі сёння, што будуць выходзіць людзі на нейкі пратэст, не падрыхтаваны. Гэтая частка, прынамсі, Менску не падрыхтаваная. Гучыць, што гэтая частка Менску не падрыхтаваная. Чаму сапраўды ў будні дзень зрабілі інаўгурацыю, каб людзі не выходзілі, але зразумела, што грамадскага абурэння, каб не было, такога не чакалі. Пабачым, як будуць разгортвацца гэтыя падзеі. Дарэчы, партал Тутбай паведамляе, што затрыманні ў Менску пачаліся ўжо ў аграгарадку Лясны, гэта Менскі раён, то бок, магчыма, не ўсім дазваляюць папросту даехаць да гэтай галоўнай кропкі, дзе сёння збіраюцца. І вось мы бачым, са шчытамі людзі пачынаюць выскокваць гэтыя касманаўты, як іх называюць у народзе, у шлемах, у поўнай амуніцыі, выскокваюць. Я думаю, што яны проста будуць блакаваць зараз вуліцы, ці будуць адцясняць людзей ад стэлы. Гэта таксама вельмі магчыма. Адсюль бачна, што хутчэй за ўсё гэтыя людзі не ўзброеныя ў аўтаматы, яны проста прыбеглі са шчытамі. Але перадамо слова Дзіяне Радкевіч, якая можа нам распавесці больш падрабязна. 7 машын з вайскоўцамі па праспекце Пераможцаў. Людзі са шчытамі групіруюцца каля стэлы, за стэлай, але людзі пакуль што застаюцца на пляцы каля стэлы. Гэта прыкладна 500 чалавек, мінімум 500 чалавек. Яшчэ цяжка перадугадаць, колькі будзе людзей праз 20 хвілін ці там 5 хвілін, таму што людзей ўсё более. Бачым, як пачынаюць бегчы вайскоўцы са шчытамі. Хутчэй за ўсё, цалкам магчыма, безумоўна, разгон. Пакуль што людзі застаюцца на месцы. Ніхто не збягае, толькі трошкі адыходзяць ад стэлы. Пару чалавек нават застаюцца побач са стэлай. Але ўсё ж такі большасць адбягае. Людзі вітаюць воклічамі, асвістваюць людзей са шчытамі. Гукаюць фашысты ў бок сілавікоў.
але пакуль што людзі застаюцца на месцы. Трошкі, безумоўна, трошкі адбягаюць ад сілавікоў. Гэта, вядома, адэкватная рэакцыя, але прынеслі людзі сцягі чырвона-белыя, і пакуль што сыходзіць яны не плануюць. Але вось бачым, што сілавікі адціскаюць ад стэлы людзей. Бачым яшчэ таксама, што пад'язджаюць па праспекце Машэрава аўтазакі. 3 аўтазакі стала, ўжо 4. Каля, на супрацьлеглым баку ад стэлы, па дыяганалі ад стэлы, ўжо ажно ўсё павялічваецца. Як людзей павялічваецца, так і аўтазакаў павялічваецца каля стэлы. Ужо бачна як мінімум 7 аўтазакаў. І таксама, безумоўна, бусікі з міліцыянтамі. І акурат з боку гэтых аўтазакаў выходзяць міліцыянты, сілавікі, таксама ў бок людзей, то бок людзей акружаюць і ад праспекта Машэрава да стэлы. Яны арганізавана неяк натоўпам сваім адыходзяць, пачынаюць бегчы. Адбягаюць людзі ад стэлы, прычым у розныя даволі бакі, але асноўны натоўп збіраецца на Нямігу. Застрашваючы неяк пачалі падбягаць сілавікі са шчытамі. Пачулі мы таксама грукат пэўных шчытоў. Ну вось все ж асноўная маса, пакуль што бачым, што можна спрагназаваць, што асноўная маса накіравалася ў бок Нямігі. Трошкі людзей у бок... Прабягаюць скрозь людзей, нават тыя, хто застаецца за іхнымі пазней плячыма. Яны, сілавікі, нічога за імі не робяць. Бачна была шчэпка, і замест таго, каб амапаўцы хапаць гэтых людзей, яны проста пачалі іх адцясняць. Я не бачу адсюль, прынамсі, не бачна, што хоць аднаго чалавека затрымалі. Натоўп перамясціўся крышачку назад. Бачна, што адцясняюць, таму што людзей не так шмат, і нават невялікімі сіламі, а гэта некалькі дзесяткаў, можа сотня людзей у форме. Ім удалося вось адціснуць людзей значна, метраў на 200-300. Бачым вадамётныя машыны, якія вельмі хутка пад'ехалі. Паглядзіце, як аператыўна гэта ўсё адбываецца. Бачна, што хутчэй за ўсё гэтае скрыжаванне ўжо адпрацаванае ў сілавікоў. Яны рыхтаваліся вось менавіта да гэтага сцэнара, што трэба будзе адціскаць невялікі натоўп. І аператыўна з двух бакоў вуліцаў пад'ехалі і, можна сказаць, цягам 3-4 хвілінаў разагналі абсалютна ўсіх людзей, і нават без затрыманняў, што, ну, можна сказаць, пазітыўна ў гэтай сітуацыі, таму што усе ўжо стаміліся ад гэтай жорсткасці. Вось пайшла вадамётная машына. Так, пачала працаваць вадамёт, пачаў працаваць, паглядзіце, чымсьці паліваюць нават не проста вадой, нейкай бруднай вадой. Яна нейкая карычневая, так, фарбаваная вада, падказваюць, вось, каб пазней можна было пабачыць, хто гэта робіць. Бачна, зелёныя лазеры ідуць па гэтых вадамётных машынах. Магчыма, хтосьці кіруе, ці з дапамогай гэтага лазера кіруецца, ці наадварот спрабуюць сляпіць кіроўцаў гэтых аўтамабіляў. І бачна, што людзей моцна адцяснілі менавіта з праспекту. Так, яны рушаць цяпер у бок, вяртаюцца на Нямігу, і вось у парк каля Свіслачы пабеглі хавацца хіба за дрэвы ад гэтага напору вады.
Так, і людзі хаваюцца, і вось бачна, як проста паліваюць, і што таксама нават адсюль заўважна, хоць і не моцна прыбліжаная карцінка, што там знаходзяцца і людзі сталага ўзросту. Вось з вазочкам жанчына на пярэднім плане, бачна, што стаіць мужчына, магчыма, сямейная пара, і жанчына з вазочкам і з дзіцём. А вось і бачна, хутчэй за ўсё, гэта адпусцілі гэтых дзяўчын. Была нейкая такая размова кароткая у людзей, я так разумею, гэта амапаўцы з двума жанчынамі, але ў выніку яны іх прапусцілі. І вось так ідзе такі таран, які проста выцягвае людзей далей. На перадзе едуць гэтыя ватамёты і зганяюць людзей з праспекту, каб яны не ішлі па праезжай частцы. Так, як бачым, сёння стратэгія крыху іншая, то бок не пачалі адразу з затрыманняў, а проста выціскаюць людзей, каб яны сышлі з гэтага скрыжавання ля стэлы. У прынцыпе, яны ўжо амаль яго пакінулі, толькі што разышліся па абодвух баках праезжай часткі. Па двух баках, і вось глядзіце, вадамёт цяпер з другога боку, але, канешне, натоўп ён як таксама як вада ў пэўным сэнсе, таму што ён расцякаецца ў розныя бакі, і вось мы бачым, што зараз амап вымушаны ўжо бегчы ў іншы бок, каб людзей адціскаць у іншую частку горада. На пераднім плане за гэтым усім назіраюць таксама ці мінакі, ці удзельнікі, якіх ніхто не чапаў, людзі проста прайшлі, хаця вось бачна, што ўсё тэхнікі прыбывае, пад'язджае. Дарэчы, партал Тутбай паведамляе пра тое, што распачаліся жорсткія затрыманні. На жаль, з гэтага боку мы не бачым на сваіх экранах, на тых фрагментах відэа, якія нам трансліруюцца ў жывым эфіры. Так, і магчыма, дарэчы, людзей могуць гнаць у бок, вось мы бачым, як адціскаецца. Яны проста абышлі, бачыце, пратэстоўцы цяпер за гэтымі ўнутранымі войскамі ідуць проста ззаду са сцягамі, а тыя далей крочаць наперад. Бачна, што нейкае непаразуменне, частка павярнулася гэтых людзей са шчытамі, спрабуе як бы вярнуцца. Частка вось дабягае ззаду неяк. Могуць адціскаць, Юля, таксама іх у тыя часткі гораду, якія заблакаваныя, таму што мы абсалютна, дзе іх будуць чакаць ужо аўтазакі. Дарога ад Гуму у бок Нямігі зачыненая, людзей ціснуць як бы на іншую блакаду, магчыма, іх проста акружаць. Што за палацам спорту таксама чакалі аўтазакі. Так, вось бачна гэтыя мікрааўтобусы. Але што трэба сказаць, што сапраўды сёння быў цэнтр Менску не падрыхтаваны да гэтага пратэсту, то бок улады абсалютна не чакалі яго. Калі б былі спадзевы на тое, што людзі выйдуць, то стэла была падчэпленая загадзя. Ўсё ж такі атрымалася, што вось гэтае абяцанне міністра абароны пра тое, што ніхто не падыдзе з чырвона-белым сцягам, не выкананае. А можа, мы не ведаем, можа, змянілася сапраўды стратэгія. Яны хацелі паказаць, што выйшла людзей няшмат на наступны дзень. Магчыма, дзяржаўныя медыа пакажуць, што сабралася невялікая група людзей ля стэлы. Яны і так заўсёды не далічваюць. Ты ж ведаеш, выходзіць 100 тысячаў, яны кажуць, выйшла 13 тысячаў людзей, так што тут, я думаю, для карцінкі ім гэта абсалютна не патрэбна. Вось мы бачым, павярнулася гэтая калона і бяжыць у гэтай форме са шчытамі, гоніць людзей. Мы бачым, што перамяшаліся пратэстоўцы і сілавікі са шчытамі, літаральна запоўнілі гэты сквер ля свіслачы. Так, мы не можам адсюль дакладна бачыць, ці адбываюцца нейкія жорсткія, напрыклад, затрыманні ці штосьці такое. Нам не бачна, але на месцы працуе наш карэспандэнт Зміцер Міцкевіч, і хочам даць яму слова, каб ён усё ж такі распавёў, як праходзяць затрыманні, ці яны адбываюцца і што ён бачыць. Дзіма, табе з зямлі, пэўна, бачна нашмат лепш, чым вось гэтага пункту з камеры, ты бачыш за дрэвамі, што адбываецца. Распавядзі, калі ласка, табе слова. Паважанае спадарства, яшчэ раз добры вечар. З вами Зміцер Міцкевіч. Не змог я прайсці міма сённяшніх падзей. Да прабачыць мяне рэдактарская каманда праграмы «Прасвет», якую я таксама мушу сёння рабіць. Але глядзіце, сітуацыя зараз выглядае наступным чынам. Як вы бачыце, мы все так же на стэле, все так же назіраем за тым, што цяпер тут адбываецца. І магу я вам сказаць наступнае. Пакуль бачны вельмі хаатычныя дзеянні гэтак званых праваахоўнікаў, было
бачна, што не былі яны падрыхтаваныя да таго, што людзі, па-першае, пачнуць на стэле збірацца, а па-другое, тое, што людзі будуць дзейнічаць у прывычным для сябе ключы, спачатку разыходзіцца, а пасля збірацца зноў. І таму фактычна цяпер мы назіраем тое, што людзі зноў збіраюцца каля стэлы, зноў збіраюцца вось на гэтай пляцоўцы недалёка ад гэтага помніка. Зараз мы бачым іх па дыяганалі праз дарогу, то бок фактычна можна сказаць аб тым, што разгон у гэтак званых праваахоўнікаў хоць і атрымаўся, але, можа быць, стратэгічнага эфекту ён мець не будзе. Што цікава, мы бачылі, што пасля таго, як ўсіх пратэстоўцаў адціснулі непасрэдна ад стэлы, пачаліся такія, ну, проста ганялкі з імі па парку, які знаходзіцца насупраць стэлы, і фактычна затрыманняў там, наколькі можна было бачыць, не было. Зараз увогуле, скажем так, ваеннаслужачыя ўнутраных войскаў увогуле збеглі кудысь, і вось нам толькі мне зараз чуваць грукат іх шчытоў, яны, напэўна, мне не зразумела, якім чынам могуць тут адбывацца затрыманні, таму што вось транспарт, на якім іх пагалов'е сюды прыбыла, стаіць пакуль вот даволі далёка, яшчэ нават за стэлай, то бок на пад'ездзе фактычна да яе, таму тут, ну, я не думаю, што нехта будзе затрыманых цягнуць за 1 кіламетр для таго, каб іх закідваць у гэты транспарт, таму што пакуль ён нават, ну, не разварочваецца, то бок мы не бачым яго ніякага зруху. У той жа момант вось аўтазакі амонаўскія якраз такі паехалі туды наперад, былі чутны каманды да амонаўцаў, то што трэба будзе падцягвацца бліжэй да цэнтру, і пакуль мы бачым, што аўтазакі іх там стаяць, таму вось яны якраз такі, напэўна, нейкія затрыманні і рыхтавалі. Але пакуль вось яны стаяць на месцы, зноў жа все пагрузіліся в аўтазакі, і мы зараз не бачым ніякіх актыўных дзеянняў гэтак званых праваахоўнікаў. А людзі тым часам працягваюць вяртацца на стэлу, працягваюць зноў сюды збірацца. Канешне, не ў такой колькасці, як была. Ну, і я шчыра вам скажу то, што нават да гэтага іх колькасць можна было б ацаніць там, ну, максімум там 1000 людзей, там, ну, можа быць, 1,5, то бок я б не сказаў, што іх было даволі шмат. Але в той же момант нават гэтакая колькасць людзей менавіта тут на стэле выклікала вялікае раздражненне у гэтак званых праваахоўнікаў. А вот зараз якраз пакуль я вам гэта расказваю, калона з аўтазакаў стартавала, патрошку пачынае пад'язджаць бліжэй да цэнтру, і вось мне зараз крыху здалёк бачна, як працягваюцца ганялкі з баевікамі ўнутраных войскаў на ўзбярэжжы Свіслачы. Я думаю, што людзі, можа быць, зразумелі такую тактыку і проста, скажем так, уцякаюць ад гэтак званых праваахоўнікаў, і ну, в спадзеве, напэўна, в лагічным спадзеве, што тыя стомяцца, і дабірацца тым да месца сваёй дыслакацыі даволі далёка, таму што дагэтуль, вось, як я ўжо казаў, мы не бачым ніякага руху іх транспарта в бок месца іх дзеяння. То бок, што яшчэ раз указвае на хаатычнасць іх цяперашніх дзеянняў. І вось зараз калона аўтазакаў якраз такі зноў паехала в кірунку цэнтру. Дакладна, вось, адкуль яны прыехалі, напэўна, туды і едуць. Зараз, напэўна, штосьці, можа быць, будзе адбывацца і ў цэнтры, таму што пэўна частка людзей пабегла туды, а цяпер людзі працягваюць сцягвацца да стэлы патрошку. Ну, тут зараз так на вока, напэўна, так чалавек 150-200 ёсць. Мы яшчэ не ведаем, колькі чалавек там в парку, што з імі зараз адбываецца. Ну і пакуль чуем толькі, вось, скажем так, пэўныя гукі гэтых ганянак з внутранымі войскамі, і больш нічога там па факце нам невядома. Мы бачу, вось я зараз, што патрошку пачынаюць людзі падцягвацца сюды, ў гэтае месца па вуліцы, па праспекце Машэрава. І таму вот можам мы, напэўна, чакаць нейкага прытоку людзей адтуль. Зноў жа, не ведаю, ці пачнуць іх затрымліваць там на падыходах, ці не пачнуць, але ўжо з дакладнасцю мы можам сказаць, што аказаліся не гатовымі сілавікі вось да такога развіцця падзей. І вот якраз на фоне маіх гэтых словаў зрушыла калона з гэтых самых ваенных аўтамабіляў, якіх і прывезлі ваеннаслужачых ўнутраных войскаў, проста народзе касманаўтаў у поўным абмундзіраванні. Яны зараз паехалі, напэўна, разварочвацца дзеля таго, каб все-таки наблізіцца да месца дыслакацыі. А вось зноў пад'ехалі вадамёты.
Напэўна, зноў будзе гэтая тактыка, зноў яны будуць спрабаваць кагосьці заліць тут ці не. Так, ну бачым то, што яны разварочваюцца і кіруюцца ў бок палаца незалежнасці. Вельмі цікава. Ага, значыцца, па кірунку ваенных аўтамабіляў атрымліваецца такая, што ли, гісторыя? Цікава. В любым выпадку зараз будзе вельмі цікава назіраць за тым, што будзе тут адбывацца ў самы бліжэйшы час. Бачыце, баявы дух у людзей не ўпаў, скандуюць яны «Жыве Беларусь». І нават нягледзячы на тое, што іх не шмат, бачыце, можа быць, адчуваюць яны, што атрымалася нейкая такая, так бы мовіць, тактычная перамога, таму што пераўзыходзячыя сілы гэтак званых праваахоўнікаў рэтыравались, а частка людзей, вось мне адсюль все-таки бачна, што там працягваюцца гэтыя даганялкі ўздоўж Свіслачы з удзелам внутраных войскаў. Ведаеце, насамрэч мне увогуле незразумела, чаго яны хочуць дабіцца і што яны там так доўга робяць. Калі для затрымання ў іх ніякіх умоваў няма, і пакуль няма падставаў думаць, што там будзе нейкая прям залішняя брутальнасць, але нешта там адбываецца, то бок і людзі кудысь бегаюць, і ваеннаслужачыя ўнутраных войскаў таксама там за імі кудысь ганяюцца ў гэтым парку. Ну вось, на жаль, за дрэвамі не бачна мне дакладна, што адбываецца, не магу вам сказаць. Але зараз мне дакладна бачна, што калона грузавікоў, на якіх ўнутраныя войскі былі сюды дастаўленыя на стэлу, якраз едзе назад, вяртаецца іх, напэўна, забіраць, альбо ўвогуле будзе скіраваная ў цэнтр бліжэй да Свіслачы, можа быць, там якраз гэтыя сілавікі і пагрузяцца в дадзеныя аўтамабілі. Зараз мы з вами гэта пабачым, і я вам пракаментую. Ну, глядзіце, пакуль расклад выглядае вельмі цікава, і проста сам факт, што ўлады думалі, што як бы сёння, можа быць, все ціха і мірна, і не спадзяваліся яны на выхад хоць нейкіх людзей, ну ўжо шмат аб чым кажа. Хаця, з другога боку, я вам скажу, то, што на гадзінніку пакуль яшчэ няма 8 гадзін, і ведаючы тое, што шмат якія людзі скончылі працу толькі А18, пакуль зноў жа ва ўсіх з'явіцца магчымасць выехаць са свайго раёну, выехаць в цэнтр горада, дабрацца да стэлы, ці ўвогуле хоць куды ў цэнтр, гэта все-таки пройдзе пэўны час. Тым больш, што, як мы бачым, сілавікі таксама не спяць в шапку і спрабуюць нейкім чынам сітуацыю апанаваць. Але пакуль вось гэтыя вайсковыя грузавікі паехалі ў цэнтр, вось, і, здаецца, я чую класічнае: граждане, ваше мерапрыяцце не санкцыяніравана, калі мой слых мяне не падманвае. Ага, вось вырашылі яны звярнуцца і да такой тактыкі барацьбы з пратэстам. Яшчэ што вам цікавага распавесці з таго, што тут бачу, ну вот пакуль сітуацыя выглядае так, людзей патрошку збіраецца, але ну рэальна мала. То бок мне здаецца то, што можам мы пабачыць яшчэ больш тут людзей, калі не пачнуцца затрыманні па раёнах, і калі, канешне, сілавікі не будуць перакрываць абсалютна ўсё, все шляхі, все падыходы да гэтага месца, ну і не прымяняць якую-небудзь спецтэхніку. Дарэчы, ужо вось бачу я паведамленне аб тым, што з'явіліся першыя параненыя падчас разгона каля стэлы. Напэўна, гэта падчас брутальных, скажем так, брутальнага разгону. Можа быць, мы бачым, што з'явіліся здымкі, так, вось як Зміцер кажа, з параненымі. Ёсць жанчына параненая каля стэлы. У нас калегі з радыё «Свабода» нават апублікавалі здымак гэтага каля палацу спорту. Таксама ёсць паведамленне Тутбая, журналісты кажуць, што затрыманні, мы ведаем, што жорсткія вельмі затрыманні адбываліся са збіццём. Нам яны былі небачныя адсюль, Зміцер таксама іх не бачыў. Мы спадзяваліся, што гэтага ўсяго не было, але на жаль, сілавікі вельмі брутальна сябе паводзяць. Проста, што з нашых ракурсаў гэта было незаўважна. Так, як паведамляе Еўрарадыё, адзін з жорстка збітых сілавікамі чалавек патрабуе дапамогі медыкаў, але хуткіх вакол няма, і так думаю, што іх не выклікаюць, ці проста заблакаваныя вуліцы, яны не могуць Таксама праехаць. паведамлялася пра тое, што ўжываюцца электрашокеры, былі чутныя вось гэтыя спецыфічныя,
вельмі стракатанне такое. І вось мы бачым таксама, дзякуючы нашым калегам з Еўрарадыё, бачым карцінку, як гэта выглядае зараз ля палацу спорту, дакладна сітуацыя. Бачым некалькі аўтазакаў, людзі ў камізэльках прэса. Адзінае, што становіцца вельмі цёмна, людзей амаль уже няма. Удалося відавочна разагнаць большасць пратэстоўцаў, і толькі журналісты вось з надпісамі прэса засталіся. Хоць надалей заўважна, што нешта адбываецца, і вось людзі ўцякаюць, не бачна ад каго яны ўцякаюць і куды. Мікрааўтобусы рушылі, аўтазакі таксама. І той же час паглядзіце, якая вось гратэскная сцэна. З вазочкам бацькі ідуць, маленькае немаўля вязуць. Падрабязнасці з'явіліся наконт жанчыны, не ведаеце, тая самая, якую збівалі і затрымлівалі, але вось тэлеграм-канал нехта паведамляе пра тое, што ў жанчыны ў адной разбіта галава, яна ляжыць і... Так, гэты фотаздымак можна пабачыць гэтай жанчыны у тэлеграм-канале Белсату. Калі ласка, заходзьце, можа хтосьці пазнае, можа нейкая сваячка ваша ці знаёмая, альбо можа вы былі з ёй пазнаёміліся, можа недзе. Праспект Пераможцаў адна з кропак, куды збіраліся людзі на пратэсты. Таксама ведаем, што на Пушкінскай там цяпер сілавікі, але это не перашкаджае людзям выхадзіць і збірацца на знак пратэсту. І таксама вуліца Кальварыйская заблакавана пратэстоўцамі на дадзены момант. Дакладна, бачым, вось як тэхніка вайсковая разварочваецца, едзе ў іншы бок. Наша камера, якая засталася ля стэлы, ўжо даволі цёмна, і там вельмі цяжка штосьці разабраць з таго, што адбываецца на месцы. Вось рушылі, пэўна, услед за калонай пратэстоўцаў. І таксама паведамляецца пра тое, што некалькі хуткіх дапамогаў. Мы іх можам бачыць, я думаю... Не, гэта, хутчэй за ўсё, міліцэйскія аўтамабілі. Ну, а паведамляе партал Тутбай, што ў бок стэлы рушыць яшчэ падмацаванне, калона з вадамётамі, аўтазакамі і калючым дротам. Невядома, навошта яны туды едуць, калі людзей там па сутнасці ўжо не засталося. Тым часам у Берасці цэлая калона людзей сабралася і прайшла па праспекце Машэрава. Наколькі я разумею, яны нават у гэты момант ідуць. Цяжка ацаніць час, калі гэта адбывалася. Таксама ў Магілёве вялікая калона людзей ідзе па горадзе. На жаль, не ведаю, па якой вуліцы. І збіраліся людзі сёння паўсюдна, так як мы ўжо паведамлялі, гэта Пінск, Жодзіна, Ліда, Горадня. У Лідзе, дарэчы, у Лідзе сабралося некалькі сотняў людзей, і у нас ёсць... У Менску ў самы пікавы час сабралася каля 5000 чалавек, але, як бачым, там адбыліся разгоны выцяснення грамадзянаў, і вось мы маем відэа аднаго з прыкладаў жорсткага затрымання. Давайце зернем. Каля стэлы, так. Машыны, вадамёты, якія пад'язджалі, бачылі таксама збітага чалавека, які ляжыць на зямлі. Давайце зараз у Віцебск перанесемся, паглядзім, як там сёння адбываецца акцыя, пасля чаго будзем вяртацца яшчэ ў Мінск і паказваць вам онлайн тое, што адбываецца на вуліцах.
бачым у Віцебску даволі внушальная калона сабралася людзей пад бел-чырвона-белымі сцягамі ідуць і скандуюць «Зыходзь, ухадзі». У Берасці адбываецца затрыманне, калона, пра якую я казаў крышачку раней. Ёсць сведчанне нашага карэспандэнта Белсата адтуль, што адбылося затрыманне дзяўчыны з бел-чырвона-белым сцягам. Супрацоўнік міліцыі быў узброены аўтаматам на бульвары Касманаўтаў. Ну і спадарства, вяртаемся на праспект Пераможцаў, дзе сілавікі выціскалі калону пратэстоўцаў, якія туды прыйшлі. Людзі вельмі абураныя былі і вельмі эмацыйна рэагавалі на гэтае затрыманне са збіццём. Яны абражалі працаўнікаў АМАПу і нават запытваліся ў іх, ці мала вы яшчэ збілі, забілі і затрымалі, ці не хопіць вам. Выходзяць таксама па ўсіх, па іншых, таксама у іншых рэгіёнах людзі, гэта, як ты ўжо адзначаў, і Віцебск, і Новагрудак, Ліда, Жодзіна, Баранавіча збіраліся на акцыю. У Новагрудку разгарнулі такі вялізны бел-чырвона-белы сцяг. Так, на цэнтральнай плошчы былі гэтыя здымкі. Вось зараз у нас трансляцыя, наколькі я разумею, на секундачку перарвалася. Магчыма, вось гэтыя праблемы з мабільным інтэрнэтам, якія абяцалі, што пачнуцца о 18-й, пачаліся зараз, 1,5 гадзіны пасля абяцанага часу. Як бачым, паўтаруся, відавочна, што ўлады сёння былі не гатовыя на тое, што людзі выйдуць. Думалі, пэўна, што будні дзень, ніхто не будзе збірацца. Хоць падстава, нагода для таго, каб выйсці, канешне, сёння ёсць. Нагадаем, што раніцай адбылася па сутнасці патаемная, абсалютна неспадзяваная інаўгурацыя Александра Лукашэнкі, пра якую не ведаў ніхто, ні прэса не паведамляла. Гэта не было ні ў якім чынам нават заанансавана у беларускіх дзяржаўных сродках масавай інфармацыі. Па факце мы даведаліся аб інаўгурацыі ўжо постфактум з першых выпускаў навінаў, хоць тэлеграм-каналы падазравалі, што штосьці будзе адбывацца. Яшчэ учора тэлеграм-канал «Нехта» апублікаваў дакумент, звязаны з інаўгурацыяй, а сёння там публікаваліся відэазапісы картэжу Александра Лукашэнкі, які ехаў вось на гэтую імаверную інаўгурацыю, якая аказалася праўдай. Уласна, ці лічаць грамадзяне Беларусі Лукашэнку легітымным прэзідэнтам пасля інаўгурацыі? Мы пацікавіліся ў жыхароў Берасця. Давайте побачым. Як вы думаете, можно его лечить законным президентом, альбо нет? Такой спорный вопрос. Если инаугурация проходит, значит президент законный. Самозванец. Ну, самозванец, да, сам себя инаугурацию сам себе сделал, сам себя признал президентом, поэтому пусть сам себе как хочет, так и считает. Это не наш президент. Психопат какой-то, дурачок, ерундой занимается. Нужно подумать, как будто он короновали его. То же самое, как и сходка воров. Где-то там в тени спрятался, чтобы никто не знал, никто не в курсе, а потом на тебе, я герой Кубани. Но это бред, как дитё малое. Саня вообще, никто в этой стране. Он был бы хорошим модератором паблика, пацанский цитатник. Ну, а как руководитель страны он, я не знаю, не может, конечно, быть. Это вообще полный позор. Мы ее не признаем. И вообще никто не признает это в мире, кроме одной страны еще. Но Путин... Я как думаю, он просто боится, что его ждет то же самое, поэтому он поддерживает. Ну так тоже поддерживает, знаете, боится. Вы знаете, это должны только молодежь решать вопросы. Нам уже решать что-то тяжело. Это надо хорошо разбираться и в политике, и во всех современных вещах. Мы ничего не знаем. Правды мы не узнаем. А для вас ее? Для меня? Тогда, может, и был он президентом, сейчас нет. Ну што ж, спадарства, аўтазакі і бусы пакрысе з'язджаюць з праспекту Пераможцаў, а мы ведаем, што да пратэстаў далучылася яшчэ і Заслаўе. Пакрысе выходзяць беларускія гарады, ўсё ж такі абурыла людзей вось такая інаўгурацыя, якую шмат хто называе каранацыяй Александра Лукашэнкі.
Так, дакладна. Тут адзін з берасцейцаў узгадаў пра тое, што адная краіна яшчэ падтрымлівае Александра Лукашенка так моцна, але нават гэтая краіна, Расія, не была паінфармаваная пра гэтую інаўгурацыю. Ніхто не прысутнічаў. Звычайна на такіх мерапрыемствах як мінімум дыпкорпус прысутнічае, это значыцца амбасадары з розных краінаў. І калі абсалютна зразумела сёння, што ніхто з амбасадараў еўрапейскіх ці іншых заходніх краінаў на эту інаўгурацыю не прыйшоў бы, але вось амбасадар Расіі, я думаю, мог бы прыйсці, але бліжэйшыя саюзнікі чамусьці не скаардынаваліся ў гэтай справе, ніхто з Расіі не прыехаў, і нават расійскі амбасадар не патрапіў на такую вось цырымонію важную, як мне здаецца, з пункту гледжання нават Александра Лукашэнкі, які таким чынам легітымізуе сябе, паказваючы, што ў яго ёсць падтрымка нейкіх іншых дзяржаваў. Тым часам, замест гэтага, канешне, як мы сёння пачулі, акрамя топ-чыноўнікаў, туды затое прыйшоў Александр Саладуха, напрыклад, ці сёстры Груздзевы. То бок сабралі ўсіх, хто з публічных людзей хоць нейкім чынам Александра Лукашенка падтрымліваў падчас гэтай кампаніі. Ну і, власна, давайце зірнем, як Александр Лукашенко звярнуўся да сілавікоў. Все вы, стоящие передо мной, поймете, что вы спасли мир на этом клочке земли, отстояли суверенитет и независимость нашей страны. Поймите, ребята, это не каждый белорус, к сожалению, сегодня понимает, но очень скоро поймет. Это наша работа. Мы должны были сделать эту работу, и мы ее сделали. Нас пробовали на прочность, пытались разжечь вражду и ненависть, разделить страну и посеять хаос. Не вышло и не выйдет. В этих сложных условиях система обеспечения национальной безопасности выстояла и на деле доказала свою эффективность, готовность к отражению любых рисков, вызовов и угроз. Ось, як бачыце, Александр Лукашенко адразу пасля інаўгурацыі пераапрануўся ў вайсковую форму, вось ва ўсё гэта, як ён любіць, з нейкімі лампасамі, гэтымі, так, галоўнакамандуючы, але мне дзіўна, што ён носіць такую форму, як войска гэта ўсё прымае, у яго нават на пагонах там невядома што намалявана, але Александр Лукашенко абапіраецца, як бачыце, на вайскоўцаў. Менавіта іх ён сабраў пасля сваёй інаўгурацыі, не кагосьці іншага, а менавіта іх, каб выказаць ім вось гэтыя ўсе словы. І ўсё гэта яшчэ адбываецца і на фоне беларуска-расійскіх вайсковых вучэнняў, якія адбываюцца на нашых заходніх межах. Вось адзін з нашых гледачоў даслаў нам на сёння фотаздымак, дзякую вам вялікі за яго. Расійскія бамбавікі сёння каля 11-й раніцы праляцелі ў бок Лунінца. 6 самолетаў, так, сапраўды, і нават вайсковыя стратэгічныя ядравыя бамбавікі Ту-160 сёння ляталі ўздоўж заходніх межаў. Плюс, як мы ведаем, таксама шмат вайсковай тэхнікай. Над Берасцем сёння было вельмі гучна, лёталі дэсантныя самалёты, адкуль на палігон выскоквалі дэсантнікі. Палігон гэты знаходзіцца ўсяго ў 4 ці нават 3 кіламетрах ад польскай мяжы. То бок можаце сабе ўявіць, на якім фоне вось адбывалася сённяшняя інаўгурацыя. Па сутнасці, такое паўвайсковае становішча на заходніх межах нашай краіны. Не ведаю, чаго чакае Александр Лукашенко. Вось вы бачыце гэтыя кадры, як гэтыя вайсковыя самалёты стартавалі і прыземляліся у Саратаве, але ляцелі яны над усёй Беларусю. Яны праляцелі над спачатку паўночнымі межамі, пазней апусціліся на поўдзень і вярнуліся на ўсход уздоўж заходняй мяжы і вярнуліся назад у Расію. Ну, вось ты сёння адзначаў, што сілавікі хіба не былі падрыхтаваныя да пратэстаў, што вось не было ў іх дакладнай нейкай стратэгіі дзеяння, але ж хіба відавочна была падрыхтаваная акцыя ў падтрымку Александра Лукашэнкі, бо, як паведамляюць тэлеграм-каналы, каля 1 мільёна ажно прыхільнікаў
я бацік шпацыруюць па Менску. Это хто так паведамляе? Чай з малінавым варэннем. Так, дарэчы, вось мы бачым зараз таксама, на жаль, ёсць невялікая праблема. Дзякуючы нашым калегам з Еўрараду, за што ім яшчэ раз вялікі дзякуй. Бачым тое, што адбываецца на вуліцах Менска. І бачна, што калоны людзей ідуць па праспектах. Тым часам да сілавікоў звяртаецца не толькі Александр Лукашенко, ўжо з некалькімі зваротамі таксама да іх записывала гэтыя відэазвароты Святлана Ціхановская, і чарговы з іх з'явіўся напярэдадні. Маем магчымасць вам яго паказаць. Зараз одну секундочку мы покажем. Святлана Ціхановская даволі часто звярталася і да АМАПа, і да міліцыі, яна і да войска ў тым ліку. Так, яна нагадвала ім, што ўсё ж такі яны давалі прысягу народу, а не Лукашэнку, і заклікала іх перайсці на свой бок, на бок людзей. Давайте пакуль будзем чакаць на вось гэты відэазварот Святланы Ціхановскай, паглядзім тое, што адбывалася ў Берасці. Там, нагадваю, былі затрыманні, таксама ўзброеныя аўтаматамі міліцыянты на бульвары Касманаўтаў. У нас есть відэакадры затрымання адтуль. Ось як і паведамляў наш карэспандэнт, дзяўчына з бел-чырвона-белым сцягам была затрыманая. Бачна, што яе нават не вялі, яна сама пайшла ў гэты міліцэйскі бусік. Да, але нягледзячы на затрыманне, нягледзячы на тое, што вуліцы блакуюцца і праходы да асноўных кропак збору таксама блакуюцца, ўсё ж такі людзі знаходзяць іншыя нейкія шляхі, каб выказаць сваю нязгоду. У гэтай хвіліны праспект Дзяржынскага там утварылася вялікая такая калейка, вялікі ланцуг салідарнасці. Ну і людзі, як мы бачым, вяртаюцца на праспект Пераможцаў, выходзяць туды са сцягамі, выходзяць на праезжую частку. Я так разумею, гэта кінотэатр, так? Вось з левага боку знаходзіцца. Так, кінотэатр Москва. Так, паміж палацам спорту. І вось калега з Еўрараду Міха Сільін пытаецца у людзей, пэўна, пра тое, чаму яны туды прыйшлі. Бачна, што сілавікі адсюль, як мы бачылі, хвілінаў 15 таму з'ехалі ўсе аўтамабілі, міліцэйскія, аўтазакі, і людзі цяпер тут стаяць. Ну, будзем спадзявацца, што гэтая акцыя, прынамсі, гэтая акцыя не будзе так брутальна разагнаная, як тая, што адбывалася пад стала. Але бачым, людзі пачынаюць бегчы, это значыцца, хутчэй за ўсё ёсць нейкія сігналы на тое, што пад'язджае нейкая спецтэхніка. Але ўжо ў гэтыя хвіліны пачалі выціскаць зноў ці разганяць. Дарэчы, вельмі шмат фотаздымкаў трапляе людзей збітых і менавіта з разбітымі галовамі. Вось сёння асабліва жорстка так дзейнічаюць прадстаўнікі. Так, вось Белсат, здымкі Белсата, якія публікуе Тутбай, бачна, жанчына ляжыць з разбітай галавою, і ёсць з разбітымі тварамі мужчыны. Шмат гэтых здымкаў, цяжка на іх глядзець, прабачце, калі ласка, што так уздыхаю, але немагчыма да такога прызвычаецца. Паведамляюць таксама пра разгоны ў мікрараёнах, прынамсі ў Новай Баравой, АМАП разагнаў мясцовых жыхароў. А вось бачым зноў наша камера, якая знаходзіцца каля стэлы, калона тэхнікі рухаецца ў бок Нямігі, то бок хутчэй за ўсё зноў плануецца нейкі разгон. Тым часам бачым, што дарожны рух тут узнавіўся на гэтым скрыжаванні. Ёсць некалькі міліцэйскіх аўтамабіляў, бачна таксама асобныя групы людзей, якія стаяць у сцяж тут. І калі не памыляюся, нават са сцягам хтосьці там стаіць. А вось што ў гэты час. Блакуюць вуліцы, блакуюць рух не толькі сілавікі, але таксама жыхары. Тэхніка даехала, як бачым, даехала гэтая тэхніка да кінотэатру Москва, і людзі пачынаюць разбегацца проста адсюль.
Кіроўцы, як паведамляецца, блакуюць вуліцу Кальварыйскую, магчыма, таксама робяць перашкоды дзеля таго, каб дапамагчы сілавікам дабрацца да месца збору людзей. І вось тое, што таксама не было бачна з нашай камеры высока на будынках, у участкі, прынамсі, вось гэтых людзей са шчытамі, якіх мы бачылі, якія выбеглі ля стэлы, все ж таки ёсць ружжы, і пэўна гэта ружжы з гэтымі гумовымі кулямі, як гэта было у 9, 10, 11, калі гэтыя людзі ў форме без апазнавальных знакаў стралялі ў абсалютна мірных дэманстрантаў. І ёсць фотаздымкі, з'явіліся калегі з Тутбай, публікуюць фотаздымкі гэтых жа людзей у форме з ружжамі. Прычым таксама ў тэлеграм-канале з'яўляліся у тэлеграм-канале Белсату з'явіўся гэты допіс, што крычалі амапаўцы да пратэстоўцаў, што сёння будзе вельмі жорстка і раілі ім разыходзіцца. Бачым, што натоўп моцна, вось як бягуць амапаўцы, бяжыць амап, спрабуюць разагнаць, вось спыніліся. Затрымліваць жанчыну, якая разам хіба з мужам і з каляскай выйшла таксама на пратэст. Хіба не рушылі, яны ідуць далей, з таго, што мне здаецца. А вось гэтыя бусікі тэхнікі пад'язджае, гэтая тэхніка, яны бягуць. Хаця людзі сядзяць проста, што натоўп расцякаецца, а людзі застаюцца сядзець. Бачым, абсалютна сюррэалістычная карцінка. Хтосьці сядзіць у кафэ пад парасонамі, а тут вось гэтыя касманаўты бегаюць, даганяюць людзей. Шмат прэсы за імі ідзе. Вось як бачым, у камізэльках прэса з бэджамі вельмі шмат людзей, якія ідуць за гэтымі амапаўцамі. Ну, на жаль, мы пакуль можам паказаць толькі вось гэтую частку гораду, праспект Пераможцаў, але вядома, што пратэст адбываецца і на Пушкінскай, бліз станцыі метро Пушкінскай, і там таксама адбываюцца затрыманні, паведамляюць пра тое, што наш тэлеканал паведамляе пра то, што жанчыну там моцна ударылі ў жывот падчас хапуну. Ну, а мы спрабуем спалучыцца з нашай журналісткай Галінай Абакунчык, якая мелася працаваць на месцы падзеяў, мелася працаваць на праспекце Пераможцаў і, магчыма, на свае вочы пабачыць усё свавольства сілавікоў дачынення мірных грамадзянаў, якія выйшлі выказаць сваю нязгоду з патаемнай інаўгурацыяй, якая сёння адбылася. Дарэчы, вось тое, што мы вам не маглі паказаць спачатку, даходзяць да нас зараз відэакадры тых жорсткіх затрыманняў, якія адбываліся ля стэлы. Пераключымся і на секундачку паглядзім, пасля чаго зноў вернемся вось сюды, пад кінатэатр Масква.
Вось мы бачылі гэтыя кадры, як круцяць людзей, але вельмі выбарачна гэта робяць. Некаторых толькі адштурхоўваюць, кажуць, адысці ім не бяруць, але іншых, як бачым, вельмі моцна нават збіваюць. І мне падалося, што зноў прымянілі гэты прыём, калі каленам сталі чалавеку на шыю. Бачна было, як амапавец проста прыціскае каленам чалавека, які ляжыць на жываце. І людзі вельмі эмацыйна рэагуюць, канешне, яны не ўцякаюць, а выказваюць адкрытую сваю нязгоду з такімі дзеяннямі сілавікоў, што таксама вельмі нечакана. Жанчыны, якія не спужаліся і не схаваліся, а вось вырашылі абурыцца такім дзеяннем. Так, тым часам пішуць, што на праспекце Пераможцаў збіраецца больш усё людзей, але, як мы бачылі, аўтазакі выціскаюць адтуль. Невядома, ці яны перамясціліся так жа групай у іншае месца, ці ўсё ж такі людзі разбегліся. Не маем зараз хіба што тэхнічнай магчымасці паказаць вам гэтыя кадры таго, што менавіта там у гэтую секунду адбываецца, але зноў бачым, што жорстка дзее АМАП, жорстка дзеюць вось гэтыя людзі ў форме, невядома, ці гэта ўнутраныя войскі, бо яны ў вайсковай форме, ніякіх апазнавальных знакаў мы не бачым. Бачылі ў цёмна-зялёнай форме, без абазначэнняў, і ў такіх традыцыйных чорных касцюмах, так званыя касманаўты з шлемамі на галавах. Вось двух типаў экіпіроўка была сёння на сілавіках, якія прынамсі былі на праспекце Пераможцаў ля стэлы. Так, і вадамёты, якія былі, не ведаюць, можа хтосьці падключыўся, не бачыў гэтага раней, але былі прыменены таксама вадамёты, вада была афарбаваная ў жоўты ці карычневы колер. Менавіта так пазней міліцыя ідэнтыфікуе тых, хто быў паліты гэтай вадой, нашмат лягчэй гэтых людзей распазнаць і, напрыклад, пазней затрымаць у выніку. Мне нават падалося, што, магчыма, хтосьці зноў, як і раней у Немігу, там скокаў, і людзі спрабавалі так ад сілавікоў схавацца, але пацверджанні гэтаму з'явяцца, пэўна, крышачку пазней. Так, і ведаем, што таксама людзі выходзяць у раёнах, цяпер пратэстуе Лошыца у гэтыя хвіліны. І таксама была інфармацыя пра тое, што людзі блакавалі дарогу ля гандлёвага цэнтра галерэі, каб не пусціць туды машыну ДАІ. Дарэчы, сёння сілавікі паводзілі сябе. Вось мы бачым гэтыя кадры, і што зараз таго, што зараз адбываецца, ці то параненая дзяўчына, ці яна плача, таму што кагосьці ў яе затрымалі, трымае тэлефон, іншыя дзяўчыны яе супакойваюць. Можа, на хвіліначку зноў у нас ёсць пэўная праблема з гукам. Дарэчы, сёння сілавікі прыходзілі не толькі, вось як мы бачым, затрымліваюць людзей, простых пратэстоўцаў, але сёння затрымалі галоўнага рэдактара нашай Нівы, нашага калегу Егора Марциновича. Да яго прыйшлі з обшукам спачатку, ператрусам. Дарэчы, ягоная жонка з'яўляецца таксама журналістам, працуе на Тутбай. Як вядома, за паклёпы, не проста ў дачыненні звычайнай асобы, ў дачыненні намесніка міністра ўнутраных спраў Александра Барсукова, вядомая асоба, які прыязджаў на Акрэсціна. Беспрэцэдэнтная справа, калі затрымоўваецца галоўны рэдактар выдання. Гэта абсалютна ненармальная сітуацыя, хаця я ўжо не ведаю, пра якую нармальнасць у нашай краіне можна пасля гэтага казаць. І ўвогуле апошні 1,5 ці нават 2 месяцы ўжо Беларусь існуе у абсалютнай ненармальнасці, калі параўноўваць гэта з нармальнымі цывілізаванымі краінамі. Давайте прапануем паглядзець вось каментар на тэму таго, як сёння затрымлівалі Егора Марциновича. Уголовное дело, по которому ему предлагают дать показания, возбуждено по статье 188 Уголовного кодекса. Несмотря на то, что в постановлении о производстве обыска статья Уголовного закона не указана, тем не менее, со слов сотрудников внутренних дел, которые проводили обыск, мне известно, что уголовное дело возбуждено именно по этой статье. Санкция этой статьи Уголовного кодекса предполагает максимальное наказание, ограничение свободы, по-моему, до 3 лет. Так на память сейчас не помню. Это означает, что в случае, если
ничего другого Егору Александровичу предъявлено не будет, то по этой статье мера пресечения в виде заключения под стражу к нему не может быть применена. Заведена крымінальная справа по артыкуле 188 крымінальнага кодексу. Гэта паклёп. Значыць, яна заведзеная па факце публікацыі на сайце «Наша Ніва» матэрыяла, дзе дыджэй Пераменаў, прабачце, не ведаю яго імя, кажа пра тое, што яго збіваў на Кресціна намеснік міністра унутраных справаў. Значыць, па дадзеным факце, наколькі мне вядома, праводзілася праверка. Егор даваў паясненні ва ўправленне ўласнай бяспекі Міністэрства унутраных справаў. Больш за тое, ён даў ужо там паясненне пару тыдняў таму. На сёння яго з ўправлення ўласнай бяспекі МУС выклікалі для азнаямлення з лінгвістычнай экспертызай. То бок сёння ён меўся з'явіцца туды 10:30-11, ён планаваў туды ехаць, але вось яны вырашылі такім чынам сёння до нас прыйсці. Значыць, ператрус адбываўся з 9:50 до 11:55. Значыць, пасля наших настойлівых хадайніцтваў дазволілі, каб зайшоў адвакат. Ясная справа, что это заполохванне и это ціск на незалежную прессу. Это все, что можно сказать на дадзены момент. Я вельмі спадзяюся, что, як сказала Дар'я, что следчыя будуць дзейнічаць у рамках закона, и справа гэта сама собой рассмокчыцца. И дай Бог, чтобы уже через год, после принятия присяги первым белорусским президентом, народу стало хоть немного легче. Даю вам твердую гарантию. Лимит революции и потрясений исчерпан. Никакие Майданы и площади нашему обществу не грозят. Президент Республики Беларусь Александр Григорович Лукашенко. Урочисто клянуся верно служить народу Республики Беларусь, поважать и ахоўваць правы и свобода человека и громадянина,
Дзесяткі затрыманых, ёсць параненыя. Гэта вынік сённяшняга вечару і тых пратэстаў, якія ўтварыліся пасля інаўгурацыі Александра Лукашэнкі. Гэта студыя Белсат. Працягваем наш адмысловы эфір на Белсаце. З вами працуюць Валер Руселік. Так само калега Віталь Бавін. Ну што ж, гаспадарства, калі першая палова дня, ну, яна была такая пераважна насмешлівая, тому што ўсё выглядала вельмі камічна і анекдатычна, то крыху сабраўшыся з сіламі і злосцю, Лукашенко ўсё-такі паказаў свой сапраўдны характар, свой нораў і зноўку топіць Беларусь у гвалце, болю, слёзах і крыві. Таксама пачаліся вось гэтыя брутальныя затрыманні супраць мірных грамадзянаў абсалютна. І, уласна, як праходзілі сённяшнія затрыманні, давайте паглядзім зараз ужо ў гэтыя секунды вашай увазе гэтыя кадры. Это были досыць такія брутальныя затрыманні каля стэлы Менск, горад-герой. Туды традыцыйна людзі збіраюцца ў нядзелю. Сёння таксама нечакана для сілавікоў. Там сабраліся мірныя дэманстранты і вось такія жорсткія затрыманні. Між тым, такая падобная сітуацыя адбываецца па ўсёй краіне. Даходзяць паведамленні пра вось тое, што людзі выйшлі на вуліцы, і таксама, што сілавікі затрымліваюць з розных частак Беларусі. Вось у прыватнасці пишуць наши корэспандэнты, што ў Магілёве працягваецца марш, сілавікі блакавалі падыходы да ўсіх плошчаў, таму калона пратэстоўцаў вымушаная ўвесь час змяняць накірунак руху. За калонай ездзіць спецтранспарт з сілавікамі, але людзі не разыходзяцца і затрыманні працягваюцца. Вось гэтак у Магілёве, але падобная сітуацыя назіраецца па ўсёй краіне. І зараз ужо вашай увазе свежыя кадры затрыманняў. Глядзім разам. Давай, ставим.
Акцыя пратэсту, як бачым, адбываюцца нават у гандлёвым цэнтры па ўсёй краіне. У нас ёсць смс-паведамленне з Каліфорніі. Вялікі дзякуй, Белсат, за вашу працу. Гляжу вас кожны дзень з Каліфорніі. Зараз мы бачым акурат такі, як едзе вадамётная машына. Вельмі цікавы кадры, як за ёй бяжыць чалавек з бел-чырвона-белым сцягам, фактычна, о прыпрыжку. Вось гэтыя кадры, якія мы маем зараз магчымасць бачыць, это акурат такі на праспекце Пераможцаў, каля стэлы горад-герой Менск. Не бачна вялікай колькасці людзей, аднак бачна вялікае скапленне машын на гэтым перакрыжаванні. Напэўна, гэта звязана ў тым ліку з тым, што тут не так даўно назіралася вялізная колькасць сілавікоў і тэхнікі адмысловай. Я хацеў бы заўважыць, што хоць і не бачна вялікага збору людзей у нейкім адным месцы, аднак у выказваннях, якія зараз з'яўляюцца літаральна паўсюль у інтэрнэце, у разнастайных каментарах назіраецца велізарная папросту злосць, і я не вельмі разумею, наколькі сілавікі гатовы гуляцца з гневам народу і выпрабоўваць гнеў народу, таму што калі словы перайдуць да дзеянняў, канешне б гэта не хацелася, і не хацелася б спраўджваць, што тады гэта будзе, але я проста памятаю, калі ўсё толькі пачыналася, мы каментавалі гэтыя пратэсты яшчэ нават да выбараў. Вельмі шмат было заклікаў да сілавікоў пераходзіць на бок народу, яны працягваюцца, але нашмат радзей, у прыватнасці сёння Святлана Ціхановская зноўку звярталася і напярэдадні звярталася да сілавікоў, заклікала пераходзіць на бок народу, але насамрэч вось такіх заклікаў становіцца ўсё менш і менш, а з'яўляюцца заклікі вельмі агрэсіўныя, то бок працэс радыкалізацыі відавочны, навошта гэта улады навошта гэта робяць, абсалютна незразумела, і ўсё больш зараз сённяшні вечар нагадвае якраз першыя паслявыбарчыя вось гэтыя гадзіны, 9 жніўня, пакуль што не даходзіць яшчэ да светлашумавых гранатаў і стрэлаў, расстрэлаў людзей сапраўдных, але затрыманне масавае, брутальнае працягваецца і ў Менску, і ў дадзены момант яны працягваюцца і ў дварах. Ужо зараз маем відэа, якое можам паказаць спадарству, як гэтыя затрыманні адбываюцца, калі ласка. Ну, як бачым, старая тактыка сілавікоў, калі людзей удаецца разбіць на малыя групы, то гэтыя групы пазней ужо вылаўліваюць у дварах, там ужо прасцей у закрытым фактычна прасторы, сілавікам дзейнічаць больш брутальна, не трэба бегчы па праспекту Пераможцаў, даганяць у шчытках, ось як мы зараз тут бачым на гэтых кадрах, у гэтых масках адмысловых касманаўскіх, так, з гэтымі шчытамі, з дубінкамі бегаць па праспекце. Там нашмат усё прасцей. Тут жа ж вось бачым, што адзінокія сілавікі фактычна маршыруюць па праспекту Пераможцаў. Вельмі добра бачна, што мокры асфальт, напэўна, гэта праца вадамётаў, якія праходзілі па гэтай вуліцы літаральна некалькі хвілінаў таму. У нас акурат спадарства на сувязі, наша журналістка Галіна Абакунчык. Галіна, добры вечар, калі можна так назваць гэты вечар добрым, і калі ласка, табе слова, дзе знаходзішся, што зараз адбываецца, якія падрабязнасці? Я зараз знаходжуся на праспекце Пераможцаў. Тут сканцэнтраваны асноўныя сілы, прынамсі сілавікоў, і вельмі шмат людзей.
Гэтыя людзі спрабавалі прайсці да стэлы, но іх разганялі некалькі разоў. Людзі хаваліся ў бліжэйшыя крамы, у бліжэйшыя двары і вярталіся назад. І вот зараз літаральна перада мной стаять цэлая калона, два шэрагі казакаў, аўтобусаў з сілавікамі і мікрааўтобусаў, самай рознай тэхнікі. Людзі, вот літаральна зараз у хвіліны жанчыны ім штосьці выкрыківаюць, кажуць нейкія свае абурэнні, словы абурэння. Адзначу толькі тое, што калі людзі хаваліся ў крамы, вялікія буйныя гандлёвыя цэнтры, то супрацоўнікі гэтых крамаў хавалі людзей, закрывалі дзверы, закрывалі павільёны, у якія збіраліся людзі. Вот такім чынам вельмі многім удалося пазбегнуць затрыманню. Вельмі много людзей сталага веку, не толькі моладзь, якія вельмі абураныя тым, што адбываецца, абураныя сённяшнімі падзеямі, як днём, як і тым, што зараз тут ёсць. Яшчэ гадзіну таму тут быў перакрыты праспект, тут не было аўтамабіляў, але зараз рух адноўлены, частка вот гэтых машынаў спецслужбаў яны сходзяць, частка застаецца на месцы. Людзі тут стаяць некалькі, сотняў чалавек, можна гаварыць пра тысячу, якія вот тут у крамах, на вуліцах, паабапал дарогі. Вось такая сітуацыя. Ці ўдалося, Галіна, пабачыць нейкія жорсткія затрыманні вось у той часткі гораду, дзе ты знаходзішся? Спрабавалі выхопліваць людзей часткова, адзінасобкавыя такія выпадкі, але людзі адбівалі, вырывалі гэтых людзей і проста успявалі уцякаць, успявалі хавацца. Такіх жорсткіх затрыманняў гэта было месяц таму, у дзень выбараў, такога я не бачыла, але вечар яшчэ не закончаны, як он будзе далей развівацца, невядома. Аўтобусы стаять літаральна, аўтобусы, аўтазакі літаральна в десятках метраў перада мной, дзверы весь час перыядычна адкрываюцца, адтуль выглядваюць людзі ў балаклавах. Як яны павядуць сябе літаральна, нікому невядома. Дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Калі ласка, таксама будзь асцярожнай. Галіна Бакунчык, наша журналістка з падрабязнасцямі, была са сталіцы. Ты ведаеш, вось наконт відэа, якое паказвалі, як палююць сілавікі ў дварах, мне гэта вось рэзка вельмі нагадала. 2 дні таму апублікаваў сайт Медіазона Бай якраз вось аналіз відэа з камераў назірання ў Берасці ад 11 жніўня, дзе было зафіксаванае забойства аднаго з пратэстоўцаў Геннадзя Шутава, бацьку 5 дзяцей. І вось зараз вось гэта паляванне на людзей вось мне зноку вось нагадала, гэта здавалася б не эмацыйнае, але вельмі такія вельмі жахлівыя кадры. Між тым часам гаспадарства таксама сёння вядома, што яшчэ на 19-ю гадзіну рэзка актывізаваліся так званыя ябацькі. Яны таксама вырашылі выйсці і падтрымаць свайго прэзідэнта. І маем цікавае відэа, якраз дзе сустрэліся адэкватныя беларусы, прыхільнікі пераменаў і прыхільнікі Александра Лукашэнкі. Давайте паглядзім. І ябацькі, давайте паглядзім.
Гаспадарства глядзеў пачатак гэта відэа і хацелася, і так у галаве круцілася, як бы адкаментаваць, што ну як бы добра, што хаця б сустракаюцца вось пад рознымі сцягамі грамадзяне Беларусі, але ну прынамсі не даходзіць да нейкіх сутычак, што ну прынамсі на ўзроўні грамадзянаў гэта не адбываецца, а ёсць вось Лукашенко і сілавікі і асобна грамадзяне. Аднак ну пабачылі, магчыма гэта нейкі перапрануты сілавік, магчыма гэта папросту нейкі аддубашаны ябацька, который вось так агрэсіўна себе паводзіў. На вялікі жаль, вось гэта агрэсія праскоквае і ну прынамсі дагэтуль ну, не было, прынамсі, у нас ніякіх відэасведчанняў, каб з боку адэкватных беларусаў была нейкая вось гэта агрэсія. Падкрэслена, мірныя адбываюцца пратэсты супраць узурпацыі ўлады Александром Лукашэнкам, а вось з таго боку, акрамя словаў пра каляровыя рэвалюцыі і пра вот гвалт, вайну, пагрозу ўсяго гэтага, і бачым непасрэдна гвалт, як ад сілавікоў, гэтак і ад вось гэтых чырвона-зялёных ябацік. Ну, а разам з тым, вось сёння нас і нашу трансляцыю ў інтэрнэце і на антэне глядзяць у шмат якіх краінах, у тым ліку маем тое самае паведамленне з Каліфорніі, са штату Каліфорнія, які я не паспеў дачытаць. Наш глядач піша: цікава, што сёння я ў гаражы сваім злавіў велізарнага пацука. Ніколі да гэтага моманту не бачыў такую вялікую. Мабыць, ёсць нейкая сувязь з інаўгурацыяй таракана, пішуць нам. А сёння, дарэчы, узгадвалі у Фейсбуку, я сустракаў, як бы вось памятаеце гэты здымак з мёртвай мышу, якая там дабегла да ЦВК, ці якую там кінуў Каршук. Так, хтосьці з драпежных птушак. Між тым, спадарства, таксама бачу, чытаю паралельна і чат у нашым стрыме, вельмі шмат ідзе прэтэнзіяў абсалютна неабгрунтаваных у бок працаўнікоў заводаў, маўляў, менавіта вам ганьба, што вы маўчыце. Ну, спадарства, мне асабіста здаецца, што гэта неправільна падзяляць зараз, каму трэба ісці пратэставаць і дамагацца зменаў у Беларусі да лепшага, а хто можа папросту сядзець і вось так абвінавачваць і так далей. Нешта падобнае мы назіралі ўсе гэтыя 26 гадоў, калі частка людзей значна меншая, чым зараз, выходзіла на гэтыя пратэсты, а вялікая частка людзей кпіла з іх. І вось зараз, мне здаецца, варта стрымлівацца ад гэтага. Канешне, забастоўкі гэта вельмі важна. Канешне, забастоўкі гэта тое, чаго баіцца Лукашенко. Але трэба разумець, што самыя забастоўкі, яны магчымыя толькі пры агульным уздыме беларусаў вось у гэтай барацьбе супраць узурпатара Лукашэнкі. Бо гэтым людзям, якія на заводах выходзяць і становяцца ў пратэсце, ім таксама патрэбнае падтрыманне астатняга беларускага народу. І калі не будзе нашага адзінства, то вось гэта перакідванне адказнасці і хто павінен змагацца, ну, яно вялікае плёну не дасць. Тое ж самае можна сказаць, хто павінен выходзіць, хто не павінен выходзіць на вуліцу. Разумееце, гэта пытанне, якое, напэўна, кожны з нас павінен сам задаць сабе і сам на яго асабіста адказаць, а не перакідваць адказнасць папросту на іншых. Ну і вось, канешне, кажучы пра тое, як адбываюцца альбо як не адбываюцца па ваших сведчаннях, па ваших назіраннях гэтыя страйкі на прадпрыемствах, варта сказаць, што ўзмацняецца, канешне ж, ціск на старшынёў там незалежных прафсаюзаў, на лідараў стачкамаў, напрыклад, Анатоля Бокуна, вось акурат такі напярэдадні гэта аднаго з лідараў стачкаму на Беларуськалі, найбуйнейшым хіба што прадпрыемстве Беларусі, асудзілі на 25 сотняў арышту. На гэтых кадрах, спадарства, акурат бачым, як сілавікі ў гэтых чорных шлемах спрабуюць трапіць у гандлёвы цэнтр на праспекце Пераможцаў, туды, дзе схаваліся частка пратэстоўцаў, якіх даганялі. І таксама бачым затрыманні, бо сёння акурат такі ў гэтым месцы мы бачылі шакуючыя кадры з пабітымі тварамі жанчын, ёсць параненыя, ёсць нават паведамлялася пра тое, што аднаму з пабітых дэманстрантаў патрабавалася медыцынская дапамога, што, праўда, не было інфармацыі, ці было магчыма аператыўна даехаць туды хуткай дапамозе, карэце хуткай дапамогі, бо
Як вядома, цэнтральная вуліца і гэтая частка таксама была, у прынцыпе, былі перакрытыя, значыцца, перакрытыя сілавікамі. Наколькі я разумею, ёсць у нас відэа пра то, як жанчына паспрабавала паразмаўляць з амапаўцамі. Калі я правільна зразумеў рэдактароў, то давайте запусцім гэта відэа, пакажам яго. Вы ніколі калі-небудзь галасавалі за Лукашенко ці нет? Никогда с первого раза. Никогда. Я знаю его, когда еще Верховный Совет был. Уже знаю его тогда, потому что я наблюдала. Народную волю читала, Ниву, поэтому я понимаю. А многие старые... Бабуля сказала, бярыце мяне. Гэта было Еўрапейскае радыё для Беларусі. Дзякуй калегам, што прадставілі гэтыя кадры для карыстання. Так, жывую трансляцыю вялі наша калегі акурат такі з праспекту. Жанчына, якая ніколі ў жыцці не галасавала за Лукашэнкі, спрабавала звярнуцца да амапаўцаў, каб тыя таксама забралі разам з іншымі ў мікрааўтобус у гэты. Ну і шмат было паведамленняў пра тое, якім чынам, якімі словамі запудрваюць мазгі сілавікам перад якраз гэтымі акцыямі рэпрэсіўнымі. Там гаворка пра тое, што і усялякая дзяўчынка і нават бабуля можа там дастаць ледзьве не арматурыну з сваёй торбы і тыркнуць вось у амапаўца, у сілавіка закаванага ў свае латы. Я не ведаю, кім трэба быць, каб можна было паверыць у нешта падобнае, і кім трэба быць, каб вось глядзець на такіх абсалютна беззброеных людзей і працягваць рабіць сваю чорную справу. Я асабіста схіляю галаву перад тымі беларусамі, у якіх хапае яшчэ нерваў, цярпення і веры ў тое, што можна да іх дагрукацца, і яны працягваюць спрабаваць з імі размаўляць. Больш за тое, што ёсць людзі, якія нават гледзячы нашыя трансляцыі не вытрымліваюць, бо падымаюць сабе нервы, гледзячы на гэтыя шакуючыя кадры, ўжо не кажучы пра тых, хто выходзіць, спрабуе да іх дагрукацца. Сапраўды праходзіць вельмі моцная апрацоўка, ідэалагічная апрацоўка і вайскоўцаў тэрміновай службы, і саміх сілавікоў. Ім вось па размовах з былымі вайскоўцамі нам таксама стала вядома, што ім ставяць адмысловыя фільмы, дзе паказваюць там Майдан, падзеі ва ўкраіне, нейкія правакацыйныя ролікі, так, у якіх сцвярджаецца пра тое, што нават вось самая на першы погляд такая бяззбройная бабуля можа апынуцца вельмі небяспечнай. Іншая справа, што вось ім паказваюць гэтую скажоную рэчаіснасць прыдуманую, што вось такое штосьці страшнае, зараз вас будуць там біць, а пасля гэтых разгонаў яны па прыцемках вяртаюцца дадому, бо баяцца паказаць свае твары перад нават сваім абсалютна суседзям. Між тым спадарства падказваюць мне рэдактары, што ёсць і іншага характару відэа. Зноўку Менск каля стэлы, ўжо знакамітай на ўсю Беларусь, магчыма, і значна далей. Людзі ганяюць тэхніку. Калі гэта так, то давайте зірнем на гэтую незвычайную з'яву.
Ну, вы уже спадарства мелі магчымасць бачыць гэта відэо крышачку раней у нашым эфіры, правда, знятая з вышыні, з балкону. Тут мы показалі вам з іншага ракурсу, як гэта выглядала. Дарэчы, вось гэтыя вадамёты, якія сёння каля стэлы горад-герой Менск разганялі людзей, яны выкарыстоўвалі падфарбаваную ваду такога жоўтага альбо карычневага колеру, каб, напэўна, пакінуць нейкія плямы, сляды на адзенні пратэстоўцаў, каб пазней можна было іх прасцей ідэнтыфікаваць і затрымаць ужо вось у дварах. Хаця, гледзячы на дзеянні сілавікоў, як яны грабуюць усіх без разбору, то сэнсу ў гэтай вадзе асабліва няма, бо папросту палююць на людзей, неістотна удзельнічаў ты ў чымсьці, трапіла на цябе гэтая вада, ці ты папросту ішоў дадому. Абсалютна вось гэты сюр, который паўтараецца. Між тым, спадарства, паведамленне з Берасця ад нашага карэспандэнта: пасля разгонаў і затрыманняў каля 200 чалавек зноўку сабраліся каля кінатэатру «Беларусь», і людзі пайшлі маршам па Савецкай, скандуюць «Лукашенка пацук». Ну і шмат сёння згадвалася год пацука, і вось тут ужо людзі пачынаюць спрачацца, дык хто ж ён, таракан ці пацук? Вельмі цяжка разабрацца, аднак, прынамсі, ці ён чалавек, прынамсі, гэта, спадарства, пытанне не паўстае. Ну, а вось на гэтых ужо досыць такіх зацемнёных кадрах бачым, што амапаўцы збіраюцца, таксама падзеі разворачваюцца хіба што недалёка вось ад стэлы горад-героя Менск, то бок на тым самым праспекце Пераможцаў, таксама каля парку, які знаходзіцца побач з гэтай стэлай. Там спадарства акурат сёння назіралі кадры, як сілавікі са шчыткамі ганяліся за пратэстоўцамі, якія падыходзілі да стэлы і спрабавалі іх адцяніць у бок цэнтру, каб ужо там, як мы, спадарства, бачылі, каля палацу спорту, каля бліжэй да метро Немігаў, распачаліся гэтыя жорсткія затрыманні. Ну и таксама, спадарства, ёсць вось паведамленне, зноўку ў нашым чаце Ольга Патрик піша, что ОМОН специально делают картинку, перевязывают здоровых ОМОНовцев, выдавая за раненых. Это известно всем, но почему-то верят, что мирные люди избивают здоровенных подготовленных парней. И сапраўды, калі ўзяць вось, вось гэту сілавую частку рэжыму Лукашенка, якая жыве па нейкіх вараўскіх і турэмных паняццях, вось яны все такія здаровыя, все яны такія падрыхтаваныя, ходзяць, займаюцца баявымі адзінаборствамі, і бачым на кадрах, што вельмі часта насупраць іх стаяць маладыя, абсалютна звычайныя хлопцы, там айцішнікі, філолагі, хтосьці яшчэ, альбо дзяўчаты, альбо старэйшае пакаленне, і пасля нам прапаганда афіцыйна распавядае пра сотні збітых, скалечаных, і пры гэтым чамусьці забывае пра тысячы і тысячы мірных грамадзянаў, збітых, скалечаных, знявечаных. Пра гэта чамусьці вось яны маўчаць. Хаця, здавалася б, вы папросту не чыніце гвалт, і вам у адказ нічога не прыляціць, бо калі пачытаць зноўку ж сацыяльныя сеткі, то на месцы сілавікоў варта было б не папросту задумацца і альбо спалохацца, а мяняць нават краіну пражывання, напэўна. Ну, а у нас яшчэ таксама ёсць паведамленне. В вадамётах вода набрана с общей системы отопления. Она просто ржавая, магчыма, і так, спадарства, мы не маем права сцвярджаць, ці яна падфарбаваная, ці яна просто ржавая, бо бачылі, як два побач гэтай вось машыны вадамётныя ехалі фактычна ў адзін час. Толькі з адной вода была светлая, звычайнага колеру, іншая вось была такога жаўтаватага колеру. Пра гэта, дарэчы, была таксама каментар быў пра тое, што вось, калі ласка, яшчэ адна карцінка, якая гэта і ёсць Беларусь, нават вады нейкая іншая, акрамя іржавай, нам браць не могуць. Ну, вось такая. Разам з тым, спадарства, маем яшчэ кадры супрацьстаяння каля стэлы з сілавікамі. Давайте паглядзім.
Ну, господарства, конечно, не застаются абыякавы и регионы, не только столица вышла на вуліцы, вось у прыватнасці у горадні пратэст таксама працягваецца, прынамсі ў двух мікрараёнах. Альшанка, это новы мікрараён горадні, там гучная колонна со сцягамі, чалавек 40, а на праспекце Кляцкова таксама ланцуг, а ў Віцебску, да прыкладу, 6 вось скончылася, людзі групамі зніклі ў дварах, а падчас разгону на праспекце Перамогі былі затрыманыя як мінімум 3 чалавекі. Журналістаў, што праўда, не чапалі. Сённяшняе шэсце суправаджала колонна з дзясяткамі міліцэйскіх машын, аўтазакі, аўтобусы і мікрааўтобусы. Ну, што датычыць затрыманых, то праваабарончы цэнтра «Вясна» сёння сведчыць пра тое, што затрыманні назіраліся ў сталіцы, Берасці, Магілёве, як казаў ужо Валера, Гомлі і іншых гарадах краіны. Пакуль гэты спіс традыцыйна дапаўняецца, таму што інфармацыя паступае паступова, аднак ужо зараз вядома пра як мінімум 28 затрыманых па ўсёй краіне. Напэўна, што гэты спіс, канешне, будзе павялічвацца. Ну і пры гэтым трэба, канешне, адзначыць, што акрамя сталіцы у многіх месцах, як, да прыкладу, у Магілёве, дастаткова мірна праходзяць дэманстрацыі, і наўрад ці гэта можна патлумачыць тым, што там нейкія суперліберальныя сілавікі. Напэўна, ўсё значна прасцей тлумачыцца, пасцягвалі зноўку у Менск. Лукашенко баіцца беларускага народу, а таму пасцягваў усё, што толькі можна, і, адпаведна, сілаў, каб накрыць вось гэтай акупацыйнай такой сеткай усю краіну. Канешне ж, у яго не хапае, і пра гэта неаднойчы за гэтыя месяцы пратэстаў гаварылася і пацвярджалася, што выходзьце, выходзьце, выходзьце. Калі палохаюць сілавікі тым, што ўсіх будуць брутальна затрымліваць, хапаць, саджаць, насамрэч гэта таксама абсалютна неправда. Дастаткова зірнуць лічбы затрыманых ад колькасці вось тых, хто выйшаў, гэта ўсё-такі мізэрны адсотак. І гэта тлумачыцца менавіта абмежаванасцю рэсурсаў у Лукашэнкі. Зараз, дарэчы, на вашых экранах бачым кадры, манеўры працягваюцца каля стэлы. Гэта таксама феномен, напэўна, гэтых месяцаў. Гэта нейкае месца, якое сілавікі ахоўваюць, як калісьці ахоўвалі міліцыянты Шуневіча помнік гарадавому, то зараз вось і калючым дротам абнясуць, і у 5 радоў паставіць гэтых сілавікоў, якіх, магчыма, вакол стэлы. Бо міністр абароны Віктор Хрэнін заявіў, што трэба абараняць святыні ад тых, хто размахвае нібыта фашысцкім сцягам, маючы на ўвазе пратэстоўцаў, якія выходзяць з нацыянальнай беларускай сімволікай, чырвона-белым сцягам, а гэтыя месцы, маўляў, такія святыя, што настолькі яны ахоўваюцца, бо гэта памяць другой сусветнай вайны, і вот трэба гэта абараніць самым лепшым спосабам, які магчымы. І зараз маем спадарства караценькае відэа з Берасця. Давайте зірнем, як сітуацыя там. Пратэсты працягваюцца яшчэ, калі ў Віцебску завяршыліся, то там яшчэ выглядае. Калі ласка. Ну, а я б толькі Хрэніну хацеў бы нагадаць, што варта яму, напэўна, паехаць было б у Расію, гэтак ім любімую, і там распавесці пра фашысцкія сцягі, да прыкладу, пра сцяг, пад якім ваявала супраць Савецкага Саюзу армія Уласава. Ён не памыліцца ў сцягу, калі пакажа на цяперашні дзяржаўны расійскі сцяг, а потым будзе ўжо чытаць лекцыі па гісторыі беларусам. Але не раней і не ў іншым, напэўна,
парадку. Ну, а, да рэчы, што датычыць вось сённяшняй гэтак званай інаўгурацыі, і вось мы чулі, як у Берасці скандавалі, хіба што, напэўна, упершыню вось так гучна казалі, называючы Лукашэнку, напэўна, пацуком, так? Хаця, в прынцыпе, адкуль пайшло гэта ўсё гаспадарства? Трэба нагадаць, што адзін з першых такіх буйных маршаў, які адбыўся ў нядзелю ў Менску, ён давёў людзей да палацу незалежнасці, палацу рэспублікі, так? Палацу незалежнасці, дакладней, дзе Александр Лукашенко праводзіць свае дні. І акурат у той момант, памятаем, як Лукашенко выходзіў з аўтаматам, потым са сваім малодшым сынам падымаўся на верталёце, і ўжо калі нікога не было каля гэтай рэзідэнцыі, ён сказаў, разбегліся як крысы. І вось адсюль, напэўна, гэтае вось параўнанне і засталося. Ну, яшчэ тады, канешне, якраз прыкладна у... Дарэчы, зараз гэта гаспадарства бачым стрым ад нашых калегаў з Еўрапейскай рады для Беларусі, но а я хацеў бы працягнуць думку вось наконт гэтых пацукоў, крысаў. Якраз прыкладна ў той час з'явілася паведамленне пра тое, што Расія распрацавала эксперыментальную вакцыну супраць каранавірусу, і выпрабоўваць яе будуць на беларусах. І вось, улічваючы, як Лукашенко назваў беларусаў тады пацукамі, крысамі, то выглядала, што яшчэ такія і паддаследныя такія пацукі. Вось не інакш успрымаюць цяперашнія узурпацыйныя ўлады Беларусі, беларускіх грамадзянаў, толькі як вось не людзей, нейкае быдла, ці то пацукоў, ці то, як ён неаднойчы казаў, то там рогі, то там дзеці, гэта шчанюкі, то трэба капыты пачысціць. Ён увесь час дэгуманізуе беларусаў. Дэмаралізуе. Дэгуманізуе, я маю на ўвазе, што ён знечалавечвае, і гэта такая тактыка вядомая, якой, да прыкладу, карыстаецца Расія перад нейкім чарговым вайсковым уварваннем у іншую дзяржаву, то бок на тэрыторыю свайго ворага. Гэта паказаць, што там жывуць не людзі, у якіх ёсць свае правы, ёсць сваё нейкае бачанне гэтага свету, а гэта нейкае абсалютна бяздушнае быдла, і таму яно не вартае ані шкадавання, нічога. І наколькі гэта ў Беларусі распаўсюджана, дастаткова пачытаць сведчанні альбо паслухаць сведчанні людзей, якія траплялі у рукі, па сутнасці, гестапаўцаў, бо так сёння называюць, да прыкладу, Крэсціна ў Менску, як людзей там называюць абсалютна такімі словамі, якія аніякае дачынення да людзей не маюць абсалютна. Дэгуманізацыя ёсць, і гэта, канешне, паказвае такое ўскоснае сведчанне, альбо наўпроставае сведчанне таго, што Лукашенко, па сутнасці, вядзе вайну супраць беларусаў. Ну, а зараз, спадарства, з намі на сувязі журналіст Станіслав Івашкевіч. Стась, калі ласка, табе слова, дзе знаходзішся, як адбываецца акцыя, ці яна яшчэ працягваецца? Я знаходжуся на Немізе, тут некалькі тысяч чалавек, якія перыядычна блакуюць рух. Прыязджае МАП, збольшага людзі разбягаюцца, і потым вяртаюцца назад, калі МАП аўтазакі з'язджаюць. Толькі што было на Немізе жорсткае затрыманне некалькіх чалавек, яны іх збілі і пацягнулі у аўтазак. Значыць, зараз яны зноў амапаўцы сталі на месцы, пад'ехалі аўтазакі, пакуль што не стаяць, ну і тут бачу некалькі сотень чалавек моладзі. Ніжэй, я стаю зараз каля царквы, каля галоўнай этой царквы на Немізе, а ўнізе, там, дзе рака, там было яшчэ некалькі тысяч чалавек, але АМАП забег туды і зачысціў. Такім чынам, акцыя нагадвае нешта тое, што адбывалася перад выбарамі, калі арыштавалі Бабарыку, што засталіся збольшага некалькі тысяч моладзі, якія то збягаюць, то як толькі з'язджаюць мапаўцы, групіруюцца зноў.
Ці давялося табе пабачыць, можа быць, вось падчас вось гэтай зачысткі нейкія моцныя такія затрыманні з боку Немігі, бо, як я разумею, ты зараз знаходзішся па іншым беразе Свіслачы, то бок бліжэй да станцыі самога метро. Я знаходжуся от прямо там, дзе метро, на ўзвышшы, дзе знаходзіцца вось гэта вялікая праваслаўная царква, якая ўзвышаецца над Немігай. І вось зараз сюды прыехала некалькі аўтазакаў, і іх штук 7, і адтуль выгружаюцца амапаўцы і рыхтуюцца, напэўна, правесці чарговую зачыстку. Ось зараз натоўп бяжыць, за імі бягуць амапаўцы і спрабуюць некага затрымаць. Калі ласка, тады будь асцярожным, таксама будзем сачыць за тым, што зараз адбываецца ў раёне Неамігі. Калі ласка, беражы сябе, дзякуй вялікі. Гэта Станіслав Івашкевіч быў з намі на аўдыосувязі. Перерываецца сувязь, Станіслав. Ці ты яшчэ на сувязі са студыяй? Не, на жаль. Разорвалася сувязь, між тым у Тэлеграме працягваюць з'яўляцца відэо ўсё новых затрыманняў, але разам з гэтым таксама і ўсё новых народных выступаў. У Менску гэта, да прыкладу, вось станцыя метро Магілёўская, велізарны ланцуг салідарнасці, таксама пералічваюцца сталічныя мікрараёны, дзе таксама людзі павыходзілі. То бок народныя выступы працягваюцца. Між тым спадарства таксама ўжо сёння згадвалася пра тое, што цэлы шэраг краін не прызнаў Лукашэнку легітымным прэзідэнтам, як і большасць беларусаў. Можна пералічыць, да прыкладу, Літва, і там міністр замежных спраў Літвы назваў інаўгурацыю Лукашэнкі фарсам. У Польшчы, у МЗС гэтай краіны таксама паведамілі, што Варшава не разглядае Лукашэнку як легальнага прэзідэнта. У Славаччыне, паводле міністра замежных і еўрапейскіх справаў гэтай краіны, Лукашэнка не мае легітымнасці кіраваць Беларусю. Лукашенко відавочна страціў свой мандат, пра гэта заявіў кіраўнік МЗС Эстоніі. У Нямецчыне не прызналі Лукашэнку прэзідэнтам. Такая заява ад афіцыйнага прадстаўніка нямецкага ўраду. У Латвіі не лічаць таксама, у Чэхіі, Даніі. Спадарства, гэты спіс магчыма будзе працягвацца. Аднак давайте зараз мы все-таки перанесемся у Магілёў. На сувязі з намі рэгіёны. Аліна Скрабунова з намі на тэлефоннай сувязі. Аліна, вітаем цябе. Калі ласка, распавядзі, што зараз адбываецца ў Магілёве. Так, прывітанне. Сёння ў Магілёве прайшла акцыя пратэсту, як і ва ўсіх астатніх гарадах. Яна мусіла распачацца а 6 вечара. Але вось распачалася з затрыманнем, не затрыманнем, а спазненнем, скажем так, хаця затрыманні людзей на самом пачатку таксама былі. Маладых людзей, якія прыйшлі з чырвона-белымі сцягамі, ці, можа быць, у іх там быў адзін, але вельмі вялікі ў заплечніку. Яны нават не паспелі дастаць яшчэ нічога, іх ужо вылічылі у натоўпе і забралі пад ручкі і адвялі ў аўтазак. Значит, атмосфера, у якой увогуле люди вышли, да, и выказались супраць, была такая пануючая, просто милицейская атмосфера, потому что все магчымыя виды просто супрацоўнікаў Міністэрства ўнутраных спраў сёння былі на галоўных плошчах Магілёва. Гэта і так званыя касманаўты, і гэта нават спецназ быў, гэта быў АМАП. Зразумела, што шэраговыя супрацоўнікі ў форме і ў цывільным, і даішнікі, якія таксама дапамагалі перакрываць увесь горад. Падыходы да галоўных плошчаў былі перакрытыя. Карацей, сцэнары сілавікі выкарыстоўвалі звычайныя, которые у іх яны карыстаюцца ў нядзелю на маршах. А людзі, якія выйшлі, им было вельмі цяжка перасоўвацца па горадзе, таму што іх адразу папярэдзілі, што войска пад'ехала 2 аўтазака,
Вот яшчэ стаіць іншы транспорт, у які мы вас зараз всех запакуем, калі вы не разыдзеце. Але люди не захотели разыходзіцца. І вось куды яны не імкнуліся ісці, паўсюль ім шлях перагаражалі гэтыя супрацоўнікі, значыць, сілавікі, і калона пратэстоўцаў была вымушана просто паварочваць у іншы бок, і атрымаўся такім, конечно, цікавы рух по центру города, але ўсё ж таки колонна прытрымалася больш за 2 гадзіны. Уже давно стемнело, а люди все ходили по центру Могилева и скандировали там «Пошел вон, ты твой ОМОН». И, ну, «Живи Беларусь», это классика, конечно, и шмат іншых лозунгов. Вот зараз повідомляють просто про шматлікія затрыманні. У принципі, як я казала, що вони йшли від самого початку акції, але зараз просто по дворах йде така, так би мовити, зачистка. Людей забирають ось у самих різних місцях, так по одному, по 3 чоловіки. Есть и имены конкретные, вядомые, кого забрали уже. Ну, потому что люди поведомляют про своих сяброў правоабаронцам. Ну, не все имены, зразумела, что пакуль што мы маем. Дзякуй вялікі, Аліна, за гэтыя падрабязнасці. Но мы бачым зараз трансляцыю еўрапейскага радыё для Беларусі. Гэта акурат раён Нямігі, дзе знаходзіўся наш журналіст Стасій Вашкевіч. Бачым, як сілавікі гоняцца за пратэстоўцамі. Збягаюць таксама прадстаўнікі прэсы, і жорсткае затрыманне зараз прямо на праезжай частцы у самай сярэдзіне каля храму Марыі Магдалены. І тут же ж падыход журналіста, фотографа справакаваў сыход сілавікоў разам з затрыманым чалавекам у раён мікрааўтобусу. Ну, вось такое сапраўднае паляванне на людзей, такое крывавае сафарі адбываецца. Між тым паведамленні ёсць яшчэ і па іншых гарадах, у прыватнасці Баранавічы, у раёне кінотэатра «Звезда» і маладога парку. Міліцыянты палююць менавіта на моладзь. Ёсць затрыманні. Таксама наконт Гомлю акцыю пратэсту там зладзіць не атрымалася, а МАП затрымаў большасць удзельнікаў. І таму, напэўна, ўжо нават гледзячы на размах сённяшніх рэпрэсій, можна сказаць, што ўсё-такі улады рыхтаваліся больш маштабна, чым гэтыя колькі там пару дзясяткаў ці сотняў чалавек, якія прыйшлі на інаўгурацыю Лукашэнкі, вось гэтую патаемную. Ўсё-такі яны рыхтаваліся значна больш на гэты дзень менавіта і рыхтаваліся паляваць на людзей, чыніць рэпрэсіі і затрымліваць брутальна, збіваць, запалохваць. Усе вось гэтыя словы, дадайце сюды слова «інаўгурацыя» і, здавалася б, слова «свята», і вы атрымаеце разуменне, якое гэта нагул можа быць свята у выкананні і па загадзе чалавека, які ўсцяж цвердзіць, што за яго нібыта 80% беларусаў прагаласавалі, то бок уся Беларусь яго падтрымала, але дзе тая Беларусь, незразумела. Бачылі одну невялічкую калону ябацік, сярод якіх быў і відавочна неадэкватны, агрэсіўны чалавек. Ну і бачым вось гэтых людзей у чаце на стрыме просяць не абражаць касманаўтаў. Тут наогул цяжка нейкае слово падабраць, каб не абразіць кагосьці іншага, а нецензурно лаяться, все-таки мы не можем. Но можем жорстко догнали, это все в районе. Можем назвать это злочинцами у форме, потому что інакш это ніяк нельга назваць, бо гэты гвалт, ён не апрадваецца аніякім заканадаўствам, якое рэгламентуе ўжыванне гвалту сілавымі структурамі. Тое, што вы зараз бачыце на сваіх экранах, фотографаў, журналістаў з аператарамі, гэта абсалютнае парушэнне закону, перавышэнне усялякіх службовых паўнамоцтваў. Гэта спадарства злачынства. Таму, ну вось, я думаю, не пакрыўдзім злачынцаў, калі назовем вось гэтых сілавікоў злачынцамі. Тое, што мы спадарства з вами зараз
бачым на наших экранах. Ну і бачым, конечно ж, перашкаджаюць зноўку працаваць супрацоўнікам медыя, іх на так званую бяспечную адлегласць заўсёды адводзяць, але могуць і штурхануць. Раней мы бачылі, як журналістаў масава затрымлівалі падчас гэтых акцый. Сёння таксама працягнуўся ціск на нашых калегаў. Нагадаю, што быў затрыманы галоўны рэдактар выдання «Наша Ніва» Ягор Марціновіч. Распачалі крымінальную справу па факту публікацыі. 188 артыкул паклёп. Ягор Марціновіч зараз знаходзіцца ў ізалятары. Ну, а мы, спадарства, маем яшчэ што вам паказаць, аднак пакуль што Валера хоча дадаць. Ну, і вось, уласна, наконт таго, што паказаць, спадарства гучалі ўжо сёння параўнанне з сённяшняга дня з першымі паслявыбарчымі вечарамі, днямі, калі сілавікі таксама брутальна папросту затрымлівалі, збівалі, хапалі мірных грамадзянаў, сярод іншага чынілі вандалізм, калі мірныя грамадзяне нічога абсалютна нідзе не пабілі, не зламалі. Бачылі шмат відэа пра тое, як амапаўцы, да прыкладу, разбіваюць машыны, нішчаць маёмасць. І сёння таксама ў гэтыя хвіліны адбываецца нешта падобнае. І маем кароткае відэа якраз спадарства вандалізм і абсалютнае бясчынства прававое ў выкананні сілавых структураў верных Лукашэнку. Ну, спадарства, вось вельмі важная заўвага, канешне, зверніце ўвагу, што гэтыя злачынцы нават не парупіліся апрануць хоць нейкую форму, заплямленую крывёю, заплямленую усімі гэтымі злачынствамі. Это абсалютныя цітушкі, это абсалютныя бандыты, это абсалютныя ніхто, якія чыняць вось гэтыя злачынствы, гэтае бясчынства, б'юць, хто гэта такія. Па вялікім рахунку беларускі закон цвёрда гаворыць, што вось такіх злачынцаў трэба затрымліваць, якраз здаваць праваахоўнікам. Пытанне толькі, дзе знайсці тых праваахоўнікаў. Спадарства, тое, што адбываецца сёння, вось інаўгурацыя Лукашэнкі, і, напэўна, вось тое, што адбываецца ў гэтыя моманты, паводле еўрадэпутата ад Літвы Пятраса Аўштравічуса, это дакладчык Еўрапарламенту па Беларусі, паводле яго інаўгурацыя Александра Лукашэнкі гэта частка дамоўленасцяў паміж Лукашэнкам і Пуцінам у часе іх сустрэчы ў Сочы 14 верасня. І якраз спадар Аўштравічус кажа, я зацытую, вось у размове з Deutsche Welle: я думаю, мы бачым рэалізацыю сочынскага плану, тое, пра што дамовіліся да гэтага часу, трымаюць у таямніцы ад нас. Толькі дзякуючы падтрымцы Пуціна Лукашенка адважыўся пайсці на інаўгурацыю, хоць народ яго адрынуў і не лічыць легітымным. І я, спадарства, чаму гэтую менавіта навіну зачытаў, канешне, вельмі ўражвае, пазітыўна ўражвае тое падтрыманне, тая салідарнасць, якую дэманструюць амаль усе нашы суседзі, у прыватнасці гэта нашы сябры літоўцы. Вельмі цвёрда яны адстойваюць памкненне беларускага народу жыць у дэмакратычнай, вольнай і незалежнай Беларусі. І, канешне, нізкі паклон ім, а таксама ўсім іншым замежнікам, якія хварэюць душою за Беларусь у гэтыя дні. Хварэюць душою за Беларусь у гэтыя дні па ўсёй Беларусі самыя беларусы. Нам пішуць з Маладзечна: прывітанне, паважаны Белсад, вельмі прашу, зачытайце ў эфіры. Маладзечна з вамі, глядзім вас кожны дзень, вы лепшыя. Дзякуючы вам пачынаю любіць беларускую мову, размаўляць на ёй і шанаваць яе. Ну і дзякуй вам, што застаецеся з намі. Больш за тое нам прыемна, што выконваем не толькі інфарматыўную сваю журналісцкую функцыю, але яшчэ і функцыю адукацыі, калі можна так сказаць,
якім можна вучыць беларускую мову. Гэтыя месяцы мы назіраем велізарны ўздым менавіта нацыянальнага характару, і незалежна ад таго, у якой мове людзі размаўляюць, па-беларуску, па-расейску. Вось гэта прага да беларушчыны, да беларускай мовы ў прыватнасці, яна праяўляецца у масаў, шырокіх масаў людзей, у тым ліку у расейскамоўных людзей, якія хтосьці, магчыма, упершыню задумаўся над тым, кім ён ёсць. І, канешне, гэта не можа не ўражваць пазітыўна і натхняць. І таму, канешне, гаспадарства, гэта вельмі добра, што вы звяртаецеся, вось як наш глядач, і да беларускай мовы, і да беларушчыны, бо неаднойчы ўжо сказана, што нацыянальная задзіночанасць народу гэта, канешне, і адзін з важных чыннікаў і для будучага паспяховага жыцця, і таксама страхоўка ад магчымых самых змрочных і самых канспіралагічных сцэнароў, якіх мы таксама пачулі процьму за апошні час. Найперш, канешне, гаворка пра магчымае расейскае умяшанне. Канешне ж, толькі адзінства беларускага народу можа супрацьстаяць гэтаму, таму не перастаем паўтараць гаспадарства. Усе мы разам, незалежна ад таго, хто на якой мове размаўляе, незалежна ад таго, хто мае там пэўныя свае прыхільнасці, але ёсць агульныя вартасці, якія і задзіночваюць нас у адзін народ. Гэта наша незалежная беларуская Беларусь, і гэтыя вартасці адзіныя для ўсіх, і, канешне, трымаемся іх. Разом з тым, гаспадарства, вяртаемся да галоўнай тэмы сённяшняга дня. Гэта гэтак званая інаўгурацыя Александра Лукашэнкі, і, як вядома, яна прайшла такім патаемным рэчышчы і стала нечаканай для многіх, хаця і тэлеграм-канал «Нехта» напярэдадні паведамляў, што такое можа здарыцца ўжо. Сёння, без папярэджання, у прысутнасці сілавікоў і дзяржаўных чыноўнікаў Александр Лукашенко 6 раз быў абвешчаны, а дакладней самаабвешчаны прэзідэнтам Беларусі. Чаму правялі гэтую цырымонію так таемна, ды ці прызнае народ і свет? Высвятляў наш журналіст Александр Попко. Верно служить народу Республики Беларусь, поважать и ахоўваць правы и свободы человека и громадянина. Таемна ад народу, без папярэджання медыа у адчэпленым міліцыяй палацы незалежнасці Лукашенко прынёс прэзідэнцкую прысягу. Паводле закону інаўгурацыю належыць трансляваць па тэлебачанні ды радыё. Наўпроставай трансляцыі, аднак, не было. Калі абвесціць гэта ў голас, як гэта робяць нармальныя усе палітычныя дзеячы, то ў грамадства хопіць сілаў не дапусціць гэтага. Таму это і зрабілі схавана, так што нейкая там мітусня на вуліцах была заўважана літаральна за некалькі гадзінаў да мерапрыемства. І гэта сапраўды схадняк хунты, бункерны прэзідэнт. Таемная інаўгурацыя – сімвал таго, што ў краіне раскол і двоеўладдзе, падкрэсліў Владзімір Мацкевіч. Толькі лідары рэвалюцыі не ўсвядомілі сваёй улады. Адзін з гэтых лідараў, Святлана Ціханаўская, звярнулася да суайчыннікаў. Это так называемая инаугурация, конечно же, фарс. На самом деле, сегодня Лукашенко просто ушел на пенсию. Это значит, что его приказы силовым структурам больше не легитимны, а значит, не подлежат исполнению. Менавіта сілавікі, а таксама дэпутаты Нацыянальнага сходу і кіраўнікі дзяржаўных медыяў стаялі ў першых шэрагах запрошаных у Палац Незалежнасці. День инаугурации – это день нашей с вами победы. Убедительный и судьбоносный. У інаўгурацыйнай прамове Лукашенко паабяцаў выхаваць новых навукоўцаў, творцаў і спартоўцаў, больш удзячных дзяржаве. Ці ўдасца яму кіраваць як раней? Как долго это может продолжаться, я не могу сказать, но существование такой системы не может быть устойчивой. Никакая власть не может быть сама по себе. Про стаўленне да інаўгурацыі мы запыталіся у жыхароў Менску. Хочется только спросить, почему не под покровом ночи? Чтобы не надо было перекрывать город. Сам факт, что она проведена тайно, быстро, говорит о том, что эта процедура недостаточно легитимна. Это плевок в народ. Да. Это, я даже не знаю, на чем он давал свою присягу.
На чем фюрер может давать присягу? Перспективная молодежь, она собирается эмигрировать, потому что здесь нечего делать. Вот. Пускай ОМОН, который его защищает, пускай зарабатывает деньги сам и в этой системе крутится. Она сама себя съест. При такім узроўні недаверу да ўлады за палітычным крызісам прыйдзе эканамічны, прадказваюць апытаныя намі эксперты. Мы губляем грошы, мы губляем людзей, мы губляем бізнесы, якія эмігруюць і так далей. І чым хутчэй мы перапынем гэты крызісны працэс, тым хутчэй мы очуняем. Впереди падение доходов и в первую очередь работников промышленности. У власти нет ресурсов, чтобы как-то доходы поддержать на прежнем уровне. И если вспомнить последний подарок от России в $1,5 миллиарда, то ведь он весь, как объяснил сам Лукашенко на днях, уйдет на рефинансирование старых долгов. Кремль назваў таемную інаўгурацыю ўнутранай справай Беларусі. На цырымонію не запросили ніводнага замежнага амбасадара, нават расейскага, звярнуў увагу міністр замежных справаў Украіны. Стаўленік Кіева да Лукашэнкі Дмытро Кулеба акрэсліць пасля адмысловай нарады. Нелегітымным кіраўніка Беларусі ўжо назвалі прадстаўнікі Даніі, Словакіі, Латвіі, Літвы, Нямецчыны, Чэхіі ды Эстоніі. Мы будем назіраць працэс страты суб'ектнасці знешнепалітычнай Беларусі, беларускіх уладаў. Яны ўжо гэта неадначасова падкрэслівалі. І фактычна выразителем волі нейкіх чаканняў на міжнароднай арэне афіцыйнага Менску будзе Москва. Абараняць суверэнітэт народу прыйдзецца самастойна, мяркуе Павел Усаў. Для нас, грамадзянаў Беларусі, для сусветнай супольнасці Лукашенко цяпер ніхто, пракаментаваў інаўгурацыю лідар каардынацыйнай рады Павел Латушка. Дыпламат заклікаў суайчыннікаў пачаць бестэрміновую акцыю пратэсту. Спантанныя акцыі па ўсёй краіне пачаліся адразу пасля таго, як стала вядома, што Лукашенко прынёс прысягу. Александр Попко, Белсат. Ну, калі вось звяртацца да афіцыйнай прапаганды, агенцыя Белта публікуе каментары такіх жа прапагандыстаў, у прыватнасці перацытоўвае тэлеканал АНТ, які дае слова Сергею Лушчу, старшыні грамадзянскай ініцыятывы «Союз», паводле якога западные соседи Беларуси хотят одного – жить рядом со слабой и управляемой страной. Я только означу, что Сергей Луч – это представник Руси молодой, это пророссийская организация, это представник пятой прокремлевской колонны у Беларуси, тому можно было бы, конечно, задать питание такое риторичное наконт, ці зараз Беларусь не слабая, и ці зараз Беларусь не з'является вельмі моцна залежнай ад Крамля, якраз якому служыць гэты Сергей Луч. Тым часам спадарства былі таксама яшчэ сустрэчы сёння вось такіх як Луч, Ябацік з нармальнымі беларусамі. Адна з гэтых сустрэчаў прайшла там знаходзілася, бачыла яе Хрысціна Чарняўская, якая таксама з намі зараз на тэлефоннай сувязі. Хрысціна, вітаем цябе, распавядзі, калі ласка, падрабязней вось пра гэту сустрэчу беларусаў з ябацькамі. Добрый вечер, коллеги. Так, на площади Перамогі, вось на тым самым поле, як бы атрымалася, што яно раздзялілася, таму што утварыўся ланцуг людзей з чырвона-белымі сцяжамі і тых, хто падтрымлівае Александра Лукашенко. Вось, зараз на самой справе іх не бачна, іх было не так шмат, я маю на ўвазе якраз тых самых ябацік. Вось, іх не бачна, зараз бачны толькі людзі ў калоне, але было відавочна, што ім трошкі неёмка, таму што іх была меншасць, нават тыя людзі, якія праходзілі міма іх, яны іх над імі так падтруньвалі. І нягледзячы на гэта, была таксама аўтакалона з чырвона-белымі сцягамі і аўтакалона ябацік. Праўда, вось калі колонна с чырвона-белыми стягами тут постоянно кружить у районе площади Перамогі, то ябацькі проехали только один раз. Правда, их не обсвистывали, ничего.
Але вось зараз якраз таки да колонны з чырвона-белымі сцягамі тут сабралася уже даволі шмат людей. Не так давно подъезжала милицейская машина, подъезжал таксама бус, відавочна гэта бус з тымі самымі ціхарамі. Правда, ён просто прыпыніўся і паехаў далей. Таму што у бок цэнтра Кастрычніцкай плошчы туды едзе вельмі шмат машин, пакрытых тентамі, і аўтазакі, аўтобусы, а таксама тыя самыя машыны, што перавозяць такія агароджы, якія мы звыклі бачыць у Менску тут на масавых акцыях у нядзелю і таксама часам на жаночых маршах. Христина, Пакуль што на... Христина, ці бачила ти нейкіх вось, як у нас зараз на екрані, бачна одного такого неадекватна, абсолютно агрэсіўнага ябацьку, які кідаўся з кулакамі на камеру. Ці было штосьці падобнае, ты бачила? Я б сказала, што гэта было не на камеру, гэта было якраз такі у пераходзе на Якуба Коласа, тому што у бок туды Камароўскага рынку ішла невялікая групка людзей з чырвона-белымі сцягамі, якраз тыя, хто змог збегчы з Немігі, і вось там якраз у пераходзе жанчына вельмі агрэсіўна да іх так паставілася, пачала абражаць рознымі непрыемнымі такімі словамі. Трэба сказаць, што ёй не адказвалі, таму што было бачна, што на такую агрэсію адказваць не мае сэнсу, таму што горш сабе яшчэ зробіш. Таму людзі проста спакойна прайшлі, пасмяяліся над гэтай жанчынай, яна яшчэ ў спіны людзям працягвала крычаць абразы, але без такога сілавога канфлікту выйшло. А пра што наогул гавораць людзі вакол цябе і якія настроі у людзей, якія выйшлі зараз на вуліцы? Вось на самой справе людзі даволі абурныя тым, што сёння адбылося і як гэта адбылося. Некаторыя ставяцца з такім пэўным іроніяй і сарказмам, таму што яны разумеюць, як яго ўсе называюць, што у ціхушак і прэзідэнт ціхушка. Але людзі абурныя тым, што акрамя таго, што ў іх укралі галасы, на працягу ўжо як больш месяца мірнымі намаганнямі яны стараюцца паказаць, што яны не згодныя з тым, што адбылося на пачатку жніўня, што яны не прызнаюць гэтага чалавека сваім прэзідэнтам і прэзідэнтам гэтай краіны. І за тое, што іх збіваюць. Але тым не менш людзі вельмі настроеныя працягваць выходзіць. Атрымоўваецца такое, што чым больш яны атрымоўваюць такога стымулу раздражняльніка, тым людзі становяцца больш бесстрашнымі і ідуць на гэтыя акцыі, таму што яны ўжо казалі, што якраз такі трэба паэканоміць сілы на нядзелю, на нядзельныя маршы, але тым не менш, як бачна, ўсё ж людзі выйшлі і сёння, пасля гэтай ціхай, таемнай інаўгурацыі. Хрысціна, у меня яшчэ такое пытанне, по тваім назіранням, паколькі ты бачыла гэты канфлікт сярод мірных дэманстрантаў ябацяк, адкуль можа быць столькі агрэсіі з боку пралукашэнкаўскіх актывістаў, тыя, хто ходзяць з гэтымі чырвона-зялёнымі сцягамі, чаму менавіта яны звыкла ладзяць такія агрэсіўныя дзеянні? Я, конечно, тут могу сказать, что это и узровень их культуры. Яны привыкли, яны чамусьці, мне не зразумела, я уже человек іншага пакалення, але я заўважу, што гэта заўсёды людзі больш сталыя і якія відавочна глядзяць тэлевізор, дзяржаўныя сродкі масавай інфармацыі. І яны сапраўды вераць у тое, што гэта моладзь, якая выходзіць, гэта праплочаныя людзі, што гэта людзі, на якіх уплывае захад, менавіта фінансава уплывае. І таксама ўзровень культуры, таму што мне падаецца, што гэта ўсё ж выбачаюся, гэта маё ўласнае меркаванне, але гэта людзі недалёкага веку. Мне падаецца, што зараз якраз прыехалі на плошчу Перамогі аўтазакі, таму што людзі пабеглі. Пабеглі якраз ад плошчы Перамогі, ад круглай плошчы.
Будем сачыць, што там адбываецца. Калі ласка, таксама беражы сябе, не трапляйся сілавікам у рукі і будзем, напэўна, адсочваць, што ж адбываецца сёння на вуліцах Менску і іншых гарадоў. Дзякуй вялікі. Хрысціна Чарняўская з падрабязнасцямі са сталіцы была з намі на тэлефоннай сувязі. Тым часам, калі спадарства чытаць тэлеграм-каналы, вось гэтыя паведамленні, якія ў дадзеныя хвіліны прыходзяць, то, канешне, дэжавю з 9, 10, 11 жніўня гэта, канешне, абсалютна поўная. Менск з боку вуліцы Цімірязева чутно хлапкі. На ўсходзе людзі перапынілі рух. Таксама вось пра невядомых, якія б'юць дубінкамі машыны на Немізе. На Якуба Коласа праехалі бусы, павезлі калючы дрот у бок цэнтру хвілін 10 назад. Ну і таксама на Кастрычніцкай плошчы, сярод іншага, кажуць, што пачалася трансляцыя інаўгурацыі вось гэта, як его назваць? Ну, давайте просто скажем, Лукашэнкі, інаўгурацыя Лукашэнкі. Ну і таксама шмат відэа па затрыманнях горадня. Ёсць затрыманыя параненыя дэманстранты у Менску. Ну, разам з гэтым працягваюцца абсалютна выступы. Мікрараён Сухарева ў Менску скандуе «Жыве Беларусь». Гэта я глядзеў зараз тэлеграм-канал Бульба Ньюс. Ну, спадарства затрымання працягваюцца ў Менску на скрыжаванні вуліц Няміга і Богдановича. На ганку кавярні Бургер Кінг ХАМАП напаў на групу пратэстоўцаў, моцна пабіў некалькі затрыманняў, іншую групу разагналі каля цэнтру моды. Таксама моцна пабілі, затрымалі некалькі чалавек. Зараз вам, спадарства, пакажам свежыя кадры з затрыманняў, бо яны працягваюцца ў гэтыя хвіліны. Калі ласка. Ну, яшчэ одно дэжавю спадарства вось тых крывавых жнівеньскіх дзён. Гэта зноўку спісы затрыманых у спісе праваабарончага цэнтру «Вясна». Ўжо больш за паўсотні затрыманых на вечаровых акцыях пратэсту. Па ўсёй Беларусі затрымліваюць Менск, Новополацак, Магілёў, Смілавіч, Берасце, Паставы, Гомель, Маладэчна і гэтак далей. І гэты спіс увесь час абнаўляецца. Не ведаю, наколькі зараз у Беларусі, напэўна, застаецца заблакаваны сайт «Вясны», але вось я нават на дадзеным 63 асобы ўжо нават у гэтым спісе ёсць. Разам з тым, спадарства, маем магчымасць паказаць вам каментар удзельніка гэтых жорсткіх затрыманняў ўжо зараз вашай увазе. Молодой человек, пройдемте с нами. Я спросила, в чем дело, почему вы нас забираете, зачем вы так делаете.
Они за что ничего не сказали, вообще ничего. Я хотела зайти вместе с ним, они оттолкнули меня, сказали, иди домой. Я сказала, пожалуйста, отпустите, но мы же просто сидели, вы знаете, где вы гуляете. Мы не бегали, ничего, мы просто сидели здесь. Конечно, мы знаем, что здесь происходит, но мы же никуда не бежали, мы ничего не кричали, мы просто сидели. А потом девушке одной сказала, иди учи уроки. Она говорит, я уже давно не взрослая, чтобы уроки учить. Мимо меня проходит, я сам себе, говорит, завали ебало. Ну так я тебе... Скоро подъедет. Ну, я обернулся, увидел, что человек в метре от меня. Споткнулся. Он мне сразу с дубинки дал по голове. Ребят, потом я его за дубинку схватил, поэтому дубинкой уже не бил. Пару раз в кулака ударил, поэтому. Еще пара парней подбежала, тоже немножко ударили. Отойдите, пожалуйста. Отойдите, девушка, отойдите. Поднимай. Гвалт, збіці, кроў вяртаецца на вуліцы Менску. Недоўга пратрымаўся дыктатар пасля жорсткіх падзеяў 9-12 жніўня. І вось бачым зноўку пабітых, моцна збітых людзей. Гэтае жахлівае сведчанне з вуліцы Няміга, якія вы зараз пачулі уласна на сваіх экранах маніторах. Разам з тым нашу трансляцыю зараз на YouTube канале глядзіць больш за 17,5 тысяч чалавек. Калі ласка, не забывайце лайкаць гэту трансляцыю і распаўсюджваць яе ў сацыяльных сетках. У Валеры, напэўна, ўжо фактычна не засталося такіх цэнзурных слоў. Справа не ў цэнзурных словаў, а ў каго яны зараз ёсць. Я папросту зараз перагортваю вось гэтыя ўсе паведамленні зноўку папросту як вайна, а як інакш гэта назваць. Вайна супраць беларускага народу. Не толькі белсатаўскі стрым, цэлы шэраг медыяў незалежных стрымяць, і абсалютна паўсюль, і на старонках, і ў сацыяльных сетках абсалютна паўсюль такія ваенныя зводкі. Ну, а разам з тым, спадарства, нашы журналісты перад гэтай зачысткай, перад гэтымі жорсткімі затрыманнямі паспелі паразмаўляць з удзельнікамі сённяшніх пратэстаў супраць тых падзеяў, якія разварочваліся яшчэ з раніцы. Давайте паслухаем іхнае меркаванне. Это ненормально, абсолютно. Это стыдно. Это ужас. Плевок в лицо белорусского народа. Всего белорусского народа. Что я испытываю, это не передать словами. Это гнев. Ну, это непередаваемые ощущения. Это просто... Нас обманули и обманывают все дальше и дальше. С каждым днем все больше и больше, и нас, наверное, боятся, что ли. Я считаю, что он просто боится. И сегодня та инаугурация, которую он сделал, просто, я не побоюсь сказать слово «в крысу», еще одно доказательство тому, что он просто-напросто боится. Лукашенко боится, а ўсе вось гэтыя сілавікі, якія сябе, напэўна, у казармах пазней паказваюць, што яны такія супер-рэмба. Все яны ў масках, у балаклавах, а людзі звычайна, вось калі ласка, не хаваюць сваіх твараў. І мы таксама паслухалі меркаванні жыхароў сталічнай Малінаўкі. Там таксама сёння людзі выходзілі. Давайте паслухаем, мне падказваюць, што ўжо зараз можам выпусціць гэты матэрыял. Я думаю, что инаугурация – это всего лишь еще один такой знак, который Лукашенко подал людям, показывая, что он их не видит. Ни больше, ни меньше. Причем сделал это, как всегда, цинично, без внимания даже к форме подачи. По идее, это должно было быть с большей гласностью, если он не стесняется того, что делает. Наверное, у него какие-то есть угрызения совести. Совершенно очевидно, он чего-то боится. Для того, чтобы дать ему понять, что все видят, люди выходят на улицу. К сожалению, это единственная форма, которую он может заметить. Ну, это показывает, что человек находится, возможно, не в адекватном восприятии вообще мира. И это на самом деле все к этому идет, что это будет все больше и больше этого неадеквата у него. Но
пускай его окружение позорится вот так вот. Но это же позор не только для него, но и для его окружения, для силовиков. Вот в таком посмешище, в таком театре абсурда принимать участие. Эмоций просто нет, вы знаете, потому что, вернее, наоборот, одни эмоции. Слов нет на это все безобразие, на то, как происходит, на эту инаугурацию, которая тайно произошла. И вообще, как это называется? Ну, не знаю, просто страшно. Я считаю, что эта инаугурация полностью незаконна. Последняя капля, мне кажется, которая уже переполняет чашу терпения всех белорусов. Я не знаю, что еще дополнить к этой ситуации, но президент нелегитимен. То есть и все это понимают, все это знают. Мне это просто непонятно, он сам это знает, понимает, потому что он с такой уверенностью говорит про свои 80%, что у меня прямо такое чувство, что он как будто сам в это верит. Хотя все мы знаем, и весь народ, и все граждане, что выборы фальсифицированы, что это все ложь. Інаугурація нічого не змінила, тому що особисто для мене він президент залишився нелегітимним. Ось. Ну, а то, що він так зненацьку і спонтанно так, мабуть, провел эту инаугурацию, это дивно вообще. Нелегитимны и для нас, и для всех людей. Меня сегодняшний день очень сильно вдохновляет. Я понял, что в нашей стране абсолютно любой человек может пройти такую красивую процедуру, как инаугурация. Неважно, сколько вы набрали на выборах, неважно, какой процент. Любой желающий приезжает во Дворец Независимости, желательно с охраной, и просто проходит процедуру инаугурации. Так что это, в принципе, вдохновляющий пример. Я считаю, хороший день сегодня. Конечно, эта инаугурация, она ни в какие рамки не входит, потому что все проведено в тайне от народа. И это показывает еще раз, что этот президент нелегитимен. Ну и комментарий, один из комментариев, многих подобных комментариев в нашем чате под стримом. Время мирных митингов проходит. Лукашенко провоцирует гражданскую войну. Между тем, господарство, не только про затрыманне сегодня хотелось поговорить, не только про это бесчинство силовиков, але и про супротив. Так само поведомление шмат з Менску, але есть, до прикладу, и в городе. Так само люди адгукнуліся на заклікі блакаваць дарогі, цэлыя мікрараёны стаяць. Вось у горадні блакуюць дарогі, у Менску па цэлых шэрагах мікрараёнаў яны заблакаваныя цалкам. То бок нема такой карціны, насамрэч, што вось рахманы авечкі, которых папросту б'юць, і ўсё, людзі выходзяць і дзейнічаюць, што, праўда, у адрозненне ад сілавікоў абсалютна і падкрэслена мірна, і гэта вельмі важна падкрэсліць, мірна, але дзейнічаюць і без страху. Разам з тым працуе і салідарнасць, і беларусы салідарызуюцца не толькі ў розных гарадах Беларусі, але і, канешне, за межамі самой Беларусі. Вось, да прыкладу, сёння ў Варшаве адбылася незапланаваная акцыя каля помніку Тадэушу Касцюшку супраць гэтай так званай інаўгурацыі. Яе арганізавалі беларускія моладзевы хабы, Цэнтр беларускай салідарнасці. А на акцыі побывала наша журналистка Анастасия Русецкая. Мы находимся ў Варшаве на пляцы Жалезнай брамы каля помніка Тадэушу Касцюшку. Тут адбываецца спантанічная акцыя беларусаў у Варшаве з нагоды таемнай інаўгурацыі Александра Лукашэнкі, якая адбылася сёння ў Менску. Сабралося не так мала людзей, нягледзячы на тое, што сёння працоўны дзень і загадзя не была абвешчана гэтая акцыя. Давайте паразмаўляем з людзьмі, чаму яны сёння прыйшлі.
размаўляць? Расскажите, калі ласка, чаму вы сегодня тут? Потому что я против того, чтобы Лукашенко водил свою инаугурацию. Вы лічыце яго легітымным, нелегітымным? Я считаю, что нелегитимно. А чаму вы так лічыце? Ну, уже 26 лет так думаю. К сожалению, очень много всего поменялось. Он поменял Конституцию, не один раз ее менял. Люди вышли, наконец-таки все хотят новых перемен. Расскажите, калі ласка, чаму важно для вас тут сегодня присутничать? Ну, я хожу на многие протесты, и это тот минимум, который я могу сделать, находясь тут, потому что хочу в Беларусь домой к семье. Но сейчас это невозможно. А сегодня миновито вы тут, потому что? А сегодня я здесь, потому что я чувствую себя просто, преданно себя чувствую давно, но такое откровенное хамство сделать по красивому мероприятию и инаугурацию свою, но должна быть реакция, и мы здесь. Чаму вы сегодня сюда пришли и чаму вы решили зорганизовать такую акцию? Мы сегодня пришли для того, каб выказаць свой пратэст супраць гвалтоўнага захопу улады ў Беларусі, тому что Александр Лукашенко сегодня таемна абвясціў себе прэзідэнтам, правёў інаугурацыю. Мы ўсе ведаем, што абраны прэзідэнт Святлана Георгіевна Ціхановская. Александр Лукашенко намаляваў себе 80% падтрымкі. Падтрымкі ён мае на сёння 0-0, але ён правёў інаугурацыю і абвясціў себе прэзідэнтам. Мы выйшлі сюды, каб выказаць сваю незгоду. Мы грамадзяне Беларусі, які пражываюць сёння ў Польшчы. Инаугурация як ковид. Чему вы такую отсылку робите? Потому что на государственном телеканале наш президент уже как-то произнес то, что вы не видите тут никаких вирусов, значит, их не существует. Мы сегодня точно так же не видели инаугурации, значит, для нас этой инаугурации тоже не существует. Наш президент это уже не президент, мой президент это Светлана Тихановская, а Лукашенко я считаю узурпатором, который просто оккупировал власть незаконными способами, и он должен уйти. Вы сгодны? Да, абсолютно согласен с этой формулировкой, потому что 26 лет лжи, хватит этого терпеть. Это показывает, что человек действительно психически неравновешен, который, по моему мнению, он действительно забывает пить таблетки. И те люди, которые его охраняют сейчас, они идут на сопротивление, во-первых, со своей совестью, которую они продали за 3 монеты, и как они будут смотреть нам, белорусам, которые вернутся. Я очень хочу вернуться в свою страну, но сейчас я не вижу возможным этого. И я жду, когда этот человек со всей своей свитой силовиков уедет из моей страны, чтобы я вернулся и мог смело улыбаться и ходить и гулять просто. Вот и все. Я считаю, что президент сам решает, что нужно делать, не спрашивая своего народа, и считает, что он в стране главный, не видит то, что мы от него требуем, поэтому я написала, что он сам себя выбрал, сам породился, сам себя и убьет. То есть своими действиями он сам себя закопает в итоге в ту яму, что он не сможет из нее выбраться. Дякую. Сёння ў Варшаве ізноў луналі нацыянальныя гістарычныя беларускія сцягі. Бел-чырвона-белая у падтрымку Беларусі і ў падтрымку дэмакратыі. З нагоды таго, што сёння Лукашенко таемна зрабіў інаугурацыю. Анастасія Русецкая, Белсат. Ну что ж, ведущая, вы что успокоительного выпили, пишет нам Илья Кубышкин. Вы же должны зажигать сердца белорусов. Проснитесь, дайте заряд революционный. Ну, по-перше, те, хто ўжо на вуліцах, наўрад ці даляціць да іх заряд з тэлеэкранаў і монітораў з трансляцыі з Ютубу. Гэта па-першае. Па-другое, спакою такога, упэўненасці спакойнай дадае тое, што няма ніякага вагання ў тым, што Лукашенко сыдзе, і ён толькі набліжае ўсімі сваімі дзеяннямі свой сыход. Тым часам, спадарства, ёсць у нас тэлефонная сувязь з нашай калегай Тацянай Уласенкай, якая знаходзіцца каля
станцыя метро Пушкінская ў Мінску. Прывітанне табе, і калі ласка, адразу распавядзі, што адбываецца там. Вітаю, коллеги. Ну, теперь на Пушкинской досить напруженная обстановка, потому что вот теперь подогнали войскоўцаў, якія высадзіліся і пачалі разганяць людзей. Гэта адбывалася пасля таго, як моладзь, людзі, якія стаялі ля Пушкінскай, пачалі выходзіць на Прытыцкага і перакрываць рух на ненадолго. Ось пакуль светлафор гарэў, з чырвона-белымі сцягамі, крычалі «Жыве Беларусь», і яшчэ пад'язджалі машыны, даішныя машыны, і людзі іх намагаліся акружыць і неяк паралізаваць іхны рух. І вось менавіта пасля гэтага стало зразумела, што падвозяць вайскоўцы выгрузіліся і цяпер людзей разагналі ля Пушкінскай. Справа ў тым, што яшчэ ад 7:00 вечара на Пушкінскай збіраліся людзі, і таксама іх кантралявалі некалькі аўтобусаў з міліцыянтамі. Міліцыянты ў форме, у балаклавах. Вельмі жорстка затрымалі каля 10 чалавек. Я не заўважыла, каб затрымлівалі жанчынаў. Я не магу сказаць пра гэта дакладна. Але вось з большасці таго, што я бачыла, гэта былі мужчыны, якіх вельмі брутальна затрымлівалі, цягнулі за рукі, за ногі. І трымалі ў такім крыху невялічкім жаху людзей, хадзілі наўпрост, іх ганялі дручкамі па перыметру. Тым не менш, людзі, большасць дэманстратыўна не разыходзілася. Хтосьці сядзеў у кавярні, дэманстраваў тым самым, што жаху няма. Было шмат людзей з каронамі на галаве з Бургер Кінгу. І таксама, думаю, можна не тлумачыць, што сімвалізавалі гэтыя кароны. Было шмат людзей з сем'ямі, з маленькімі дзеткамі прыходзілі і таксама паказвалі, што яны нічога не баяцца. І вось так вось 7 гадзін, прыкладна да 9, на пачатак з 10, вось людзі наўпрост вось так падганяліся дручкамі, тым не менш дэманстратыўна не разыходзіліся да канца. Вось час людзі там стаялі. Калі аўтобусы з'ехалі з міліцыянтамі, вельмі хутка з'явілася такая добрая маса насельніцтва на Пушкінскай з усіх бакоў па перыметру. І вось цяпер, калі пачалі людзі выходзіць на дарогу, вось тады менавіта і прыгналі гэтых вайскоўцаў. Пачуўся адзін выбух. І пакуль вось людзі зараз паразбягаліся па дварах, аўтазакі паехалі па Пушкіна і звярнулі на Дуніна Марцінкевіча. Магчыма, таксама будуць старацца неяк выхопліваць людзей па дварах. Татьяна, таксама паведамляецца пра тое, што ў раёне акурат такі Пушкінскай ўжылі слезатечны газ. Ці ты нешта падобнае бачыла, чула? Я пакуль сама не адчувала, сама не бачыла гэтага, таму я не магу сцвярджаць на 100%, не магу гэту інфармацыю пацвердзіць. Але ўсё магчыма ў нашай краіне, бо такая сітуацыя. На твой погляд, сённяшняе гэтыя затрыманні, разгоны і тое, што зараз адбываецца ў раёне Пушкінскай, ці не нагадвае гэта ўжо бліжэй да того, што мы бачылі ў першыя паслявыбарчыя дні? Пакуль сітуацыя не настолькі брутальная, тым не менш, настрой у людзей такі, што не здавацца. Не здавацца, выходзіць і далей, выходзіць і надалей, бо калі я размаўляла з людзьмі, якія прысутнічалі на Пушкінскай,
Яны казалі, нам няма чаго баяцца. Яны нават уступалі ў размову, намагаліся з гэтымі міліцыянтамі размаўляць, там нешта ім даводзіць. Ну, хлопцы, ну што вы робіце? Мы ж тут стаім, гэта наша краіна, гэта наш горад. Мы тут прыйшлі ў кавярню, мы гуляем, мы нічога супрацьзаконнага не робім. І людзі сапраўды, ну, зараз сітуацыя такая, што страху ўжо больш няма, грамадства змянілася. Тая падзея, якая адбылася сёння раніцай, гэта нават падзея немагчыма назваць, ну, нейкая такая незразумелая працэдура па інаўгурацыі, і людзі выйшлі менавіта таму сёння, што, ну, гэта яны сур'ёзна не ўспрымаюць гэтую сітуацыю, не лічаць Лукашенка сваім прэзідэнтам. І што далей, што рабіць далей вось у гэтай сітуацыі, калі ён грамадства не чуе, а грамадства ўжо працягвае жыць сваім уласным жыццём. Яны кажуць, ну, толькі мірны пратэст далей і, ну, не завяршаць. Дзякуй за гэтыя падрабязнасці. І таксама, калі ласка, беражы сябе, будь асцярожнай. Тацяна Уласенко была з намі на аўдыёсувязі з раёны станцыя метро Пушкінская. Мы акурат з спадарствам маем адтуль відэа. Давайте паглядзім разам, што ж там адбываецца яшчэ і візуальна. Што вы знімаеце? Ухожу, убери. Отхожу. Я отхожу. Хотел бы поправиться. Все ж таки мы показывали вам кадры з району станции метро Няміга, з Бургер Кингу. Люди у чорных, без опознавальных знаков, только с некими желтыми, як я разумею, некими нашивками. Так? Раз тут нам у чате у стриме пишут у тым ліку про то, что хопіць называть их милициантами, это просто бандиты. Вот у дадзеным выпадку это 100% некие бандиты, потому что они абсолютно без опознавальных знаков, без формы, попросту люди у чорным, сапраўды некие бандиты. Тым часам спадарства ёсць таксама у нас тэлефонная сувязь з нашай калегай Любоўю Лунёвай, якая знаходзілася каля Рыгі, універсаму Рыга ў Менску, і таксама мае што распавесці. Люба, вітаем цябе, калі ласка, табе слова. Ну, у нас тут таксама. Я спачатку з'ехала з аднаго такой гарачай кропкі. Гэта, як вы разумееце, была сцэна. Людзей пачалі выціскаць салдаты. Мы нават не ўпэўнены, што гэта салдаты ўнутранай службы. Але людзей выціскалі. Яны спачатку сабраліся каля галерэі, усё было перакрыта, машыны сігналяць. Людзі перакрылі нават рух на перакрыжаванні вуліцы Кальварыйскай і гарадскі вал, і вуліца Богдановича. Потым там іх разагналі, і частка людзей адышла да кінатэатра «Беларусь», і некаторыя невялікімі групамі пачалі прасочвацца праз двары хто куды. Я праехала па праспекце Незалежнасці, убачыла, што шмат людзей знаходзяцца каля Макдональдса, што побач з плошчы Кастрычніцкай. Некаторыя ідуць са сцягамі каля цырку, але як толькі я даехала да Рыгі, прабачце, сёння двойчы распылялі прыцовы газ, так увесь час дае пра сябе ведаць. І двойчы я на яго патрапіла.
доехала до Рыги, а тут 4 автозаки. Просто люди шли в улице Куйбышева, дошли до Рыги, высадились амаповцы, и началась зачистка. Кидали у автозаки жанчын. При сталого веку мне распавялі студенты, что 2 жанчыны такие, ну, добра под 80, трапили в автозак. Ну, магчыма их и выпустить. А іншыя кинуліся хто куды. Вось группы студентаў, а таксама людзі, якія нават каля стэлы былі, яны паведамілі, што бачылі самі, як затрымлівалі. Я толькі бачыла гэтую карціну, якая для сённяшняга Мінска, ўжо для сённяшняга вечара, урачыстага ў двукосе, стала звычайна, як людзі ў чорным выціскаюць людзей і бегаюць, шукаюць, дзе хто сабраўся. Адметная такая асаблівасць, што менавіта вот сапраўды, як і 9-го, ніхто не адступае, не уцякае так, каб ужо зноў не вярнуцца. Людзі збягаюць у двары, потым вяртаюцца, скандуюць, абураныя на адрас, натуральна, амапу. Ну, самае прыстойнае і цэнзурнае гэта фашысты, іншыя паўтараць тут у эфіры не буду. І таксама людзі абураюцца, што і ў бок, і на Пушкінскае, яны там паміж сабой перазвоніваюцца, што там таксама іх сябры купалі усю гэтую зачыстку. І атрымліваецца, што весь горад сёння, спачатку раніцай гэта былі проста пробкі, людзі з гэтай таямнічай інаўгурацыі патаемнай не маглі дабрацца на работу і все спазніліся. А потым увечары пачалася вось такая расправа. На маіх вачах з вадамётаў распырсківалі ўжо ў раёне вуліцы Заслаўскай вось гэтую з фарбай ваду. І аблівалі натоўпы людзі, увесь час кіроўцы сігналілі, вельмі абураліся кіроўцы. Дасталася і машынам, якія стаялі проста ў пробке. І плюс яшчэ гэты газ. Якая была неабходнасць распыляць газ, прычым яны яго, так відаць, не шкадавалі. І вось людзі, якія беглі са стэлы ў бок рэчкі Свіслач, таксама там трапілі пад такую, іх абкружылі, і вельмі так дасталася шмат каму. На маіх вачах прыехалі 4 хуткі дапамогі, кажуць, што 2 ці 4 чалавек пацярпелі, але мне падаецца, што больш проста мы не ведаем пра ўсе выпадкі. Мы нават не ведаем на гэты момант, колькі людзей затрымана, потому што кідалі то аднаго, то другога. Я не магу сказаць, што шмат затрыманых, таму што ўсё ж такі, відаць, ёсць нейкая такая установка, бо сапраўды няма куды людзей ужо пакаваць, бо ўсе камеры цалкам пад завязку ўжо укамплектаваныя, калі можна так казаць. І нават калі раней мы ведаем, што людзей затрыманых везлі ў Слуцк, у ЛТП, то цяпер жа там зноў тыя, хто там мусіць быць, і таму там таксама няма месцаў. Так што, хутчэй за ўсё, пакуль што людзей адвозяць у Раусы, і там з імі на месцы разбіраюцца. Нягледзячы на ўсё, што ужывалі ўлады супраць народу, але весь час, вот сколькі я ехала, бачу плакаты там, пацук, власть, і все ў такім, вот, менавіта ў такім кантэксце. Так што мне падаецца, што грамадства не супакоіцца. Сёння серада, а тут яшчэ і жаночы марш наперадзе ў суботу, яшчэ і гэта акцыя ў нядзелю. Агульная, што можна сказаць, весь горад аб'яднаўся, кіроўцы сігналяць, людзі, жыхары домоў, якія самі не ўдзельнічалі ў акцыі, бегаюць, адчыняюць пад'езды. І вось такая сітуацыя доўжыцца, пачынаючы, можна сказаць, ад 6 гадзіны. І вось, ўжо колькі часу народ бегае, трэніруецца. Назіральнікі заўважылі, што не надта спартовую форму маюць салдаты.
вось тыя, якія ўдзельнічалі ў сённяшніх пратэстах, яны, удзельнікі, даволі хутка збеглі на гэты прыгорак, які на праспекце Машэрава ў бок вуліцы Заслаўскай гатэля «Планета». А вось у солдат не так добра фізічная падрыхтоўка, што шмат каго з назіральнікаў, журналістаў здзівіла. Вот чакаем, якія будуць вынікі, таму што каля Рыгі народ, калі ўжо і пахаваўся там у дварах, але аўтазакі так асабліва не з'ехалі, і тут яшчэ патрулююць на Куйбышева ездзяць бусы, бо людзі вяртаюцца, і іх вось сочаць, дзе там групка людзей. На грамадскі транспарт таксама вельмі дзіўная рэч. Усе тралейбусы, якія едуць, амаль на кожным напісана ў парк, у дэпо, і яны не спыняюцца на прыпынках. Такое адчуванне, людзі кажуць, што хутчэй за ўсё ім далі загад, і каб лягчэй было людзей шукаць, якія стаяць менавіта на прыпынках грамадскага транспарту. Тым больш, што некаторыя яшчэ і з адмысловай сімволікай, з гэтымі сцягамі. Паляванне працягваецца, чакаем, што будзе далей. Любоў, дзякуй вялікі за працу, таксама за вось гэты расповед. Калі ласка, беражы сябе, а тым часам спадарства я абнавіў вось у дадзены момант якраз спіс затрыманых пра тых, пра каго зараз стала вядома праваабаронцам, на гэты момант вядома праваабаронцам вясны, прынамсі 92 асобы ўжо імёны, прозвішчы зафіксаваныя. Таксама спадарства просяць распаўсюдзіць інфармацыю пра тэлеграм-канал «Кантроль автозаков Мінск». Гэта адмысловы канал, куды заклікаюць скідваць фотаздымкі аўтазакаў, каб прасцей арыентавацца, дзе вось гэтыя чэрці, якія сёння балююць свой крывавы баль па ўсёй краіне і асабліва ў Менску, дзе яны знаходзяцца, каб пастарацца пазбегнуць трапляння ў іхныя лапы. Наконт затрыманняў, таксама вось гэтых брутальных затрыманняў каля рэстарану КФС і каля Бургер Кінгу. Бачылі гэтых сілавікоў у чорных, без апазнавальных знакаў. Дык вось, корэспандэнт Белапан бачыў затрыманне прынамсі 3 асобаў у гэтым раёне, а таксама там быў заўважаны начальнік галоўнага ўпраўлення па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй Міністэрства ўнутраных справаў Мікалай Карпянкоў. Гэта той самы Мікалай Карпянкоў, які вельмі з вялікай, скажам так, ахвотай разбіваў вокны у сталічнай кавярні на праспекце Пераможцаў каля станцыі метро Няміга падчас аднаго з нядзельных маршаў. Памятаем гэтую сітуацыю, калі туды забеглі мірныя дэманстранты, каб выратавацца ад гэтых карнікаў, і Мікалай Карпянкоў асабіста разбіваў гэтым гумовым дручком вокны, пасля чаго туды уварваліся гэтыя сілавікі і пазатрымлівалі людзей. Ну, а у нас спадарства таксама працягваюць паведамленні з розных куткоў Беларусі. Таксама пішуць нам з Ганцавічаў, пішуць нам з Нясвіжа, пішуць пра тое, што жыве Беларусь і жыве вечна, і што глядзяць нашы эфіры і глядзяць нашы трансляцыі кожны дзень. Дзякуй вялікі за тое, што застаецеся з намі. Мы працягваем наше выданне, будзем таксама аператыўна яшчэ, напэўна, цягам некаторага часу паведамляць апошнюю інфармацыю пра затрыманні і пра то, што адбываецца на вуліцах іншых. Вось, уласна, з затрыманняў таго, што адбываецца ў Мінску, на Пушкінскай па пад'ездах ходзяць сілавікі. Зноўку вось гэтае крывавае дэжавю з жнівеньскага палявання на людзей, на мірных дэманстрантаў. Ходзяць і ловяць не толькі на вуліцах, але вось ужо і ў пад'ездах таксама. Таму, калі ласка, калі ёсць магчымасць, перадаваць гэта людзям на вуліцах, каб бераглі сябе.
Сама нам пишет, что лічыць, што апрача сілы Лукашенко нічога не зразумее, бо ён псіхічна хворы чалавек. Ну, прынамсі, ўжо псіхічныя дыягназы выстаўляліся Лукашенку і раней, таму чалавек, які аўтарытарнага складу кіраўнік, разумее толькі сілу, ну, то, напэўна ж, Між тым, вось нам шмат пішуць пра тое, якраз, што можа падзейнічаць і абсалютна мірна. Гэта, канешне ж, гаворка пра забастоўкі і, як паказвала ўжо практыка, Лукашенко як чорт ладану баіцца забастовак. Між тым спадарства я толькі скончу, я заклікаю чарговы раз устрымлівацца ад абвінавачвання ў бок працоўных з прадпрыемстваў, маўляў, дзе вы, мы вам так верылі, як, напрыклад, Ольга Дубавец піша, Беларускали, где вы, смотреть на ужас, как вам, спите спокойно, ведь мы вам поверили и гордились вами. Это абсолютно неслушно, вось так себе поводить, не трэба перакладваць адказнасць за бяздзейнасць, напрыклад, з сябе на іншых. Это выбор абсолютно кожны робіць сам самастойна. Ну а наконт таго жаху, які адбываецца зараз у Беларусі і ўсе гэтыя апошнія месяцы і ўсе гэтыя 26 гадоў, канешне ж, вінавата не ў прыватнасці працаўнікі Беларускалію альбо іншых прадпрыемстваў, а Лукашенко і створаная ім вось гэтая хунта. Ну і, конечно ж, сама контрактная система, якая ставіць людзей просто ў залежны такі стан. Разам з тым, спадарства, у нас ёсць яшчэ одно паведамленне. Добрый вечер. Вы нам ужо тэлефанулі, вы ўжо тэлефанавалі нам. Калі ласка, мы не можем прымаць ваши звонки. В Украине на Майдане бандиты Путина, черные человечки с желтыми повязками, стреляли в людей. А теперь у вас они появились. Мы с вами, слава Украине, живе Беларусь. У нас аккурат ёсць, спадарства, відео з гэтымі тітушками, так, тихарами, як их называют. Давайте поглядим. Побежали тихари в паркинг туда, в ТЦ, в штатском, видишь? Ой, на мост побежали, да? А не, на мост пока люди. Да, на паркинг. В штатском с дубинками. Да, с дубинками. С дубинками. Они пошли, наверное, щемить людей, которые в ТЦ. Ну там ТЦ вроде как закрывали это, да? Окна. Ну вон внизу шайка с дубинками, видишь? Бандиты эти. А вон дальше, блядь, обычные. И поверху они вон идут. Да, и поверху тоже. Вот здесь ебаный. Флаг снимает вон. Порвал. Красавец, молодец. Какой, блядь. Порвал. Ой-ой-ой, внизу какая движуха. А слушай, внизу это из LG, этот, который, блин, точно, голова был побег. Так он нас сейчас застрелит. Ну што ж, спадарства, бачылі гэтых цітушак, якія ў раёне гандлёвага цэнтру Няміга бегалі, зрывалі. Тым часам у нас яшчэ перад гэтымі жорсткімі затрыманнямі, якія сёння ўвесь вечар працягваюцца, наша калега Галіна Бакунчык прайшлася разам з дэманстрантамі, паглядзела, як выглядае сітуацыя, паразмаўляла з імі, і ёй ёсць што для вас распавесці. Глядзім ужо зараз.
Вітаю вас, шановні глядачі. У ефірі Белсат. Я Галина Бакунчик. Зараз працюю для вас тут у центрі Менську. Ми знаходимося на приступках гандльового центру галереї. Тут знаходяться некалькі, уже сотні чоловік, бо сотні людей зараз сховалися у гандльовому центрі ад той колони силовиків, які тільки що проїхали уздовж дороги і пошахтувалися тут побач. Силовики повискокували з машин, і люди вельми хутенько перемістилися у гандльовий центр. З двох боків дороги знаходяться люди, вони скандують «Живе Білорусь». Вельми многие пришли со стягами, але мусили их хутка згортваць, тому что уже адбыўся массовый захоп людей. Мы бачым, что супрацоўнікі ў чорным зараз садзяцца ў машины. Пакуль мы тут стаім, паразмаўляем з людзьмі, што яны думаюць пра тое, што зараз адбываецца тут, што адбываецца сёння ў краіне. Дзень добры, маладыя людзі, дазвольце пытанне. Белсат у эфіры. Скажите, што вы сёння думаеце пра падзеі сённяшняга дня? Это абсурд, полный абсурд. Это правовой дефолт и полное беззаконие. Вы пришли сюда адмыслова, каб гэта выказаць сваім прыходам? Да. Так, менавіта, да? Дзякуй вялікі. Ідзем далей. Добрый день, молодые люди. Дозвольте вам пытанне. Белсат у эфіры. Скажите, ласачка, вы сёння чаму тут? Вы пришли выказацца пра тыя падзеі, які адбываюцца, ці як? Так. Что думаете про их? Это полный трэш. Это вообще никакому уму непостижимо, чтобы вот так вот происходило в стране. Дякую вам вялікі. Зараз покажем тую колонну аўтазакаў і іншых машин, якія тут кантралююць усю эту тэрыторыю. Хода машин, рух транспорта перакрыты, і толькі ходзяць уздоўж дарог вось гэтыя машины. Ну, паказальна так. Пакуль што на нашых вачах людзей не затрымлівалі, але паказальна выскоквалі са сваіх аўтамабіляў для таго, каб людзі гэта бачылі, напэўна, каб баяліся. Перапытаем у людзей, што яны думаюць пра гэта. Добрый дзень, дазвольце вам пытанне. Што вы думаеце пра тое, што бачыце зараз? Беспредел. Все, больше не могу чего сказать. Скажите, калі ласачка, хто тут ёсць яшчэ? Дзень добры. Дозвольте вам пытанне. Вы скажите, что думаете про то, что отбывается, что вы бачите? Это ужасно. Это просто ужасно. Мы только что вернулись со Стеллы, там водометы. И один из них с какой-то цветной водой, говорят, это перец. Тым часам бачым, што яшчэ колонна все ніяк не перайшла. Вот она уже колькі хвілін рухаецца. Можна ўявіць, якая тут колькасць гэтых аўтамабіляў. Для чаго это робіцца, як вы думаете, скажите? Для того, чтобы подавить людей. Это же все обман. Какое большинство? Вот наше большинство. Где это ликование? Никогда в жизни ни в одной стране, наверное, не проходила такая тайная инаугурация. Что вы думаете про то, что есть? Слов нет. Нет слов. Дякую вам. Ідзем далей, будзем размаўляць з іншымі людзьмі таксама. Добрый дзень. Так, людзі пачынаюць опять рухацца ў бок. Аўтамабілі разворачиваются. Это означает, что зараз яны будуць спыняцца і зараз будуць затрымліваць людзей. Гэта уже вядомая практыка, і таму людзі паволі ізноў заходзяць у гэты гандлёвы цэнтр. Мы заходзім разам з людзьмі і зараз будзем працягваць нашу гаворку з тымі, хто ёсць тут у цэнтры. Дзень добры. Дазвольце вам пытанне. Скажите, вы сёння тут адмыслова прыйшлі, да, ці як? Да, мы решили поздравить нашего президента с инаугурацией, которой не должно было быть. Я так само так лечу. Что думаете про эту инаугурацию? Это фейк. Это фейк. Это обман людей, тех, которые живут в этой стране. Вот и все. Дякую вам, дякую. Скажите, что вы дадасте? Вы не побоялись прийти сюда? Ну, мы почти дошли до Стеллы. Такие смотрим. Начали водометами стрелять. И как бы люди начали разбегаться. Да. Мы решили пока сюда Хотя бы немножко перебежать. Но сейчас будем смотреть по ситуации. Что за... Белсат, телеканал Белсат, да. Дякую вам, дякую. Бачым, ізноў заходят люди сюда вялікай колькасцю. Покажем на ўваходзе вялікая колькасць людей. Гэта означае, што з вуліцы заходзяць сілавікі, якія спрабуюць людзей затрымліваць.
Будем размаўляць далей, працягваць размаўляць з людзьмі. Вельмі много моладзі, але ёсць людзі таксама розных гадоў. Будем размаўляць з імі. Дзень добры. Дазвольце вам пытанне. Скажите, что вы думаете про то, что отбывается тут зараз? Кошмар отбывается, кошмар. ОМОН ездит, сейчас он вышел уже сбоку, с двух сторон, с победителей, сейчас вот людей погнали опять сюда. Это кошмар, это ужасно. Лукашенко боится свой народ. Это кошмар. Дякую. Дякую. Добрый день. Люди вельмі хаотично тут рухаються. Добрый день. Вот тут спынілася группа моладзі. Калі ласка, скажите, молодые люди, вы не боитесь, что ли? Ну, немножко боимся, конечно, задержания. Но, как говорится, глаза боятся, а руки делают. Скажите, ласка, ці вы что-нибудь подобное недзе бачили, нейкую подобную инаугурацию недзе ў свеце, як гэта адбылося сёння тут? Думаю, что нет. Як бы вы уявляли, як мусила адбыцца інаугурацыя прэзідэнта усенародна абранага? Это был сюрприз, что она сегодня. Да. Прыемны? Думаю, что нет. Дякую, дякую. Бачым людзей старэйшага веку. Добрый день. Прабачце, можа дазволіце... Не. Вітаю вас. Можа дазволіце вам пытанне? Да, пожалуйста. Адносна інаугурацыі, что скажете? Ну, я считаю, что это просто самокоронование какое-то. Вы же все видите, что где тот народ, который приветствует его, где эти 80%. Люди вышли для того, чтобы сказать, это не так, это вранье. Вот вы слышите, что здесь происходит. Як вам падаецца, ну не то, что як падаецца, ці вы нешта падобнае ўвогуле бачылі, вот як адбываецца ў свеце, вот нешта падобнае Нет, згадаеце? для меня, ну, это просто нонсенс какой-то. Такого нигде нет. И это просто, ну, я даже не знаю, как это назвать. Это смешно. Дякую вам, дякую. Будем звяртацца на вуліцу, паспрабуем паглядзець, што адбываецца зараз там пры дарозе. Бачым, што аўтобусы і аўтазакі, пакуль нам іх не бачна. Мы зараз паспрабуем іх разглядзець. Людзей вельмі шмат стаіць, ну таксама стаіць і гэтая спецтэхніка. Яна па-ранейшаму тут на месцы, не дае людзям выйсці. Не дае людзям выйсці адсюль з месца. І гэта мы скарыстаем гэты шанец, каб таксама далей паразмаўляць з людзьмі. Вітаю вас, дазвольце вам пытанне, калі ласка. Здравствуйте, конечно. Скажите, калі ласка, что вы думаете про то, что зараз бачите на улице? Что вы там бачите, что скажете? Мне ужасно грустно, атмосферы праздника я не чувствую. И вообще, на самом деле, не страшно, а просто безумно обидно за то, что происходит. Мне очень жаль, что я вижу просто колонну нескончающуюся автозаков. Ну, как-то так. И кучу красивых людей, молодых, которые хотят перемен, которые хотят какой-то честности и уважения в свой адрес. Дякую вам. Колонна гэтая тым часам часткова яна зрушылася, часткова застаецца на месцы. Вот так сама бач. Добрый день, можа вам дазволіцца пытанне? Скажите, вы что думаете про то, что сегодня есть вот тут зараз и что сегодня днем было? Як вы это все расцениваете? Что про это скажете? Расцениваю, что надто много ОМОНа и людей не надто много, потому что многие на работе и другие планы у людей, поэтому... Может, люди згодны? Может, люди згодныя? Не, про что вы кажете? Не згодные. Там, где вы живете, там, где вы працуете, что люди кажут про сегодняшнюю инаугурацию? Что вы кажете? У меня среди знакомых только 2 персоны, которые поддерживают режим. Остальные не. Але за мной 10 человек, которые ніколи нікуди не выйдут, но будут супраць режиму. Люди не выходят многие. Ці магчыма ў такім сэнсе, у такім выпадку, ці магчыма нешта змяніць? Ну, откуль же я ведаю? А что вы думаете? Ну, однозначно, что изменится, потому что это уже судороги у нашего диктатора. Дякую вам. Калі ласка, можна вам слова? Скажите вы, ці вы тут выпадкова, ці вы ў краму прыйшлі, ці сюда прыйшлі неяк сваё меркаванне выказаць пра сённяшнія падзеі? Нет, мы ходим каждые выходные ходим, и сегодня пришли, потому что, ну, то, что сегодня произошло, это, конечно, ну, ни в какие ворота не лезет. Ну, даже слов нет, вот как это вообще назвать, это действо. Ці вы нешта падобнае некалі бачылі ў іншых краінах, у нашай краіне, дзе-небудзь, вот падобнае... У нашай-то бачылі. У нашей бачили, да. Все бачили. В каком там 90
каком это было? Нет, я 2000? была, когда разгоняли и одни выборы, и вторые выборы, и когда люди на площадь выходили, сидели, было холодно. Что про це скажете все ж таки? Якби за ким була правда? Ці за ким вона є, як ви думаєте? Конечно, за людьми, конечно, за народом, это однозначно. Просто народ действительно проснулся. У нас только сформировалась эта нация вот в эти дни, что, ну, честно говоря, это было очень неожиданно и очень приятно для такой, ну, тихой, спокойной Беларуси вообще. Мы, честно говоря, ну, я никогда не думала, что такое может здесь произойти. Ну, вот, мы счастливы, что оно произошло. Очень счастливы, что это произошло, и что мы пока показываем и этому трусливому... Ой, не хочется матом ругаться. Этой трусливой крысе, что мы его не боимся. И этих вот его космонавтов мы не боимся. И Что думаете про вот этих космонавтов, что их тут так много на улице зараз? ну, конечно, согнали специально на... Для чего? Наполохать, сапраўды нешта тут... Они устали. Они Агония. Это агония, это последнее уже, так сказать, ну, взбрыки, да, агонизирующего диктатора. Это, ну, это просто вот, это уже не синие пальцы, это уже черные пальцы. Ці ви вірите у зміни? Віримо. Віримо, можемо, переможемо. Живе Білорусь! Дякую вам. Дякую вам велике. Дякую вам. Ну от такі виказування, подяки так само за працю, і тому ми працягваємо працювати для вас. Тут сьогодні у Мінську відбувається стихійна акція протесту у зв'язку з президентською інаугурацією, яка відбулася несподівано для многих у нейкій полутаємній атмосфері. І от сьогодні люди вийшли виказати своє міркування на гэты конт. Будем размаўляць з людзьмі, якія тут стаяць. Дзяўчата, дзень добры. Дазволіце вам пытанне. Вы скажыце, што прыйшлі сказаць. Вы прыйшлі адмыслова ці выпадкова тут апынуліся? Я, на жаль, працую сёння, поэтому як магу, так і Калі не сакрэт, можа ў гэтым цэнтры гандлёвым? Так. Что скажете за, як это сказать, за администрацию, что не зачиненные двери? Люди, як бы, ну як вам падаецца, падтрымліваюць, не падтрымліваюць? Адміністрацыю не ведаю, а вось працаўнікі... Лепш пра працаўнікоў сказаць, сапраўды. Падтрымліваюць што? Пратэст. Дзякую вам, дзякую. Вот бачым, ізноў гэта калона разгортваецца міліцэйская у бок той часткі, якую называюць стэлай. Там таксама сёння збіралася вялікая колькасць людзей. Кажуць, што гэтых людзей палівалі там адмысловымі вадамётамі з нейкай каляровай фарбай. Кажуць, нібыта гэта перцовая была фарба. А тут людзі скандуюць «Жыве Беларусь» і працягваюць гуртавацца, ніхто пакуль нікуды не збіраецца сыходзіць. І мы тым часам таксама паспрабуем яшчэ далей з людзьмі размаўляць, з той моладдзю і з тымі старэйшымі людзьмі, якія тут сёння сабраліся, каб пачуць іхняе меркаванне, што яны хочуць сказаць сваім прыходам. Добрый дзень, можа дазволіце вам пытанне? Белсат, вы скажыце, што думаеце пра сённяшнія падзеі, пра сённяшнюю інаугурацыю, як она адбылася? Ну і вы, напэўна, прыйшлі нешта выказаць? Я не заўважыў ніякай інаугурацыі сёння. Я проста прыйшоў пагуляць, а пра інаугурацыю я не заўважыў інаугурацыю. Кажуць, што яна была? Кажуць, што была, але я не заўважыў. А як бы вы хацелі, каб она адбывалася ў нармальнай сітуацыі? Як мусіла адбывацца, як вы думаеце? Я думаю, што не так, як сёння, калі яна сапраўды была. Добра, ці у вас ёсць вера нейкае, спадзяванне на лепшае, на нейкія змены? Я ўжо не чую, што вас спыталі нават. Ці верыце ў змены? Яны мусяць адбыцца абавязкова. Ну так, мусяць адбыцца. Змены ідуць кожны дзень, мне так думаецца. Дзякуй вам, дзякуй вам. Працягваюцца такія скандаванні. Зараз мы пакажам ізноў жа усё тая ж калона, якая рухаецца ўжо, напэўна, 15 хвілін. А вось так выглядае частка людзей, якая тут сабралася. Гэта толькі невялікая частка людзей. Вельмі шмат людзей ідзе з цэнтра горада.
большими і меншими колонами, і яны працягваюць згуртавацца ў розных месцах. Вот тут, у гэтым цэнтры, адно з такіх месцаў. Будзем таксама працягваць размаўляць з людзьмі. І мне цікавае меркаванне. Дзень добры, можа дазволіце вам пытанне, Белсат? Не, добра. Хотела спытацца, ці вы удзельнічаеце, ці вы просто мимо ішлі сталі? Што думаеце пра тое, што бачыце? Да, давайте воздержусь. Шкада. Ну добра. А вам ёсць што сказаць? Напэўна, шмат чаго бачылі, правда? Ці нешта падобнае бачылі ўвогуле? Ці думалі, што такое можа адбыцца ў нас? Нет, не думаю. Я против этого насилия, я всегда был против Лукашенко. И вот это кошмар, что у нас творится. Як вы думаеце, ці могуць быць змены ў такіх умовах? Ці яны магчымыя? Я боюсь, что вряд ли в ближайшее время что-то получится. Чему? Ну, потому что тут задушили всю страну, и я не знаю, какой выход из положения этого может быть. Что думаете про то, что в центре Европы задушили всю страну? Так это самое страшное, что есть, понимаете? И вот когда вы сейчас смотришь, вот Кипр, допустим, против санкций, что-то сегодня уже Макрон сказал, тоже интересно, что это может, конечно, да, это самое страшное, потому что вот этот вот, не знаю, как его назвать, он может разжечь на самом деле, не то что гражданскую, он может мировую войну разжечь. Поделить Европу здесь провести такой подел, да? Может, если не вмешаются умные люди, этот хрен знает, что он может сотворить. Дякую вам велике, дякую за ваше меркаванне. Дякую, всего доброго. Бачите, люди масштабно мяркуюць про тое, што ўвогуле вот наша ситуация тут у цэнтры Европы. Мы краіна, якая ёсць у цэнтры Европы. Суседзі наши не застаюцца абыякавымі, выказваюць меркаванні як у падтрымку, так і устрымліваюцца, альбо нават, вот як толькі што было згадана, Кіпр, які там выказваўся про тое, што ён супраць санкцый. Як развяжацца гэты палітычны крызіс, можна сказаць, уже рэгіянальнага маштабу? Сёння пакуль што незразумела. Бачым, што моладзь выйшла на цэнтральную частку вуліцы, запаўняюць дарогу. Раней быў спынены рух, і калі толькі калоны гэтых аўтазакаў з'ехалі з месца, людзі тут жа вярнуліся, бо рэальныя затрыманні, рэальныя зняволенні, і ведаем, як адбываюцца яны ў нас, ведаем, як церпяць людзі, якія апынаюцца ў зняволенні, таму максімальна людзі асцерагаюцца ад таго, каб быць затрыманымі. Бачым, што людзі з чырвона-белымі сцягамі, з плакатамі, і іх становіцца больш. Я нагадаю, што зараз наша здымачная група тут у цэнтры Менску. Мы прыйшлі паглядзець, як праходзіць вот эта стыхійная акцыя, якая адбываецца ў дзень нібыта інаўгурацыі Александра Лукашэнкі, пра якую сёння мала хто нават і ведае тут. Я нагадаю, што для вас працуе Галіна Бакунчык, мы будзем сачыць за хадою падзей. Это была Галина Бакунчик, а мы переносимся на Каменную горку, іншую геолокацию на мапе Менску. Там находится наш коллега Станислав Ивашкевич. Стась, калі ласка, табе слово, что там цікавого отбывается? Зараз на Каменной горці люди перекривали дорогу, притягували перекривати дорогу. Там тут відбувається розгон. Періодично нападають чоловіки у Оливковым. Люди роздягаються, вони відповідно вертаються і люди вертаються назад. Вони стоять на одному з рогу перекрижування, і незважаючи на те, що вони там стоять, все одно люди прямо перед їх тварами перекривають дорогу, їздить водомет, поливає людей, машини тих, хто стоїть. Далі ми і так по колі.
Дзякуй вялікі, то, конечно ж, будем сачыць за тым, што адбываецца і там. Станіслав Івашкевіч з Каменнай Горкі быў з намі на сувязі. Ну а зараз гаспадарства яшчэ... Яшчэ адзін момант. Вось тэлеграм-каналы паралельна адсочваю, і з'яўляецца відэа сутычак каля станцыі метро Пушкінская, і там людзі даюць адпор сілавікам і таксама ганяюць вось гэтых ціхароў, загналі нават іх у метро, то бок далёка не паўсюль яны такімі ганаровымі пеўнямі гэтыя ціхары ходзяць. Ну, а мы, гаспадарства, яшчэ раз хацелі б звярнуць вашу увагу на тое, што адбывалася сёння па-за межамі Беларусі, як рэагавалі за межамі нашай краіны на тыя падзеі, якія адбываліся сёння у Менску. І першай кропкай гэта будзе Москва. Там наша коллега Оксана Гандзюк збирала реакцию на сённяшнюю инаугурацию Лукашенко у российских политиков. Давайте послухаем, поглядим разом. Новость о тайной инаугурации Лукашенко стала неожиданной и в России, вызвала самые разные эмоции – и смех, и гнев. Например, в интернете ее уже назвали поддельной, напоминая, что тайная коронация бывает только у воров в законе. Российский политик Дмитрий Гудков сравнил инаугурацию Лукашенко с инаугурацией Путина в 2012 году. Вот что он сказал. Честно говоря, я думал, что до инаугурации он не досидит. Вот. Ну, собственно, он бы, наверное, не досидел до настоящей инаугурации. А это, в общем-то, не настоящая инаугурация, не настоящий президент, не настоящие новости, не настоящая пропаганда. Все его там вот эти медальки, которые он там себе, которыми он награждает там ОМОНовцев, тоже не настоящие. А люди, которые протестуют, самые, что ни на есть, настоящие. А московский муниципальный депутат Константин Янкаускас в комментарии Белсату заявил, что по-настоящему избранные всенародно президенты никогда не проводят инаугурацию тайно. Для меня немножко это было неожиданно, что я обратил внимание на то, что он очень долго не проводил инаугурацию, потому что я не знаю, там какие законодательные сроки есть, да, по белорусскому законодательству, но, допустим, в России, как правило, это проводится довольно быстро, там, в течение, там, грубо говоря, недели. Поэтому сейчас это выглядело, то, что вот ее провели так вдруг резко, это выглядело неожиданно. Вся эта инаугурация, она довольно смешно выглядит, и она лишний раз подтверждает тот факт, что никакой массовой поддержкой в Беларуси Александр Лукашенко не пользуется, потому что тайные какие-то инаугурации в каких-то тайных местах президенты, якобы получившие более 80% голосов на выборах, не проводят. На столь внезапную церемонию отреагировали и в соцсетях. Например, видеоблогер и автор телеграм-канала «Сталин ГУЛАГ» написал следующее, я цитирую. «Александр Лукашенко, как настоящий народно избранный президент, которого поддерживает 80% страны, провел инаугурацию тайно. Как и полагается настоящему таракану, залез на трон, пока все спят, и выключен свет, чтобы все, кто его поддерживает, не узнали и не прихлопнули надоедливое насекомое тапком». Инаугурация Лукашенко уже успела стать предметом шуток и мемов. На нее успели отреагировать в том числе и российские комики. Например, стендап-комик и ютуб-блогер Илья Соболев успел снять то, как на самом деле выглядела тайная инаугурация Лукашенко. Спасибо большое, что пришли в это уютное местечко. Очень приятно, благодарю вас. Ну что, я теперь президент? Ну а в Кремле отказались комментировать тайную инаугурацию Лукашенко. Кажется, для Кремля сегодняшние события тоже стали сюрпризом. По крайней мере, так можно судить из реакции Дмитрия Пескова, пресс-секретаря Владимира Путина. Он заявил, что до сегодняшнего дня Москва не знала о том, что будет проводиться инаугурация, и Владимир Путин не получал никаких приглашений на нее. При этом он заявил, что президент, возможно, поздравит Лукашенко по телефону. Оксана Гандзюк из Москвы для Вот Так ТВ. Ну, пакуль расейцы думаюць там віншаваць ім Лукашенку, не віншаваць. Дачакаўся Лукашенко, што праўда, адзінага віншавання на свой адрас. Павіншаваў яго не абы хто, а кіраўнік адной з самых бедных краін у свеце, Туркменістану, это Гурбангулы Бердымухамедаў. Вось ён адзіны, хто
павіншаваў усё-таки Лукашенку. Тым часам спадарства, калі чытаць тэлеграм-каналы, на Пушкінскай сёння было чутно страляніну о 22:15. Про гэта паведамляе Матолька Хелп. Таксама паведамляецца пра пацярпелага, прынамсі аднаго на Пушкінскай. Ужо зараз маем невялікае відэа таксама з Менску. Вось гэтыя бясчынствы сілавікоў і ціхароў вашай увазе. Ну их немного, но сейчас подъедут автобус. Я думаю, что... Можно, конечно, окружить. Смотрите оттуда, ребята. Оттуда смотрите, чтобы машина не подъехала. Еще одна. Страшно! Смотри, бутылками бросает уже. Смотри, пушкари идут, блядь, пиздец. Я снимаю. Смотрите, чтобы не подъехали оттуда и оттуда. Ребята, я вас прошу тоже. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Вали давай их, блядь, давай, вали! Что, крысы ебаные? Давай сюда их нахуй, блядь! Более, блядь, завали нахуй! Смотрите в сторону, ребята, я вас прошу, смотрите там и там. Нет, сюда уже направили, уже писали, что сюда уже направили, ОМОНов, ЮНО и все остальное. Давай сюда! Газ был, газ, баллончики! Все ж таки, як бачимо, дають адпор люди бандитам у чорным. Тим часом нам повідомляють у нашому вайбер-чаті, що чуўся выстрел на Кальварийской, лежит человек. Пакуль не можем ні знеправдзіць, ні праверыць гэту інфармацыю. Таксама паміж Каменнай горкай і Пушкінскай гучалі стрэлы. Пра гэта паведамляла выданне «Наша Ніва». Ну, ўжо зараз працягнем міжнароднай рэакцыі на тое, што адбываецца сёння ў Беларусі. На чарзе у нас Кіеў, дзе працаваў наш кіеўскі калега Олег Решетняк. Вашай увазе. Киев который раз демонстрирует солидарность с белорусским народом. Уже традиционно у белорусского посольства вышли с флагами БЧБ и гербами погоня белорусы и украинцы. Сегодня митинг особый, тайная инаугурация Александра Лукашенко. И вот по таким вот неожиданным мероприятиям, которое для всех было неожиданностью, это, конечно, инаугурация так называемого президента. Сегодня мы вышли, чтобы поддержать своих родных, близких, которые там в Беларуси сейчас выходят. Мы все пришли поздравить Александра Григорьевича Лукашенко, первого президента Республики Беларусь, последним днем работы. С сегодняшнего дня он незаконный президент, потому что его не избрало большинство белорусов. Выборы, очевидно, для всех были фальсифицированы. Среди митингующих много белорусов, которым пришлось бежать из страны. У некоторых родные оказались в застенках режима Лукашенко. Я
жена политзаключенного, мой муж сидит в тюрьме из компании «Пандадок», эти компании, которые за своих политических взглядов заложники взяли сотрудников. В руках плакаты, у всех разное, но все сводится к тому, что Лукашенко пора уходить. Также митингующие припомнили ему все слова, которые он говорил о протестующих в Беларуси. Теперь они проводят перекличку. Тунеядцы здесь? Нет! Овцы здесь? Нет! Крысы здесь? Нет! А проститутки здесь? Нет! В конце акции митингующие измазали зелено-красный флаг в кровь и провели фейковую инаугурацию Лукашенко, мол, он присягает на верность ОМОНу. Прочисто клянусь верно служить АМАПу Республики Беларусь, поважать и аховывать правы и свободы чиновников и милициянтов, заховывать и оборонять Лидию Ярмошину и себе любимого, свято и добросумленно выконывать ускладенные на меня высокие обовязки. Спасибо! На протяжении всей акции митингующие скандируют «Живе Беларусь», «Лукашенко, уходи», «Собачка» и многое другое. Тем временем за порядком следят правоохранители. Из Киева Олег Решетняк специально для Белсат. И вось еще одно поведомление. В Минской милиции заявили, что для разгона протестов слезоточивый газ, оружие и светошумовые гранаты не использовались. Ну, дякую, спадарыня Чемоданова. Мы уже бачили, что выкарыстоўвалася, а что не выкарыстоўвалася. Так. Но мы далее ідзем. Солидарность и у іншай нашей суседняй краіне, гэта Літва. Там у Вільні таксама адбылася акция солидарности и у тым ліку реакции усе на то, что адбывалася сегодня у Беларуси, збирала Анна Русинова в вашей увазе. Добрый вечер, шановное спадарство. Сегодня таемно от белорусского народу отбылась инаугурация таемная. Давайте запытаемся у белорусов, які зараз пришли до белорусской амбассады у Вильни, як яны ставятся до этого учинку. Добрый день. Як вы ставите до того, что сегодня отбылась таемная инаугурация Лукашенко? Я в шоке просто. Как-то этого совсем не ожидали. Ни я, ни дочка. Ну, в общем, нет слов. Нет слов, в общем. Як ми бачимо, люди вельми розлавані, не мають навіть що сказати. Добрый день. Чему вы вирішили сегодня прийти на акцию? Что вы думаете про сегодняшнюю инаугурацию? Это все фарс, игра, и наш президент еще раз нам показал, что он ни во что не ставит народ, что наше мнение обычных людей ему безразлично. Он хватается за власть, несмотря ни на что, он использует любые уловки, любые хитрости, чтобы ввести людей обычных в заблуждение. Ну, а те, кто знал, кто он на самом деле и что он делает, ничему не удивляются. Дякую за ваше микрофон. Чему сегодня важно было прийти и сказать «не» этой инаугурации? Потому что мы не признаем эту инаугурацию. Вы понимаете, страна создавалась не для тех 700 человек, которые сегодня присутствовали на инаугурации. В Беларуси живет больше, чем 9,5 миллионов. И мы хотим жить в стране с тем президентом, которую мы выбрали. Светлана, возвращайся. Дякую за ваше микрофон. Люди кажут, что справедная президентка Беларуси это Светлана Тихановская. Добрый день. Чему вы пришли сегодня, как выказать свою незгоду за таемной инаугурацией? Ну, я, в общем, сочувствующий, я просто сам из России, поэтому, я сочувствующий. Вот. И что вы лічите, что это такое отбылось в Вологде? Да я не знаю, что говорить. Дякую. Так само приходят люди разных национальностей, не только из Беларуси. Вот запытаемся. Добрый день. Чему вы пришли сегодня? Как вы оцениваете эту инаугурацию таемную? Ну, это просто фарс, просто смех, и это просто еще одно доказательство того, что на самом деле человек признает сам, что он не выиграл эти выборы, что он незаконный президент. Законный президент, который набрал бы действительно 80%, не прятался бы от своего народа, не устраивал бы инаугурацию без предупреждения, а спокойно вышел бы, объявил и ждал бы людей, которые придут его поздравить. Но это не наша история. Дякую. Все люди кажут, что это была несоправдная инаугурация, что это был фарс, что люди не згодны. Давайте запытаемся у членца Сейма Литвы Жигимантаса Павильониса, что думаете на это. Как вы оцениваете сегодняшнее это заявление про инаугурацию и вообще проведение тайного? I'm just giving interview to journalists of Figaro, and we are all expecting French
Presidents. Русской, окей. Ну что, это день его конца, как бы, и начало чего-то другого. Потому что за неделю будет Европейский совет высших глав Европы, и мы надеемся, там будет черта окончательно сделана на высшем уровне Европейского Союза. Он будет занесен в наши черные списки и всего Европейского Союза, и весь Европейский Союз скажет очень ясно про новые выборы. Мы этого ждем от канцлера Меркель, от французского президента, который приедет. И я думаю, эти лидеры Европы как бы по делам, не только по словам, покажут, что им ценности, которые записаны в их Конституции, важны. Дякую за ваше міркування. Так, як ми бачимо, Європа солідарна з білоруським народом, і всі виказують свою підтримку і кажуть, що Лукашенко і ввогулі чиновники, які дотичні до всіх злочинців, будуть внесені у чорні списки. Добрий день, чому ви прийшли на акцію? Чому ви не згодні з сьогоднішньою таємною інаугурацією? Добре, а чому ви не згодні з таємною сьогоднішньою інаугурацією? Президент нелегитимен. Втихаря собралась какая-то неизвестные люди, нам еще не огласили, во-первых, что это было вообще в принципе. И нарушена статья Конституции, это все должно сделаться публично. Дякую за ваше міркування. Люди кажуть про те, що була порушена Конституція Білорусі. Давайте запитаемся еще людей, что они думают. Добрый день. Что вы думаете про сегодняшнюю тайную инаугурацию? Я не буду комментировать. Я не могу. Ага, добрый. Что вы думаете про сегодняшнюю тайную инаугурацию Лукашенко? Это нечестно, это фарс. Если бы его выбрало 80% населения, как он говорит, то я не думаю, что он бы скрывался, что он бы вышел, его бы поздравили бы люди, которые бы за него голосовали. А так это все тайно, это все нечестно, это не признано ни населением. Сейчас в Минске по всей Беларуси проходят протесты, что доказывает то, что он нелегитимный президент. Дякую. Сьогодні відбувається акція біля білоруської амбасади супроти таємної інаугурації Лукашенки. Люди прийшли, щоб виказати свою незгоду ввогуле, що відбувається, і так само прийшли, щоб показати своє «ні» тверде в цьому всьому рішенню. Ганна Русінова, Белсат, Вільня. Это была Ганна Русінова. Но мы спадарством вельмі дзякуем вам за тое, што заставаліся з намі цягам гэтага доўгага адмысловага эфіру Белсату. Ужо заўтра зноўку сустрэнемся на Белсаце, на антэне, таксама на нашым YouTube-канале Белсат Ньюс. І цягам гэтага апошняга эфіру з вами працавалі Валерый Руселік. Таксама Віталь Бабін, ад сябе толькі хочу дадаць, што хоць наша праца ў студыі на гэты момант сканчаецца, але нічога не сканчаецца для Беларусі, працягваюцца падзеі, за імі можна сачыць нават зараз праз тэлеграм-каналы, у тым ліку праз тэлеграм-канал Белсату, не толькі праз яго, калі ласка, не будьце абыякавыя. І ўсё ў нас абавязкова атрымаецца. Дзякуй вялікі за ўвагу. Таму падпісвайцеся і заставайцеся з намі. Да сустрэчы. Жыве Беларусь.